Синим сырые туманы. Черствее земля, и темным льсняно-холодным зеленевом б'е в очі парадзелая пры дарозе трава. Ужо выпетрала зябліва, пасівела ў гародчыках і пазванчэла бадыллё, і панішчымнела паветра. Неба ўдзень ужо ніжэй прыпадае, ціснецца да зямлі, яшчэ выганяюць на пашу кароў далей ад вёскі ў лес. Пад вечар жывёла не хоча вяртацца ў хлеў, цаляе адбіцца ў прапахлае бульбоўнікам і сцюдзёным капусным водарам поле. І вечарамі і ўранку марозліва хмельна бы першаком пахне ў наваколлі дымам. Такою парою ў вёсках свяжуюць вепрукоў. Мне даўно хацелася напісаць одно апавяданне і назваць яго так: «Смаленне вепрука». Міхась Стральцоў. Вітаю вас. Мы пачынаем трэці заключны дзень фестывалю верша на асфальце памяці Міхася Стральцова. Адкрые яго гутарка Алеся Кіркевіча і Настасі Суханосік з Беластока, якія да нас прыехалі распавесці пра відэапраект з аднайменнай назвай «Смаленне вепрука». Калі ласка, Алесь, Настасі. Прывітанне, шаноўныя сябры. Вось рады бачыць. Перед вами Настасія Суханосік. Алесь Кіркевіч. Вітаем. Вітаем усіх, хто і ў трансляцыі таксама нас глядзіць. Так, тых, хто глядзіць онлайн, ці хто будзе глядзець, можа быць, пазней гэтую трансляцыю. І мы трошкі распавядзем сёння пра наш такі відэападкаст «Смаленне вепрука». Можа быць, хтосьці з вас глядзеў, хтосьці яшчэ не глядзеў. І у вас то самае цікавае наперадзе, калі вы вырашыце это ўсё паглядзець. Ну і мы вырашылі не рабіць тут нейкай такой селектарнай нарады, ці нейкай вельмі важнай гадавой справаздачы з колькасцю праглядаў, са статыстыкамі. І таму вось увесь час у нас будзе такая заліпучая карцінка з вогнішчам, і калі мы будзем распавядаць нейкія нудныя, нецікавыя рэчы, можна проста пазаліпаць у кастрык, мне здаецца, это заўжды класна. Вось. Што такое наш падкаст? Для тых, хто, можа быць, не ў курсе, гэта серыя кароткіх расповедаў, хвілінак па 12-15 пра беларускую літаратуру, пра кнігі, пра аўтараў, пра нейкія літаратурныя з'явы, феномены. Гэта таксама агляды на пэўныя тэмы. Напрыклад, у нас быў агляд пра літаратуру беларусаў Падляшша, якую мы, на жаль, вельмі мала ведаем, таму што в школе нас наогул не вучылі такім рэчам. І датычна таго, як наогул это все стваралася, можна сказаць, што я думаю, што я не схлушу, калі скажу, што шмат хто з нас у школе быў траўмаваны беларускай літаратурай, беллітам. Гэта лічылася не то, што нечым неабавязковым, гэта лічылася чымсьці нецікавым, таму што не было нейкага канфлікту ў гэтых творах, нам падавалася, што яго не было, ці гэты канфлікт нам падаваўся абсалютна неактуальным. Гэта вечныя былі там ралля, гоні, хаты, пахілены плот. Ну і маўляў, што гэта такое нецікавае. Мы адсядзім гэтую беларускую літаратуру і пойдзем далей. Мы стваралі наш праект для таго, каб, можа быць, абвергнуць, перавярнуць гэтую карціну і паглядзець на беларускіх аўтараў, на беларускія кнігі пад нейкім іншым кутом. І, безумоўна, мы не стваралі нейкую энцыклапедыю ці нейкі такі вось аб'ектыўны нарыс, вось партрэтную галерэю беларускіх літаратараў, не стваралі дапаможнік для школьнай праграмы, каб паглядзець і зразумець все, хто такі Якуб, хто такі Колас і чым яны адрозніваюцца паміж сабой. Мы рабілі такі проста суб'ектыўны погляд на тых аўтараў, на тыя кнігі, якія нам цікавыя. І самае галоўнае, гэта хутчэй запрашэнне да размовы, гэта запрашэнне да чытання, запрашэнне да рэфлексіі, таму што, па маёй думцы, кніжкі існуюць тады, калі мы іх не толькі чытаем, мы іх рэфлексуем, і калі мы пра іх гаворым паміж сабой. І вось гэты падкаст, ён дае магчымасць не толькі паглядзець, але пасля і пачытаць, паспрачацца ў каментарах, калі ёсць нейкія думкі наконт нейкіх аўтараў ці нейкія там тэзы літаратурныя. І ўрэшце рэшт гэты падкаст, напэўна, публіка гэтага падкасту гэта не тыя, хто быў на стральцоўскім фэсце, хто другі дзень ці трэці дзень ужо прысутнічае ў гэтай залі. Гэта для неафітаў, для тых людзей, якія, можа быць, першы раз чуюць нейкія прозвішчы, першы раз чуюць назвы нейкіх кніг, і ў каментарах мы часта такое чытаем: «Вау, цікава, незвычайна, я ніколі не чуў пра такога аўтара». І гэта вось запрашэнне для такіх людзей, для запрашэнне ў свет беларускай кнігі.
Ну і ось зноў жа, што хацеў бы сказаць, пачынаючы ось нашу размову, Сергей Дубавец калісьці сказаў вельмі файную фразу про то, што яго пакаленне было апошнім, якое магло прачытаць усё напісанае па-беларуску. Вось просто ўсё абсалютна. Бо гэта быў свет беларушчыны ў нейкім сэнсе абмежаваны. Калі ты занураешься ў кнігі, ты можаш прачытаць от і до. Зараз, дзякуй Богу, мы ўжо пры ўсім жаданні не можам прачытаць усё напісанае, ўсё перакладзенае на беларускую мову, і слава Богу. І в нейкім сэнсе вось у гэтым моры можа быць наш падкаст «Смаленне Вепрука», ён з'яўляецца такой выбаркай, такім маячком, на што варта звярнуць увагу, на што не варта ніколі звяртаць увагу. Пачытайце, не чытайце ніколі гэтых кніг, вось вы паглядзіце наша відэо і не губляйце час далей. Вось. Таму гэта вось такі дапаможнік у тым, каб разабрацца, што тут адбываецца. Ну і твар нашага канала гэта Наста. Вось. І давай, можа быць, ты раскажаш, как ты сюды трапіла, што ў цябе агульнага з беларускай літаратурай, як ты тут наогул пачуваешся сярод гэтага ўсяго? Мне адразу вельмі падабаецца слова твар. Я твар як Аблічча. так. Усіх вітаю, яшчэ раз хочу павітаць. Дзякуй вялікі і дзякуй вялікі Алесю за запрашэнне ў гэты праект. Я прынамсі некалькі словаў пра сябе, таму што я была даволі непублічная асоба, прынамсі я так лічу. Гэта маё такое асабістае меркаванне, хоць заўсёды была звязана з тэатрам, з літаратурай, калісьці лічу сябе аматарам літаратуры, даўно з гэтай тэмай звязана, і мне тут Алесь сёння нагадаў, што у мяне калісьці быў нават свой асабісты маленькі YouTube-канал, дзе я распавядала пра дзіцячую літаратуру, у тым ліку і на беларускай мове. І вось далучыўшыся да гэтага праекту, магу сказаць, што, падаецца, мы робім добрую справу, таму што, прынамсі, у Ютубе, а гэта сучаснае тэлебачанне, такіх праектаў няшмат, можна сказаць, адзінкі, але я лічу, што такіх праектаў мусіць быць значна болей. Я не кажу пра ніякую канкурэнцыю, а каб дабіцца да слухача, гледача, чытача, трэба, каб былі розныя крыніцы гэтай самай інфармацыі. Як я казала раней, я лічу сябе аматарам літаратуры, і учора, калі я прысутнічала тут на сустрэчы з Максімам Знакам, ён узгадаў адну фразу, якую я успомніла, што ўпершыню пачула летась ад нашага сябра Мікалая Ваўроніка, а ён, у сваю чаргу, пачуў гэта ад Сакрата Яновіча. Калі не мусіш пісаць, не пішы. Дык вось я шчаслівы чалавек, я не мушу пісаць. Праўда, таму што няхай гэтым займаюцца прафесіяналы, якія без гэтага насамрэч жыць не могуць, а я з задавальненнем буду пра гэта ўсё распавядаць. І тут, зноў-такі, сёння мы з раніцы ўзгадалі, калі б вы толькі чулі, што пісала я, ну, таму што у кожнага быў такі, так, пагадзіцеся, быў такі перыяд, і учора на сустрэчы вечаровай, дзе чыталі вершы пра каханне, я ўзгадала, што мой самы першы верш пра каханне, а можна я прачытаю? Нужно. І мне нават не сорамна. Ну, у кожнага ёсць у загашніку такі вершык. Выбачайце. Я полюбила 8 лет, но та любовь была несчастна. И тут явился ангел бед и ангел счастья. Ангел бед мне сказал: забудь его, он тебя не любит. А ангел счастья подсказал: пусть другую он полюбит. Зачем любви он воду мутит, если любит лишь тебя, а потом он на коленях стоять будет и, говоря: прости меня. Зауважьте, колькі разоў я дублюю и рифмую слово «любоў». І Маркоў. І Маркоў, так, і адразу бачна, аматара, так? І прыблізна ў гэты момант я зразумела, што пісаць больш не трэба, а трэба чытаць. Але гэты вершык захаваўся, і я думаю, што дзесьці, калі я буду ўжо з такой зусім старэнькай бабулькай, я буду з задавальненнем распавядаць гэты верш ужо сваім унукам. Што датычна... Яны нічога не зразумеюць, бо ён па-расейску, таму... Вось. Слухай, татуіроўку захацелася зрабіць з такім выразам. Цішотку давай, так. Татуіроўку не трэба. Пачнем, будзем такі мерч выдаваць. Окей. Што датычна праекта «Смаленне Вепрука». Першапачаткова, калі мы пачыналі працаваць,
у чым мне падабаецца гэты праект, у тым, што мы працуем даволі невялікай камандай. Гэта ўсё ствараецца ў Беластоку, мы там здымаемся, і чым мне вельмі падабаецца ў гэтым праекце, тое, што я, як вядоўца, магу працаваць з аўтарам. То бок гэта не проста мне далі тэкст, я прачытала, а непасрэдна мы можам сесці, паразмаўляць, я магу пачуць думку аўтара, што ён меў на ўвазе пад гэтым ці іншым выразам, дзесьці пакамунікаваць. А яшчэ мне падаецца, Алесь, што трэба прадаваць квіткі на нашы запісы, таму што гэта проста асобны стендап. Трэба выдаваць, як гэта такі. Преміум эдишн, просто асобным дыскам, да, платінавым. Ну. Ёсць прапанова. Патранаты будзем выпускаць туды так. Тое, што не ўвайшло, дрэнныя дублі. Ну, там, праўда, сапраўды ёсць на што паглядзець і пасмяяцца, і нават і паплакаць. Вось, што яшчэ датычна праекту. Мы даволі малады праект, мы існуем усяго год, трошкі больш. Ужо на канале ёсць 31 відэа. І па праглядах за гэты год мы назбіралі больш за 200 000 праглядаў. Мне падаецца, гэта вельмі добры паказальнік. І хоць Алесь сказаў, што мы не будзем распавядаць пра статыстыку, але тут вельмі важна сказаць, што калі глядзець на статыстыку нашай перадачы, падкасту, як заўзгодна гэта можна называць, мы дабіваемся да аўдыторыі ў Беларусі. Амаль 40% праглядаў непасрэдна з тэрыторыі Беларусі. Гэта супер. На маю думку, гэта вельмі добры паказчык. І не гледзячы на тое, што мы хочам дабіцца да гэтых неафітаў, аднак усё ж такі ўзроставая катэгорыя тых, хто нас глядзяць, гэта ўсё ж такі больш старэйшы ўзрост, пачынаючы... Это не заўжды аб'ектыўна. Не заўжды аб'ектыўна, таму што ўзроставыя все паказчыкі, это тое, што, як ты мне тлумачыла, той узрост, які людзі ставяць сабе ў Ютубе, это не абавязкова аб'ектыўна. Як і краіна, з якой яны заходзяць. То бок гэта часам такі... блытаная катэгорыя, сфера туману. Так, і слухайце, калі проста адкрыць амаль любы выпуск, нават апошні, можна паглядзець колькасць каментароў. Людзі чытаюць, насамрэч, людзі слухаюць, людзі каментуюць, людзі пішуць, людзі дзякуюць, людзі уваходзяць у спрэчку. Ёсць, канешне, безумоўна, і негатыўныя каментары. Гэта вельмі добра, значыцца, ёсць куды расці. А ёсць яшчэ і такія каментары, якія вы не ўбачыце ў Ютубе, таму што, як я казала раней, большая колькасць праглядаў гэта непасрэдна з Беларусі. З Беларусі небяспечна глядзець наш Ютуб, і таму людзі пішуць у асабістыя. І тут я распавядала, што у нас ёсць такія прыхільнікі, якія пішуць мне прыватна, таму што Ты все не агучваеш, што тебе пішуць? Я твар праекту, і таму мне пішуць, і вось ёсць адзін прыхільнік, які знаходзіцца ў Менску, і ён амаль кожны выпуск пасля гэтага піша непасрэдна мне ў прыватнай, каментуе, дзякуе, запытваецца, што яшчэ пачытаць, што вы мелі на ўвазе, а хто аўтара, вось цікава, не цікава. Гэта, мне падаецца, гэта поспех. Даволі малады праект, але ўжо маю сваю такую моцную супольнасць, мае сваіх нават адвакатаў брэнду. Я магу доўга яшчэ распавядаць, ты мяне спыні, ты памятаеш, што я магу доўга казаць. Тебе цяжка спыняць. Добра, ну вот Настя заўважыла вельмі важную рэч, што мы абодва чытачы, мы не стваральнікі літаратуры, мы спажыўцы літаратуры. Мне здаецца, это важна, таму што на канале «Будзьма беларусамі» мы робім таксама іншыя праекты гістарычныя, «Трызуб», «Сармат». Вось, будуць новыя таксама праекты, але ось як у гістарычным падкасце, у гістарычным відэо вельмі важна, як на маю думку, каб аўтар не быў акадэмічным гісторыкам, так і ў літаратурным праекце важна, напэўна, на маю зноў жа суб'ектыўную думку, каб аўтары не былі літаратарамі. Таму што калі ты, напрыклад, акадэмічны гісторык, ты, безумоўна, будзеш дэфармаваны і занураны в сваю нейкую гістарычную тэму, і ты будзеш занадта далікатным в пытанні датаў, абагульненняў, нейкіх высноваў, так і в пытанні літаратуры ты будзеш так ці інакш сфокусаваны на сабе, як на аўтары, ты будзеш сфокусаваны на сваіх сябрах-літаратарах, на сваім літаратурным жанры, і будзеш толькі як на лёд выходзіць на іншыя жанры. А мы не отягощены злом, так сказаць, у гэтым сэнсе. Мы можам расказваць пра тое, што нам падабаецца, тое, што нам не падабаецца, і гэта дае пэўны эфект такой лёгкасці, як мне здаецца, і гэта насамрэч важна. Ну і, безумоўна, мне здаецца, трэба пагаварыць пра выклікі, з якімі мы сутыкаемся з гэтым праектам. Адзін з важных выклікаў, ну, такі глобальны, я не ведаю, нават
ці ёсць сэнс яго агучваць, таму што гэта датычна не толькі нашага падкаста, датычна ўсяго нашага літаратурнага працэса беларускага, што ну вось ва ўкраіне не трэба людзям распавядаць пра Шаўчэнку. В Польшы не трэба людзям распавядаць пра Міцкевіча, таму што оно ўжо вот тут вот. Я чуў шмат разоў ад палякаў, ну што хопіць пра Ажэшку, не трэба пра Ажэшку, таму што нам все вушы пра Ажэшку прожужжалі в школе. Это ну тэма, пра якую ўжо не гавораць в прыстойным грамадстве, просто не трэба пра Ажэшку. А у нас такое ўражанне, што трэба вось в нашым будынку беларускага літаратурнага працэса дагэтуль трэба вкладаць камяні і цагліны яшчэ в частку фундамента, бо у людзей часта няма фундаментальных ведаў пра асновы. То бок калі б у нас было все окей з сістэмай адукацыі, з кнігавыданнем і з рэштай розных в прынцыпе з гуманітарнай сферы у Беларусі была б беларуская дзяржава, нам не трэба было распавядаць людзям, хто такі Караткевіч, не трэба было распавядаць пра Сыса, не трэба было распавядаць пра нейкія там незразумелыя моманты у жыцці Купалы, таму што все зразумелыя, незразумелыя фантазійныя моманты былі б прагавораны ўжо мільён разоў. А нам дагэтуль трэба гэтыя цаглінкі встаўляць, і вось чым уласна і займаецца кампанія «Будзьмо беларусамі», выбудоўвае вось гэты будынак гуманітарнай і будынак беларускай ідэнтычнасці наноў. І адначасова трэба быць сучаснымі. Трэба зноў жа сягаць у сучасную сферу, у сферу сучаснай літаратуры, карыстацца сучаснай мовай. Таму в пэўным сэнсе мы маем праблему з выбаркай аўдыторыі, з выбаркай тэмаў, то бок на што звяртаць увагу? На сучаснае ці больш все ж такі сягнуць у мінулае, у гісторыі літаратуры, у літаратуразнаўства, нейкія там 19 пачатак 20 стагоддзя, што ж там было, бо в школе нам гэта не распавядалі. Вось учора Владзімір Арлоў зноў жа падчас сваёй прэзентацыі падкрэсліваў, што яго вучылі настаўніцы беларускай мовы, не зацікаўленыя ў беларускай мове, ў беларускай літаратуры, якія хадзілі проста адпрацоўваць сваю працу і в нейкім сэнсе рабілі людзям, дзецям прышчэпку супраць беларушчыны, сцвярджаючы, што гэта не цікава было. А мы хацім сцвердзіць, што гэта цікава. Яшчэ вялікай праблемай зноў жа з'яўляецца фідбэк, таму што мы не можам атрымліваць аб'ектыўную колькасць каментароў і нейкіх рэакцыяў ад людзей з Беларусі. Мы можам пра іх здагадвацца, мы можам атрымліваць іх у нефармальнай камунікацыі. І зноў жа гэта не аб'ектыўная неаб'ектыўная сітуацыя, то бок такой праблемы не мае, напрыклад, украінскі YouTube, калі людзям бяспечна каментаваць, бяспечна дзеліцца гэтымі відэо. Ну а тут зноў жа нейкая такая падпольная, полупадпольная сітуацыя, калі і вось мы не бачым поўнасцю той карціны тых людзей, якія нас глядзяць. Ну і зноў жа некаторыя аўтары нават фізічна засталіся ў Беларусі, і гэта зноў жа дылема. Вось ты будзеш пра гэтага чалавека рабіць відос ці не будзеш? А ён там сядзіць, напрыклад, у Менску жыве. Наколькі это бяспечна для яго, нават калі без яго ведама, зрабіць відос пра ягоную нейкую кнігу, пра яго як аўтара. Ну вось такія вось выклікі і дылемы. Ну это не кажучы ўжо пра такія чыста тэхнічныя моманты, напрыклад, пра пошук візуала, бо кожнае відэо гэта не толькі гук, гэта не толькі не твар, аблічча Настасі. Это таксама карцінкі з жыцця нейкага пісьменніка, з яго побыту. Не заўжды ёсць у добрай якасці, а тым больш часам трэба марыць, каб знайсці відэо ці аўдыо пэўнага творцу, як ён чытае свае вершы, альбо як ён чытае пэўную лекцыю пра літаратуру. Ну гэта вау. Ось такого ілюстратыўнага відэа і аўдыёматэрыяла. Наста? Я хацела яшчэ пра выклікі, але гэта можа быць такое мой асабісты боль, мой выклік, гэта выкшталцоўная беларуская мова. Нам даволі часта прылетае за словы «камон», ці яшчэ штосьці кшталту, там, не ведаю, нагадай мне што-нибудь такое. Ну, чым мы, словы, якімі мы рэальна карыстаемся ў жыцці. Беларуская мова, слухайце, ну, камон, яна жывая. Беларуская мова, калі яна такая штодзённая, яна розная. Я не... І аўтар, і я, як твар, не магу, аблічча, не магу размаўляць так, як, не ведаю, як пісаў Караткевіч. Ну, не магу.
Не, ты можешь размаўляць, як размаўляў Караткевіч, як пісаў Караткевіч. І пісаць нават не збіраюся. Памятаеце, я полюбіла 8 лет. Так, і таму мне даволі часта прылетае за гэта, што я карыстаюся сленгам, прылетае за тое, што я раблю націскі не ў тых словах. І не думайце, што гэта адбівае ў мяне жаданне надалей размаўляць на беларускай мове. Кажыце, так, я буду выпраўляцца, так, я раблю памылкі, як і ўсе людзі, дазваляйце мне гэта рабіць, таму што я таксама толькі вучуся. Моя першая родная мова расійская, я гэтага не саромлюся, і таму я сама яшчэ вучуся размаўляць на беларускай мове. Для таго, я вось, дарэчы, калі прыйшла ў праект, былі такія каментары, што адразу чутна, што є расійскі акцэнт. Так, гэта праўда. І так я пайшла за ўласныя грошы браць заняткі по вымаўленню беларускаму, тому што для мяне гэта важна. Важна, каб гледачы, слухачы атрымлівалі асалоду ад майго голаса. Ой, як асалоду ад майго голаса, глядзіце, адразу так. Понесло, да? Але гэта насамрэч велізарны выклік уласна для мяне, таму што на беларускую мову цалкам так у штодзённасці я перайшла не так даўно, прынамсі там 3 гады таму прыблізна, і таму я таксама яшчэ толькі вучуся. Я ў 3 класе, прабачце. Але вы не адаб'еце ў мяне жаданне і надалей размаўляць на беларускай мове, карыстаючыся словамі «камон» і так далей. Common, face, case. Ну, это насамрэч просто ёсць такі вось грамар нацыі в каментарах заўжды, которые вучаць ведучую аўтара і всіх астатніх размаўляць, рабіць. Ну, я думаю, што это нормально, это таксама частка публічнасці і частка гэтага роду дзейнасці, якім мы, уласна, займаемся. Вось, ну, а яшчэ адзін момант, мне здаецца, таксама такі цікавы выклік. Калі мы распавядаем пра аўтараў, то бок мы ж сягаем іх асабістага жыцця, это вось, як ты кажаш, неправільна ставіць націскі, так? Вось некаторыя аўтары, як вядома, літаратары, все мы жывыя людзі, яны неправільна ставілі націскі ў сваім жыцці. Там хтосьці піў, хтосьці там развёўся, кінуў жонку і так далей. І заўжды это таксама дылема, ці прагаворваць гэта, сягаючы біяграфію. Таму што зноў жа в школе, в нейкіх такіх вось не хочацца рабіць вот зноў жа такую школьную карцінку забранзавелых аўтараў, на якіх ты глядзіш кудысьці там высока-высока, яны у них галава ў нябёсах, і ты не можаш сягнуць іх узроўня. Але іншы бок гэтага это распавядаць толькі чарнуху. І тут трэба знаходзіць часта такі вось медыум, такі нармальны ўзровень, каб не сказаць лішняга, але зноў жа, каб чалавек задаваўся жывым і цікавым. Ну і пра гэта таксама мы ў каментарах чытаем звычайна фідбэкі, рэакцыі. Ну я лічу, што это добра, это нармальна. І пра аўтараў, што яшчэ цікава, часам выбіраючы аўтара, мы берем людзей не таких, як Караткевіч, не таких, як Максим Танк, малавядомых. То бок там у нас быў і Юхнавец, і Алексей Карпюк, і Кастусь Акула. І я цудоўна разумею, што гэтыя відосы, яны не наберуць там тысячы, дзесяткі тысяч праглядаў, але я разумею, што ніхто іншы, напэўна, пра іх не раскажа на Ютубе. І гэтыя людзі будуць несправядліва неадрэфлексаваныя, не прагавораныя, на іх не будзе звернутая ўвага. І мне здаецца, што варта прагаворваць іх, варта прагаворваць іх творчасць, нават калі ты ведаеш, што за гэтым не будуць хавацца шалёныя лічбы праглядаў. То бок, напрыклад, эміграцыйныя аўтары беларускай эміграцыі хвалі 44-го года, якія пісалі ў Штатах, у Великабрытаніі, у заходняй Нямецчыны, ў 60-х, 70-х, 80-х годах, яны ў нас забытыя, нягледзячы на тытанічную працу Наталі Гардзіенкі, якая все гэта выдавала шмат гадоў, яны не прачытаныя, яны выдадзеныя, але не прачытаныя. І мне здаецца, што вот варта далей пра іх казаць, і ну, я вот сколькі буду заставацца рэдактарам канала, я буду старацца перыядычна даваць гэтую прозу, гэтую паэзію гэтых аўтараў, каб мы пра іх памяталі, каб мы ўжо самі, будучы эмігрантамі, маглі паглядзець на іх досвед, маглі прааналізаваць іх досвед, маглі паглядзець, што і як. Ну і, безумоўна, наша размова — гэта не толькі пра кнігі, пра аўтараў, але таксама пра феномены. Вось у нас недавно апошні выпуск быў з крайні, апошні, непрыгожа казаць, з крайні пра Беларусь вачыма расійскіх літаратараў. Это таксама такая непрагавораная тэма. А што вось гэтыя все цудоўныя Толстаевскія, Лермонтавы, аўтары Горя от ума і всего астатняга пісалі пра Беларусь? Ну, цікава, гэта феномен. Ну, на будучыню, я думаю, што варта было б зрабіць выпуск там Менск, напрыклад,
напрыклад, у беларускай літаратуры, Вільня ў беларускай літаратуры. То бок асэнсаванне нейкіх гарадоў, гарадской прасторы нашымі аўтарамі, нашай гуманітарнай сферы. Таму што такое ўласна літаратура? Гэта тое, як мы бачым і асэнсоўваем свет. Кніжкі — это не проста запрашэнне да сну, гэта не такая вот калыханка. Зразумела, што мы, большасць з нас чытае ўжо, будзем шчырымі, па інерцыі, па звычцы, бо мы звыкліся чытаць. Але літаратура — гэта важна, это наш погляд на свет, тое, як мы яго асэнсоўваем, тое, як мы яго бачым. І вось варта асэнсоўваць таксама вот іншыя феномены. Там, можа быць, варта зрабіць турэмны выпуск. То есть, вот, напрыклад, тэма турмы, гулагу у беларускай літаратуры, а гэта глыбіні. То есть шмат хто, напрыклад, нават са старэйшага пакалення дагэтуль лічыць, што хто пісаў пра гулаг? Напэўна, Солженіцын. Можа быць, яшчэ Ларыса Геніюш. А гэтых аўтараў дзесяткі. На жаль, дзесяткі людзей, сотні людзей, менавіта пішучых, творчай інтэлігенцыі, не проста сутыкнуліся з гэтым досведам у сталінскія часы, але яшчэ і паспелі напісаць пра гэта, але проста гэтыя кнігі не прачытаныя, зноў жа, яны выдадзеныя, але не прачытаныя дагэтуль. І трэба вось з дапамогай, можа быць, нашага падкасту, з дапамогай гэтага прыўкраснага аблічча гэта ўсё прагаварыць і заахвоціць людзей да чытання, рэфлексіі і да дыялогу. Што мы забыліся, бо ў нас уже застаецца мала часу. Так, датычна дыялогу. Мы вось тут у камандзе таксама размаўляем, пра якія тэмы было б цікава зрабіць далей. Нам шмат пішуць у каментарах, прапановую тэму. То бок мы рэальна маем сувязь з нашымі гледачамі. І вось мы тут між сабой спрачаемся, пра каго ж трэба рабіць выпускі. Пра тых, хто знакаміты ці не знакаміты, але даўно ўжо не з намі, альбо пра сучасных аўтараў, кнігі якіх вы цяпер можаце тут набыць у фэсці ці ў кнігарнях онлайн, якія дасяжны. Вось якія жывуць тут і цяпер, якіх мы можам памацаць і нават узяць каментары. У нас тут ёсць такія ўласныя камандныя спрэчкі. Я хацела б, каб ты выказаў сваю думку на гэтую тэму. Это пытанне калабарацыі, напэўна, таму што безумоўна, вот файна, што мы вот тут сабраліся, гэтыя фэсты, зразумела, не проста для того, каб мы паціснулі адзін аднаму рукі і паразмаўлялі адзін з адным, але каб мы абменьваліся нейкім досведам, каб мы рабілі вот тут гарызантальныя сувязі, мацавалі іх. У нас у відосах нашых ёсць, безумоўна, моманты калабарацыі. Вось з выдавецтвамі Янушкевіча у нас было, Гутенберг, і нам будзе вельмі прыемна атрымліваць нейкія прапановы, распавесці пра кнігі, пра выданні, пра аўтараў, з якімі працуюць нашыя выдаўцы, прапановы ад саміх сучасных аўтараў, каб мы нешта агучылі, прагаварылі. Гэта было б заўжды вельмі цікава, таму мы адкрытыя для прапановаў. Калі ласка, мы з радасцю будзем распавядаць пра тое, што пішацца, што ствараецца зараз, пра тое, дзе гэта можна набыць. То бок, калі ласка, мы ў гэтым плане адкрытыя. І слухайце, раз мы адкрытыя, можа яшчэ ёсць пытанні, таму што мы, праўда, можам... Таму што мы можам гаварыць доўга, праўда. Калі ты любіш тое, што робіш, нас цяжка спыніць, не аддадзім мікрафон. Можа, ёсць пытанні, калі няма, то мы з задавальненнем працягнем маналогі. Калі няма пытанняў, мы пойдзем курыць. Я дзякую вялікі за размову, вельмі цікава было паслухаць. Тут я бы хацеў проста адрэфлексаваць крыху. Мы неяк увесь час кажам, што мы наноў усё будуем і закладваем цагліны, але ў прынцыпе тыя аўтары, якія вамі агучваюцца, это і ёсць цагліны. Мы хутчэй, можа быць, робім ремонт, нейкія зносім перагародкі, магчыма, дзесьці мяняем жудасныя інтэр'еры на штосьці больш прывабнае, сучаснае, на 21 стагоддзе падобнае. Вось. А хацеў бы спытацца, што менавіта у вас з'яўляецца такім фільтрам біяграфіях аўтараў, да якія вы, можа быць, не пераходзіце, якія чырвоныя лініі ёсць, вот такая самаабмежаванне, на якія тэмы вы б не сталі гаварыць у выпуску? Цікава, ці ёсць такія тэмы, калі вы глядзіце уважліва кожны наш выпуск?
Ну, датычна еўраремонта это была вельмі файная заўвага, то есть знесці антресолі, вось все гэтыя падваконнікі з засушанымі мухамі, это вот вельмі класна, это тое, што мне здаецца трэба ў нашай літаратуры. І тут, дарэчы, адразу такая ремарка, што мы не саромеемся казаць пра нейкі негатыў альбо пра нешта смешнае, камічнае. Вось у нас адзін з найбольш праглядальных выпускаў быў, як не дзіўна, пра Чургінца. Ну, потому что вот мы все критикуем Чургінца, ніхто його не читав, а ми його почитали, адмучилися і вам розказали, і коли ви поглядите, ви доведаєтеся, колькі у романі «Тайна овального кабінета» у згадок слова «член», вось, і, в принципе, кого там аўтар это цудоўна меў на ўвазе, все это пішучы. Ну, то бок, это, безумоўна, трэш, гэта, безумоўна, кашмар, і жахліва, што гэты чалавек узначальвае нейкі там афіцыйны саюз пісьменнікаў, але мне здаецца, пра гэтае камічнае трэба і варта таксама казаць. Чаму не? Таму што мы з гумарам маем поўнае права распавесці пра гэтых вось дзіўных людзей, якія называюць сябе літаратарамі і выціскаюць сапраўдную літаратуру з Беларусі, выціснулі яе, так? І нібыта лічаць, што яны занялі яе месца. А датычна, ты казаў, чырвоных ліній у біяграфіях, ну, безумоўна, не хочацца распавядаць пра нейкія занадта інтымныя моманты, нават калі яны вядомыя, і часам сапраўды ёсць дылемы, і я вось, пішучы нейкі абзац, яго напісаў, потым вылучыў нейкім колерам, потым яшчэ раз назад вылучыў на белы колер, а потым рэшце рэшт знёс, таму што, ну, часам думаеш, ці сказаць, ці не сказаць пэўную рэч пра нейкага вядомага чалавека. Ну, то бок, мэтай нашага праекта, безумоўна, не з'яўляецца дэманстрацыя шкілетаў з шафаў беларускіх пісьменнікаў. Вось, глядзіце, вось столькі ў нас шкілетаў, тут берцовыя косці ляжаць, там і ключіцы, напрыклад, у нас там вот асобна. Але, ну, без гэтага, напэўна, было б нецікава глядзець на нашых пісьменнікаў, таму што часам глядзіш анатацыі ў канцы кнігаў выдадзеных зараз сучасных, вось я не буду называць канкрэтнае выданне, якое вось я учора акурат скончыў чытаць. Это выданне аўтарства беларускага пісьменніка 20-го стагоддзя, і ў канцы яго біяграфія змешчаная абсалютна, як бы это напісалі ў 70-е гады. Вучыўся, узначальваў там рана, там член партыі з такого-то года, ну, то бок это нейкі, ну, так немагчыма пісаць пра чалавека. І пры гэтым не ўказаныя іншыя цікавыя факты яго біяграфіі, а вось вся вот эта вот біяграфічная выжимка, яна абсалютна такая, ну, як рэкамендацыя в партію. Вот чалавек паступает, і там вот вам біяграфія пісьменніка. Так быць не можа, не павінна. Все мы жывыя людзі, і гэтага не варта саромецца. Вось. Што яшчэ? Я адказаў на пытанне, не ведаю. Ну, дзякуй. Мне падаецца, гэта можа быць тэмай наступнага выпуску, калі што. Пішыце ў калі вы каментарах. заданаціце нам на канал, то это можа быць тэмай наступнага. Калі вы думаеце, што мы не чытаем каментары, вы памыляецеся. Гэта маё любімае хоббі, асабліва калі пішуць: «Божух, на нас Танька так стамілася, і такія сінякі пад вачыма», ці яшчэ штосьці. Я чытаю кожны каментар. Праўда, пішыце каментары, для нас гэта вельмі важна. Трэба разам прасоўваць беларускі YouTube, ствараць як мага больш беларускамоўнага кантэнту любой, абсалютна любой тэматыкі. І я хацела б, мы ўжо завяршаем, праўда, ўжо трэба нам завяршаць. Як у апошнім выпуску, які заклікаю паглядзець, мы там распавядаем пра расійскіх аўтараў і як шмат вуліц названы ў гонар расійскіх Толстовых, Пушкіных, Калатушкіных, Толстаевскіх. Але вельмі хочацца, каб як мага хутчэй з'явіліся вуліцы Аляхновіча. Давайте дададзім яшчэ пару прозвішчаў. Якая вуліца мусіць быць у Менску? Вельмі файная прапанова, так. Цымберава, і Сёмухі, і Быкава. І няхай менавіта гэтыя прозвішчы будуць на гэтых табліцах, на нашых вуліцах, на мапах. І не толькі ў Беларусі, праўда, таму што шмат знакамітых аўтараў беларускага паходжання раскінута па ўсім свеце. Як было раней, так і цяпер. І каб яны былі на мапах нашых сэрцаў, рэшце рэшт, то есть геаграфіі нашай свядомасці гэтыя людзі былі, жылі, і можна спаліць кнігі, але нельга спаліць сэнсы, которые там ёсць. І завяршаючы, заўсёды я гэта ў кадры кажу, але так хочацца, каб... Завяршы вот это. Ну давай разам. Чытайце,
глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Зараз. Пакуль. Пакуль. Дзякуй вялікі, Наста, дзякуй, Алесь. Вельмі цікавая была гутарка. Глядзіце з маленнямі прука. У Ютубе можна гэта рабіць з Беларусі бяспечна, напісаўшы словы гэтыя з маленнямі прука у радку пошуку. І мы працягваем наш фестываль. Вось і Алесь і Наста прыехалі з Падляшша, і у нас такі падляшскі блок працягваецца сённяшняга 3-го дня. І я вельмі рады, што да нас далучыўся паэт і журналіст, аўтар літаратурнай перадачы на радыё «Рацыя» Андрэй Сцепанюк. І запрашаю яго на сцэну для творчага чытання. Спадар Андрэй. Chyba już taki доволі висока. Dobry dzień, ja czerwowy raz wielmi rady przywitać was na festiwali Wierszy na asfalcie, a ja chcę сказать, że ja już sam siebie odczuwаю jak weteran tego festiwalu, bo ja należę do tych, jak ja jeszcze byli u Mięsku raz. U 2018 chodzie ja miał wielką nagodę być u tych miejscach, jakie ja wczoraj wspominali się, a mianowita Galereju Tudbaj, ty słabuty kafe Graj, jakich zdaється nie ma, ani Tudbaju nie ma, ani kafe nie ma, ale ja tady był i zresztą był na tymże festiwali, kiedy u pierwszyniu była uruczona premia Michasia Stralcowa, za mną siedział Alech Minkin, jaki był wielmi zaskoczony tym, że ja tu już premię otrzymał, bo jej nie spodziewał się, a on stał pierwszym jej laureatem. Cieszę się, że to wy już ustali. Mnie tak samo ciężko się nie było ustać, bo ja miał u hoteli takich ciekawych gości, jakie do 3 nad ranem wielmi mocno gościowali jeszcze i za mocno spać nie dawali, ale już taki cieszę się, że to was zobaczył. Drogie siabry, Ziemla nad Bielej Rakoj, tę kniżkę ja już miał nagody przedstawiać 2 lata temu nazad u Wilni, kiedy był tak samo na feście i temu ja tylko skażę, że kiedy ktoś ci chciałby je, to tam niekalki pasobnika u Jarosława Jewaniuka można sobie nabyć. I ja tę kniżkę chcę już taki sionie już odłożyć. Ona zjawляется tym, że ja już miał nagodę prezentować i chcę sionie wam poczytać coś nowego, osobliwie u początku. Kiedy mnie uda się wykorzystać czas, to na 2 czastki chcę podzielić swój występ. Pierwszą czastkę chcę poczytać wam wierlibry, bo Ziemla nad Bielej Rakoj pełnością napisane wierlibram i jeszcze nowe wierlibry chcę wam się tak samo przeczytać. Jany zmieścili się u pierwszym wypusku w tym chodzie literaturnej Białorusi. Tak, jeżeli ktoś ci chciałby poczytać, to u literatury Białorusi te wierlibry jość. Druga ich czastka ma być u jednym z najbliższych numerów Apostrowa, z tego, że mnie pierdali siabry, będą tak samo nadrukowane. I te wierlibry chcę się wam niekalki przynajmniej przeczytać, a u drugiej czastce już taki chcę. Tu my przedstawiamy Podlasza. Festiwal Wierszy na asfalcie zawsiody starał się tak samo nas zauważyć, tak skażę.
Bo чи то в Мінську, чи і у Вільні, кожний год хтось з наших авторів так само виступає. І сьогодні хочу прочитати вам сумну таку баладу, вона доволі довга, я не ведаю, скільки я її поспію прочитати, а сумну баладу, тому що так я її назвав сам Владимир Няклаєв, коли він її почув, коли я її прочитав. Але вона буде говорити про нас. І вона називається «Сьомий день». I zresztą do jej dojdą, bo my znajdujemy się teraz w takim czasie, że tu na Podlaszy początek goda, to tak samo wspominanie tych naszych przodków, jakie zaginęli w 46 godzie. I o tym trzeba pamiętać, że tu wojna na Podlaszy nie zakończyła się w 45 godzie, jeszcze nadalej ginęli Białorusy tu na Podlaszy. I oni byli zabity, niewinna zabity, polskim podpollem, jako je zmagała się za wolną Polszczą. Ale przy nachodzie wykidała tak samo Białorusów, albo z tego życia, albo z usim wykidała i mówiła, jedźcie tam u Białoruś. Nas nikoли никто nigdzie nie chciał po prawdzie. Nie chciała nas Białorusi, nie chciała nas do końca Polski. Ale to będzie ta druga czastka, a teraz niekalki wierli brał. Tu nie ma zachałówka, ja prosto budu wam czytać. Dawaj siedziem za jednym stolom i małczaniem wspominać będziemy, co zdarzyło się bolj za 2000 lat temu nazad. Razem z nadchodzącym czasem patrzymy chociaż na jedną chwilę wierzyć u znaczenie zdarzeń, jakich my nie baczyli, a tylko pro ich czuli. A może czytali ab ich u kniżkach różnych i nie tylko świętych. Baczami skażasz, że tobie najbolj zapamiętali się te słowy, jakie mówili ab uwaskresieniu Lazara i obmywaniu nóg. Iż to każdy raz, kiedy ich czytajesz, na placzach twoich idą drżyki, a w oczy napełniające ślazmi, a plakać nie chcesz. Bo staryja ludzie mówili tobie, że każdy, kto raduje się, nie powinien wyliwać ślos, bo nie chopić ich na nas na czas biedy. A wiadomo, że Jana i tak przyjdzie, jakby ty nie maliła się i nie prosiła się i starała się wypełniać usie zapowiety i dopomagać biednym. Jana i tak przyjdzie, noczu, kab ty jej nie baczyła i nie czula jej. I siadzie cichieńka u kutoczku i czekać będzie na той czas, kiedy jej nie spodziejesz się. I będziesz już dumać, że propala Jana zgarela razem z pieklam, jako je pieramok той, jaki przyszł z niebios. I radość u twoich oczach znów zaświeciła i widać jej było zwonku, aż do mnie Jana przyszła i chciała warwаться u napróżone jej ciała. I nie wiedział ja, co zrobić z tym światłom od ciebie pływuczym. I siedzieli my za jednym stolom i nie trzeba nam było nijakich słów. Bo i ty i ja odczuwali, że ta jaka ja maję przyjść, przyszła już. I chociaż pracza nas nie ma w tym miejscu nikogo insza, to jest Jana. I gledzić w oczy twoje i moje i śmiejeca, że nie baczymy, a tylko wierym, że nie możemy być czastka jej ciała. I wadoju, jakoju pije Jana, kap patuszyć smagu i obmyć twar. I przycharzejszej być od usiago tego, ab czym tak długo hawaryli my, siedziałszy za stolom umałczani u dzień, kiedy świeciło jeszcze słońce. I może jeszcze jeden wiersz, a może nie. Ciepier, bo ja krychu budu jeszcze rozpowiadać. Organizatorzy nazwali mój występ poetyczne rozdumy. I temu ja chcę jeszcze zrobić propagandę, bo tu nas tam już innym rozkazywała tu już programę, jaką ja wiaduciu u sieci wie. A ja taką programu poetyczne rozdumy wiadu u białoruskim Radio Racja. Raz u tydzień, słuchajcie, kiedy chcecie, można poglądać i odsłuchać to u podcastach na sajcie. Wiadu taką programu, jaką wykorzystują mnogi z autorów, jakie ja tu dzisiaj tak samo występują. A później programa, jaka prohuczała wczoraj u 16 godzin, bo ja u sobotu u 16 godzin, a dzisiaj będzie półtor, niekalki chwilin po 15, przyświecana niewiarygodnej poetesie, jaka ja nazywa się Nadzieja Artymowicz. To nasza ogólna poetesa, bo tu ciężko skazać, że Nadzieja należy do tego podlaszka nurtu. Jana u ogólnobiałoruskiej literatury zajmuje swoje miejsca. A trzeba tu wspomnieć, że ta programa tak samo była z nagody, to 18 lutego spełnili się 80. ugodki
z dnia narodzinał Nadzieja Artymowicz. Na żal jej już Adam Altrocha razem z nami nie ma. Tak что zapraszаю do słuchania tejże передачи. A jeszcze tylko dodam, że tak samo u Tydniowiku Białorusów u Polszczyniwa ja 15 годов wiadu taką rubryku wierszów czytalnia, gdzie tak samo wierszami korzystają się mnogich poetów, jakich tu z przyjemnością baczą nawet ciapier. To mnie wielmi ważne. I ciapier może jeszcze tych kilka wierli brał. Na granicy światu, u jakim szukają swojego przypynku, zawsze stajać uzbrojone wartowniki z pistoletami i pachmurnymi twarami, jakich w oblik nie przedstawia niczego, oprócz tego, co nazywaється nienawiścią. Jany nie wiedają, kto ja i czemu chcą pójść u miejsca, jakie zagadali im ścierachczy pod pogrozaj jeszcze gorszego życia od tego, jakie u ich ciapier. Ich голодные собаки стали уже на их подобными, у их в очах кипить жаданnie покусать усё, что живое. I do tego jeszcze nabliżaється do miejsca, z jakiego im хочеться już dawno ucieczać. Ale stalowe słowy wartowników i łańcuchy, jakie jany trzymają w muskularnych rukach, nie dają tymże собакам nijakiej możliwości wyrwać z tej agorodży, u jaką ich zakinuli, kiedy byli jany jeszcze tylko sobaczaniatami. Skradzionymi od ciepła macierzyńskich grudziej i przyjemności zabawy z bratami i siostrami, jakie nie wiadomo gdzie trzymają swoją sobaczą wartu, a ja czerwowy raz nabliżają się do tej granicy, chociaż od mnogich годов, a może i stachodział, wiedają, że nikt nie puścić mnie u tę krainę, jaka ja przyśniła się mnie dawno, a nawet jeszcze raniej, i u jakiej pobaczył sztości, że to wielmi chudka propala i ciężko mnie przypomnieć, co to było. Ale jano było i ciągnie mnie do siebie i ciągnie i nie śniцца już, bo sny odlecieli i nie przychodziać, a majaczyć tylko u rannej i mgle i u trawie, jaką w usta mi biaruka, wiernuć sobie smak tego, co żywie za tej mierzoj i nie zabywajeca. Temu idu i z paszportem swojej niedareczności czerwowy raz podchodzą do granicy i w oblikam swojej pokorliwości proszę, kab puścili mnie nie tyja wartowniki i собаки tyja Ukrainu, gdzie mnie nie ma i może nikoli nie będzie. I może nie będzie. Na pracownym stole leżać kryły Ikara. Ktoś ich pozbierał i przyniósł do naukowej opracowki. Pierje walajeca na podłozie, jego nieprzyjemny pach rozpałsiudzwajeca wokół i lezie z niewynosnej nachabnością przez nozdry do mózgu. Wiercić tam miejsca одной думcy. Ikar był nieudalym durniam. Jaki powierzył, że baćka, toj zabójca i złamyślnik może oszukać Boga czy wyższą siłę i ucieczy od tego, co nazywaється losem. Tym zapamiętanym jeszcze raniej, tym przeznaczanym u pierwszy dzień albo przed czasem, tym, czego nikt nie chce nazwać słowem, bo boится, że słowa będzie niezrozumiałym i za maloważnym dla znaczenia nie zapisanego, ale wiadomego usім tym, jakie powierzyli, że ich życie było już dawno przeczytana, a ciapier tylko odbywaється reminiscencja tego, co miała miejsce, kiedy jeszcze słońce nie wzeszło nad pozbawionej światła ziemlą i na niebie nie było stużak pośle polotu reaktywnych samolotów, jakie niosуть больше śmierci, czym mógł uziąć z sobą zwariaciely z nienawiści dedal, baćka nieudalego Ikara, jakoga kryły czekając, aż ktoś ci wykinie ich na śmietnik i skaże, że po prawdzie to nikoli ich nie było i wydumali ich namnogo później, kiedy wiadomym już było, że człowiek będzie lecieć wyżej zadumki swoje i powierzyć, że niczego nie może zatrzymać jego u tym miejscu, u jakim on już był. Ja może jeszcze tylko jeden z tych wierli brał, kiedy ktoś wierzył, że kogoś jany zaciekawili i jeszcze raz przypomnił, że jany ich można больше przeczytać u napocznej literaturnej Białorusi. A potem zachęcę przejść do tej balady, jaką, no już taki się nie chcę tak samo przeczytać. Jak do końca być słowem? Takim pisanym małej literaj z żałosnymi języcznymi, miakkimi i twardymi,
świszczaczymi i szypiaczymi i nie wiedają jeszcze jakimi inszymi znakami. Толькі не знаками припинку. Боюся, що після їх не вернуся уже до зеленої трави, яка сниться по ночах і дає ранкам силу застилим мускулам схопитися за край ложка і піднести się у змаганні, і йти до краєвіду за імглой схованого, без якого кожний крок давно страcił by swój sens. A tak прикидывается он уладаром того, czego uладаром ніколи не był i nie będzie. I tamu słowa jego baronić, nie to je wykazane, a zapisane je na pożałcielej papiery, što za dnia bywaje w obrazam, a noczu chawajeca u cień i kryczyć, że jego nie ma. Nie ma szaka i nie. I być nie może i nie będzie. Bo lita ryba lać i agniom palać, a może nie agniom, a wietram, jakomu nie da słów i dumak, bo ją lacić i dźmucha je. I hulaje z tym, co robić, kap nikoli nie skazać, że ją słowa, że smutak, że praminanie. Dziękuję wielki. Powrzone siabry, cia pierwszości w zupełnie innej formie. Ja wielmi cieszę się, że jość tyja ludzie, jakich ja wielmi szanuję, jość spadarnia Walentina Aksak, jaką ja wielmi szanuję i czytaję, jość Władimira Orlow i Władimir Nieklajew, jaki skazał kapiał się, taki, że nie pisał больше tych ryfmowanych rzeczów после przeczytania mnoju tej poemy, ale już taki się nie haczuje je przeczytać. Jana nazywaється «Сьомий dzień». No i zresztą spodziewaję się, że to pośpieju, bo kryszku, dozwólcie, budu tylko ciepierw czytać. Сьомий dzień, tutejsza padlaszska balada. Swoim baćkam Maryi i Janu przyświadczają. Siedziała Maciej pozierawszy u okno, wiecier zaciata zawiewał u szyby. Wiadomym się było już dawno, nikt tu nie przyjdzie, tut nie będzie chibał. Małczała noc, a dzień hublał światło, huk telewizora był tylko toj padziejej, jaka ja gawaryła, że to jość jeszcze życio, ale pakinu taje Jano dał niej nadziejej. Pach uspominał niościa za okna, na pleczy padali czargowe chwiliny, kali i sens tut był, i wiera tut była, kali ciężaram był los twojej krainy. Jakoj krainy? A dźwiarej wakon nichto nie baczył tut żywocha ciela, a nawet kali baczył kto, to wiedał jon, że to je ciela mocna nabalela. Od pracy róg, od potu w oczach, od tego strachu, że zaloch duszy, to i strach, że spać nie dawał po nocach i nie było i gdzie, i od jego, i jak od jego ucieczy. Ale strach toj, jon wziął jeszcze dalej, do miejsca, u jakim nie był nichto, chociaż być mógł i jak puszczanski zwier tam zbudować swoje dostatnie żytło. Nikt nie miał ochwoty tam pojści, postukać u dźwiery, że szumieli dubam, każdy dyk wiedał, że za tych dźwierej wyskoczyć gospodyni z matam grubym. Jak wiedał każdy? Dyk nikt nie wyraszył pojści tu doju, każdy chował się w swoje duplo i wymaulał się sam przed sobою. A Maci tak siedziała, ale okna w oczy zapluszczywszy, nie spała. Sztoż zastało się mnie? Ja i tak adna, pojści mnie trzeba. I ona ustała. Ciemnymi stali bierozy walos, jakich nikt dawno nie gładził już łaskawa, i kot, jaki znów skardził się na los, zdziwił się. Woś tobie zabawa. Kto to i naród na świat przywalaczył, nie dałszy ni podtrymki, ni nadziei, sierot przychorzych i klasycznych nił, dał darzyć ciał 6 godzin, bez niedzieli. Pierwszym był dzień witania u świecie tym i lohki łzdym podbadzioryć w oczy, a para była wosień. Koler złotym i skrynkam dawał na plecy uskoczyć. I sąca grela, jak pożyła kobieta, jako i tak podobaється i szczególnie, że wierzyć u prazrystaść leta, kali idzie pośpieszna luta zima. Drugi dzień zdawała się dał wybar, albo idziesz ty z wietram ruka w ruku, albo pod wiecier kroczysz, darahi siabar, nie wiedałszy, co znajdziesz na swoim szlachu. Na trzeci dzień usiążo poczęło się. Ci wybrać to, je ci insze je uziać, a moja szczep i trzecie je znajszło się, kali tak dobra tolki poszukać. I nie pobaczył kożnych, to gladzieł pod nogi, że jon tam, gdzie wiaduć Jany,
что ён ідзе там, дзе вядуць яны, і, выбіраючы невядомыя дарогі, шліфуе ступакамі толькі камяні. А на 4-й дзень, калі ён пачынаўся, затрымаўся народ у месцы тым, дзе не было ніводнага акенца, кожны стаў волатам сваім, ślepym. I nie kryczali голосно żanczyny, nie praklynali zlosna mужики, nie wiedział każdy, czy w średzinie krainy ślepcom stał jon, czy siejany. A 5-ty dzień nie był jon już dniom, nawoż sąca ma je grać ślepomu, niechaj jon będzie zaprażnym kaniom, jaki i tak zawsiody wiernieca do domu. Na 6-ty dzień podkinuli ausa, kab dać narodu takuju zaplatu, zarplatu, jakoj nie baczyć jon, ale z kancą chwasta skidaje je prosta u swoją chatu. I poblytali ślepcy swoje dni, nie zauważyli, że одного nie chapaje, i tak żywie na wielkiej ziemi naród, jaki siomego dnia nie maje. Prochodzili stachodzi i nowe dni, pomierali dziady, radzili się dzieci, i tak bez światła spokojno żyli tutejsze ludzi u swoim świecie. I nie miałszy w sobie promienią światła i nie wiedałszy, czy słońca świecić, galubili w duszach toj wielizny strach przed tym, co robić w świecie. Bo co będzie wtedy, kiedy uznaje ziemia, że na uskrainie wielkiego lesu żywie naród bez promienią światła za ścianą błakitnego zanawiesu. Pomaliwszy się cicho mołczaniem oczej i dla ciela zjewszy kusok chleba, wyszła macie na dwory jak mogła najciszej i uzniała w oczy do siniego nieba. A w tym niebie ni chmaraczki nawet одной, jasny obraz nad świetem lunaje i wspomniała macie jak była młodoj, dumała, że w życiu jej czekaje. Narodziła się czas, kiedy bury szli, na ziemi nie znajszli gramaladu. Nie znajszli gramaladu, nie minala się ta, nawet wtedy, kiedy czas pajszał krychu do zadu. Tak za pierwszej wojną nastupała wojna, żniwo śmierci, prociągła trwała, a w wsim zaharala się dumka jedna. Człowieku nieszczęścia i tak nie chapała. I przypomniała maci toj czas, kiedy dni nie kończyli się radością i śmiechem, tylko wiecznej żurboj, a trwożne sny odbywali się często pustym rechem. Ale był to czas młodości ślazoj, za jaką dusza często płacza i w drodze życia takiej często krutoj nie mogło i nie może być inaczej. I przechodzili dni, praca do skonu róg była sensem codziennej drogi. Dziaciel w lesie robił swoje stuk-puk u takt tego, jak i szli jeszcze nogi. A jany dyki szli i trzymali swój lat u życiowym swoim niespynienni. Był i mąż, byli dzieci i był to i zagad. Nie zdawaj się, dyk byli im knienni. Do tego, kab do godnego czasu dojści, gdzie nie będzie nikt nad tobою kryczał, lajał i zazdrościł. Tady budź jak możesz ty tolki z saboju. Nie powierzyli się ty prosty dewis, nie zrobili niewodnego kroku, kab życio miał sobie jedyny surpryz i stajali jany niedzie z boku. No a macie i szła. Pod nawalej deszczu nie spyniała się chodzie nikoli, z czasem wypala tak, nie było już sama, był i siabar pakutliwej doli. I małczał naród, nie skazał ni słowa. Wykinął ją z pamięci Boży zapowiedź, niepotrzebna jej nawet była jemu mowa, kiedy budowanym był współczesny świat. Wawilon walił się każdemu pod nogi i kryczali się, że jany na wierch wyniosуть swoje kalucze rogi, kiedy nie postawiać ich najpierw. Nie było nikogo, kto z tego naroda począłby tak samo głośno kryczać, ależ jak kryczać, kiedy nawet u Boga nie było chwoty ich zauważać. Kiedy pośle pracy się szli na tańce u światoczny dzień wychwalać Jego, niczego nie wiedali nasi apahancy, dyk u ich одних nie było dnia tego. Jany tak od 1 do 6 godziny ciągnęli za sobą woz pełny biedy i prosili kaptolki wielkie ajdziny nie zwierta uwagi, gdzie idą jany. Bo po prawdzie sami za dobra nie znali, czego im potrzebna na tej ziemi, czegoś w napróżonym stanie czekali, że zdaryć se może, tylko kali. I gladzili cicho na podzieje czasu, jaki nie spyniał się, tylko upierat gnał, przyszpilili się jany do tego kolgasu, jaki im nikoli niczego nie dał. A ich mowa stała mowa ptuszak z lesu i spokojny szum wody z tej raki, u jakiej kupali się być sam by od grzechu dyk Chrystus chryścił się tak samo z wody. Nie mieli jany ni bratów, ni siabrów,
якія хацелі б ім дапамагчы. Жылі так самотна пасярод палоў, з якіх не было нават куды ўцячы. Але прывыкалі яны да тых месцаў, нараджалі дзяцей, будавалі масты, і хаця ніколі не было ім цесна сваёй працай, казалі, што ў сябе яны. На тутэйшых нівах пазначалі межы, дзе толькі яны былі гаспадаром, і глядзелі ўважна з надпушчанскай вежы, ці не ідзе вораг з паганым мячом. А той вораг ішоў з захаду і ўсходу, забіваў і матак, і малых дзяцей. Не хацеў ён бачыць тутэйшага роду, які пачынаў жыць штораз śmielej. Калі побач сябе ёсць другое плячо, на якім можаш абапірацца, то ў душы загараецца недзе святло, ад якога нідзе не схавацца. Ён да яе прыйшоў і так проста сказаў: давай разам рукамі сваімі пабудуем мы дом сярод зялёных траў, і не ты станеш маёй багіняй. Zaśmiejała ma być pierwszy raz u życiu szczerym, radosnym i łaskawym śmiechem, że daghetul było niechaj woźmut wiatry, niechaj budzie jano czужym grechem. I poszli jany razem na sustrać życia, zdał nich mar swój świat zbudowali, i był jon i ona, i było wrzusia miana na hach jany ćwiorda stajali. Oj, proszę, probaczenie. Dwa syny i daczka zawitali do ich, Roman radosny leciał nad ziemlою, nie pobaczyli, że znowu pod ich wojny nadchodzić czerwonej krwioju. I stalowe zuby zaarali ziemlu, na jakoj wyrastała nadzieja na szczęście. Nie spytał nich kto z tych, co tu przyszli, czemu słońca tak rano tu gaśnie. A jeśli nie wiadomo ja od usich stron, jakie znachodzą na karcie światu, nawet od zabytych dawno już balot, jakich wysuszyć nie zmogli dahetul. Nie pytał nich to, jak żywieca tut ludziom, że nie mają niedzieli. Zagradali usiudy, u najmniejszy kut i się brali i usio rabawali. Nie strymał dyk jon, zastupica już czas, za swoją siamią, za rodnych i sąsiedział. Kolkiż buduć wyradki, a kradać tak nas, mala to było jeszcze u nas roznych biedał. I pajszą nas suprać żeleznych zubów, wykazać swoją niewykładną wolę. I został się na jednym z prarosłych dubów, z piatloj, jaka ja zakończyła zdziek, kali z bolu, z katawania, przypalwania róg i grudziej, wyrwanych palcał i twaru bezwaczej, dowiedał się, jak wyglądaje czas nadziei, jakie duć za tymi, komu zabiwać lachczej, czym zasiejać pole, żywiolu nakarmić, pajści i radosna pomachczy druhomu, kali przychodzi czas pasiejać abios, a kali trzeba wysuszyć i pozbierać salomu. Blisnęła za wioskę i bura bez deszczu, zatryszczali w oknie u tutejszych chatach. Poczynał się czas nowy i pełna tamu muzyki gawaryli, ab im tolki u matach. Wyjeżdżali z wiosek chłopcy na wojnę, to ich to nie chciał, uciekał do lesu. Kto prynował znowku taką sierniu i komu spadrebica ja nada interesu. Ależ nie zważajuczy na trwożny czas, pracował naród od ranku do nocy i nie narakał on nikoli na los, kali było ciężka, to przymrużwał w oczy. Nikt to nie podumał, a można było, dyk wojenny czas, što przyszło, zmywaje. Kaptolki znajszą się to i rozumny lob, pobaczyć, što za tymi dźwiaryma czekaje. Przychodzili wojskowcy, brali, co znajszli, przychodzili bandy i tak samo brali. Nie pytał nich to tych, co tu żyli, na jakim baku tutejszy ja stajali. Kogo u ziemlicu, a kogo u palon, kogo na pajestku daleko od sialiby. Kali idziesz spać, nie wiedajesz kto, noczu budzie barabanić u szyby. Ty jaż to przychodzili z saboju nieśli na swój lat sformowaną prawdu. A tutejsze ludzi od wieków żyli da niczoga nie da nikogo nie odczuwajuczy pogardy. Czas od czasu przychodziła dumka jedna, że ogólna wiadomym u świecie bywaje nie zastąpić sa nikoli, nidziej niech to za naród, jaki nazwy swojej nie maje. Ależ Białorusami my zawsiody byli, gawaryli tutejszy ludzi. A że mowa nasza stoi i stoi siami, niechaj jak było, tak i dalej będzie. My z wieką trywajem na tej ziemli i trywać tak budziem do samego skonu. Nie dadumwali się jeszcze tady jany, że nie ma na ich nijakaga zakonu. Ale heta zdaryła się krychu później, a pakulż to išla zawierucha i robili, što chcieli usiela dary, a naroda i tak nikt nie posłuchał. Siedziała macie nad murza truną i plakać nie plakała, śroz jej nie chapiła.
пайшоў бы ты лепш дзесьці да другой, а не сам сабе выкапаў магілу. Застаўся пусты дом, дзяцей цяжкі шлях, засталася невыноснае маўчанне, і застаўся ён, той адвечны страх. Спаць не дазваляў так аж да світання. Не было нічога апрача бяды, што магло б праменнем быць надзеі. Нават калі ваенныя астылі шляды, разыграліся не менш жудасныя падзеі. На тутэйшай зямлі са сваімі дзяцьмі жыла маці, як жылі яе продкі, і не скардзілася яна, нават калі глядзела на дзеці свае паўсіродкі. Не прыходзіў ніхто, каб дапамагчы, кожны бачыў толькі свае справы. Але ж не магла яна адсюль уцячы, тут магіла яго, зараб слаб сярод траваў. Але подых змен, што з усходу ішлі, прынёс смурод вельмі нечаканы. Аказалася, што суседзі, што побач жылі, гэта не суседзі, гэта народ панаў. Uciekajcie, проклятыя тутэйшыя хамы, за мяжу, там такія, як вы, жывуць. І паехалі некаторыя, аставіўшы дамы, у невядомае, пакуль там яшчэ бяруць. Не паехала маці і жменька тых, што з зямлёю звязаліся моцна. Тут пачатак быў наш і жыве тут наш дух, хаця жыць можа быць невыносна. І прыйшлі, як ваўкі ад ласных гушчароў, па людзях, як па звярах стралалі, то падпальвалі хаты у гаспадароў, то дачок іх усю ноч гвалтавалі. Падпалілі хату, дзе маці з дзяцьмі ў куточку ціхенька сядзела і хацела з агню, а з агню маці хутка ўцячы, і ўсё ж такі яна не паспела. Загарэліся твары і вочы дзяцей, адыходзілі сыны у агнявы нябыт. І апошнімі сіламі з паламанай нагой выцягнула дачку на святла Божий свет. Не пажыла задоўга адзіная дачка. Пасля дзён трох пайшла яна за братамі. Засталася маці, развеяны парог, ночы і дні, якія не былі ўжо днямі. На ўсёй зямлі шмат жыве народаў, кожны мае права да свайго жыцця. Часта паўставалі яны ў цяжкіх родах, хутка адыходзячы ў бездань забыцця. Калі і здавалася, што выходзіць сонца, нават без дня сёмага народ бытаваў і глядзеў з надзеяй у тое ваконца, за якога дзень новы ясны выглядаў. Распасцерлі рукі тутэйшыя людзі, паверылі, што цяпер ужо будуць людзьмі, што прыйшоў новы час, які іх разбудзіць на многія дастаткі і лепшыя дні. А скончылася ўсё яшчэ на світанні, калі над зямлёю зноў загарэў агонь, і замест спатканняў былі развітанні, толькі вечныя, пасля стрэлу ў скронь. І ніхто ўжо нават не верыў у гэта, што на той зямлі будзе нейкі цуд. Заставайся, зямля, зямлёй для паэтаў, бо нармальна жыць не даецца тут. І ўцякаў народ ад сваіх каранёў, не хацеў ён шукаць далей лепшай долі. На чарговае няшчасце не быў ён гатоў лепш ісці ў чужую няволю. І паехала большасць у бок гарадоў, дзе магла растапіцца ў моры людскім. І паверыць, так кожны з іх быў гатоў, што ў свеце найлепш бывае быць нікім. Не мець роду свайго і гісторыі сваёй, прычапіцца да чужой ідэі, і не бачыць, што ёсць неба над галавой, а ў тым небе дзядоў жывуць цені. А ў душы закапалі тутэйшыя людзі тугу за расой, што ўзыходзіць лазой, час ад часу ўспамін у іх будзіць у дзень сёмы, бліскучай касой. Бо далей не dla ich сёмага дня świata. У той дзень проста моцна сэрца баліць. Калі нават жывецца даволі багата, то не ведаюць, як з багаццем тым жыць. Зарастаюць павольна тутэйшыя сцежкі, штораз менш застаецца тут гаспадароў, для якіх месца тутэйшае гэта не насмешкі, як для тых, што з'язджаюць тут з чужых куткоў. Адплывае ў нябыт народа гісторыя, які тым народам да канца не быў. Але гэта ўсё пустая тэорыя, а народ на тутэйшай зямлі доўга жыў. І пайшла павольна маці ў напрамку тым, у якім яшчэ ніхто не ішоў ніколі. Ранняя і мгла, як шчыпаючы дым, разышліся над рэчкай і над полем. Не ведала маці, ці варта яшчэ адчыняць даўно закрытыя дзверы.
Калацілася думка ў старой галаве, навошта мне ўсё гэта, на якую халеру? Дык жыццё пражыла хутка будзе канец, засталася сама у тым свеце чужым. Над магілаю хтосьці накідае капец і паставіць свечку з агеньчыкам малым. Але можа перад śmiercią wiedać wypadaje, czy w świecie tym jość jeszcze naród, jaki jak my, siomага dnia nie miał i nie maje. I tak sama żywie się rod bolot. Nie było u nas heroja takoga, jaki tak bez strachu pajści był gotów i zmienić nasz los z takoga blagoga na los krychu lepszy od chatnich żwiarów. Tak podumala maci, быўшы ў дарозе, набліжалася хутка яна да дзвярэй. За хвіліну адну была яна ўжо ў змозе за акон хаты пабачыць цікавасць вачэй. І пастукала маці ў дзверы без страху, адчыніліся хутка яны перад ёю, і ўвайшла яна пад каралеўства даху, што ўзвышалася выразна над зямлёю. І ніхто не пабачыў, не пачуў ніхто, што магло здарыцца ў хвіліну тую. Хтосьці потым толькі хваліўся лухтой, што бачыў маці ізноў маладою. Зачыніліся дзверы на вякі вякоў, і загінуў дом, што стаяў там гадамі. Невядома нават, ці вернецца зноў месца тое, дзе перад вякамі пачынаў сваю дарогу тутэйшы народ, што народам быў для сябе нечакана. Дык як можна так сярод балот верыць, што яшчэ ўсё ж такі не рана. Nabierozał cichieńki wietryk na szczace, natapolał ślazu nad zabytaj mahilaj i na mnoha pachał trał i sztość jeszcze, što doskoną dziom budzie sercu milym. Zastanutca kryży, lamant dorożnych dreł, zastanieca żal, tucha i małczanie. Żył naród, jak umiał się rod ciszyni dreł, bez niedzieli dnia siomaha, żył uczakanni. Wielmi dziękuję wam za uwagę. Na szczęście w czasie wyrabił się. Jeszcze raz serdeczne dziękuję. Дякую, вялікі спадар Андрэй. А мы робім на 3 хвіліны перапынак і потым пачынаем новую нашу сустрэчу з пісьменніцай Ганнай Кандратюк.
Господарства, прашу уваги вашої. Починаємо цікаву розмову. Працягваючи наш падляскі блок стральцовскага фесту, заўсёды рады вітаць. І ось летась у нас была газета «Ніва» нашим партнёрам. Сёлета партнёр — это Центр беларускай культуры у Беластоку. І до нас долучилася Ганна Кондратюк. Я шчыра запрашаю яе да гутаркі пра кнігу. Мы будем сядзець, я думаю, пані Ганна. Так. Тільки привітаю. Вітаю всіх сердечно. Трошки ближэй мікрафон. Добре. Кніга называецца «Проста з любові», выдадзена акурат згаданым ужо Цэнтрам культуры беларускай Беластоку у 2025 годзе. Это новая кніга рэпартажаў, якая, працягвае серыю тэкстаў гэтага жанру, напісанай спадарняй Ганнай. За адну з кніг яна была ўганаравана і прэміяй імя Ежы Гідройця, нашай найгалоўнейшай, в прынцыпе, літаратурнай беларускай прэміі за прозу і немастацкую непрыдуманую літаратуру. Я бы хацеў першае, што спытаць, так вот крышачку зазірнуць у мінулае. Калі быў напісаны вось першы, скажам так, тэкст гэтага жанру, рэпартажу, чаму менавіта да гэтага жанру хіліцца аўтарка? Добре питання. Я уже з першого артикула подумала, что я не хочу писать ньюсов, не хочу писать справоздачаў. Я решилась на репортаж, тому что это и публицистичная форма, але mnie уже тогда так захопив мocno літературний репортаж, який починав taki поход. Думаю, що у Польщі зараз репортаж є найголовнішим таким жанром у літератури. Я думаю, що это, я прийшла з такою підрихтовкою, бо вже много читала. Наприклад, ось перепиню, буду часом перепиняти, вибачаюся, ці такі ось вядомі Пінчук, Ришард Капустінський неяк повпливав на вибір ось гэтага жанру? Ось мене здивляє, чому так редко у Білорусі люди, автори пишуть репортаж, тому що у polskim reportaży, kiedy glądać tak z perspektywy czasów, to ludzie, którzy narodzili się na białoruskich ziemiach, oni stali poczynalnikami i wielmi wybitnymi reportażystami, bo tu u nas jest różnica, nie każą reporter, tylko reportażyst. To forma już literaturnego reportażu. I tu jeszcze przed Kapuścińskim, to ja chciałabym zgadać Józefa Mackiewicza, jakoho prosta obażaju, ale tak samo, думаю, że pod wpływem Melchiora Wańkowicza. Ja nawet думаю, że swoją pierwszą książkę Białoruś, Lubow i Maraz pisała niejak pod jego wpływem. Tak, że mnie w ogóle ciekawić sustrzecza człowieka w konkretnym miejscu, w konkretnym czasie. Тому что wtedy jest szans, że odkryje się nešto nowe. Просто nie lubię powtarzać, nie lubię jakby powtarzać niekie takie intelektualne, jakby...
То бок стварэнне такога эфекту прысутнасці для чытачоў. Tak, ale i tak samo odkryć ich na współczesność. Kab гэта ішло разом з нами, каб було воно побач, бо думаю, що гэта ёсць такі документ. Ну, калі ідзе пра літаратурны рэпартаж, гэта эмацыянальны, intelektualny jakby dokument. To nie to, co w ogóle u takim reportaży w ogóle pożadana kap pozbierać cyfra, data, bo to wielmi tak no, ściechaje do nizu. Ну, я разумею, што тыя фразы, можа быць, якія гавораць героі, яны вось спецыяльна неяк выпісваюцца, можа быць, у нейкі нататнік такі своеасаблівы, каб вось потым увайсці ў вялікі ўжо асноўны тэкст. Гэта так ці не? Там ёсць такія, ну, такія абсолютна хлёсткія фразы, якія, ну, ці гэта запамінаецца і потым успамінаецца падчас пісання. Значить, у мене така пам'ять, що я слухаю, може так nie do końca все асэнсовую, але гэта астаецца ува мне, і калі пішу, тады думаю, што працуе падсведамасць, і гэта выплывае, а часам ну, чую гэтае такое гучанне размовы, чую голас герояў. Так што ну, яны павінны быць, бо гэта такі ветрык, які павінен ажыццяўляць тэкст. А калі вось браць такую рэч, як зборнік рэпартажаў ці кніга, прысвечаная пэўнай тэме, вось у вас некалькі такіх вось варыянтаў ёсць, што можа быць прасцей пісаць, вось кнігу аб'яднаную асноўнай агульнай такой яснай канцэпцыі, напрыклад, там па Прыпяці, па Нобель, так вось цалкам ад пачатку да канца, ці невялікі тэкст, можа быць прасцей напісаць, скажам, ну, пра Алеся Пушкіна, вось як у гэтай кнізе. Ну вось з гэтым таксама складана, бо я думаю, што кожны рэпартаж, а в гэтым выпадку асоба, патрабуе асобнага пераказу, асобных слоў, асобнай мелодыі тэксту. І калі я хацела напісаць пра Юрку Гумянюка, проста хацела з ім развітацца, думаю, напишу на 3 сторонки текст, ну, але ён так просто засеў мне на голову, што я, ездзячы нават па свеце, ну, якby думала пра гэта. Мусіла працягнуць ажно да того такого трагічнага фіналу. І думаю, што, ну, якby гэта быў і мой сяброўскі абавязак, бо my вельмі дружылі, ale tak sama no, takie zapełnienie pełnego prabielu, bo wciąż taki heta jak kniżka, ja думаю, potrzebna ja na sioniesznie czasy. My potrzebujemy herojów, ale tu baczym, że to jest herojstwa, no jano ma taki ludzki oblik. Jano, chociaż czasem wielmi tragiczna je, ale z drugiego boku jano świetla je, jano natchniaje do życia. З героі гэтай кнігі, якую я шчыра запрашаю усіх зацікавіцца, таму што гэта сапраўды вельмі вартасныя тэксты. Па сутнасці такі набор міні-кніг нават, бо той же згаданы тэкст пра Юрыя Гуменюка, там 10 каля 50, там 60 сторонак, это там пад чвэрць кнігі. Гэта прысвечаныя землякам з радзімы Кастуся Каліноўскага. Гэта прысвечаныя сваякам сухавольскім ксяндза Ежы Папялушкі. Гэта прысвечаныя Алесю Пушкіну, пахаванню Надзеі Артымовіч, Юрыю Гуменюку,
святым пакутнікам з Падляшскім. падляшскім, якія былі замардаваныя ў часы 40-е гады арміяй краёвай. Ну, то бок, гэта досыць такі няпросты набор герояў, які, можа быць, аб'ядноўваецца вось менавіта назвай кнігі «Проста з любові». Это кажа там адзін з персанажаў гэтую фразу, так. Можа быць, пра назву крышачку сказаць, от як яна з'явілася? No тут pierwszy reportaż przyświecony Kastusiu Kalinowskiemu. Ludzie u Białorusi u siebie dają Kalinowskiego, jest w ulicy, jest mnoha literaturnych, mastackich tworów, a u nas to jest wiedanie takie, ja сказала, no, kontrowersyjne, bo być sam już w szkole niekalki tworał, ale kiedy paczujesz przedstawników cerkwy, to jany zaczynają mówić taką odwieczną pieśnią z czasów jeszcze rosyjskich tych czasów, że to miacieżnik, że nie lga tym zajmować. Może by nawet ворог православ'я, może być. Tak. I ja pokazuję pamięć, jaka zachowała się w miejscu, gdzie on narodził się. I tak samo pokazuję, na kolkich to dalej u naszej świadomości wirtualny heroj. Тому що ми його перш за все відаємо по літературних творах, по творах мистецтва, по ідейних проєктах, по всіх тих наших мітингах. Я сама, odbywając stażировку w Mińsku u 90 году, niekilka razy jeździła na manifestacje przyświecone Kalinowskiemu. No i zobaczyła, na kolkich to ważne jest dla ludzi z Białorusi. I tak samo pokazują naszym życharom Podlasza, bo to pisała pierwsza wsio z dumką pra czytaczów Niwy, że nigdzie my nie ucieczemy od tego Kalinowskiego. I on jest poczynalnikiem białoruskiej idei i chaj tam buduć usiaki, ja kontrowersyjny, ja propagandzki, ja u jego bok staranie, to i tak on już wygrał, jakby zaistniał na tolki, że jego, no, nie pozbyться. Ну, ці дапасуецца вось меркаванне ягоных аднавязкоўцаў да назвы, ці ёсць любоў да Каліновскага ў мастаўлянах? Гэта таксама не такое jednoznaczne, bo no ja sama cerkowna charystka i z tej ziemi garadockiej wielmi takie wydatne talenty, kiedy idzie praśpiew. Ja miała taką szabrowkę, sopranistkę i ona uczyła się w mastawlanach. I z taką prosto lubowią ja wspominała pro to, jak tam deklamowali wierszyki przyświecone Kalinowskiemu, jak no, byli niejakie takie postanowki, a z drugiego boku no, tak jak u tej kniscy mnie nie prosto muzyki zaatakowali. Każdy, kto wam nie ma u tej niwie pra kogo pisać, to wy tu ciekawicie się niejakim jacieżnikom. No i jeszcze takie byli muzyczne teorie pro to, że Kalinowskich było dwóch. Jeden to był Kastuś, a drugi brat jego Heta Wikięci.
I w ogóle nie narodzili się w Mastaulanach, tylko kilometr za wioskę i to ich nie dotyczyć. Właśnie taka ja typowa, jakby Polaki każą, psychologia, to odsunąć od siebie jak najdalej. I no prosta heta już i śmieszna, i tragiczna, ale думаю, już to trzeba tak samo ze zrozumieniem poglądać na tych ludzi, jakie ja odkidają, czemu one odkidają культ Каліновського. І ну і не толькі, магчыма, тут можна і іншыя тэксты згадаць, але так вось пра гэта нават напісаў Владзімір Нікляеў тут на адваротнай старонцы вокладкі пра гэты выпадак, калі прыехалі беларускія вучоныя, там штосьці гаварылі пра вялікага сына беларускага народу, які нарадзіўся вось тут у вас, і там адзін дзед сказаў ім, каб яны тут не разводзіліся пра вялікіх людзей, бо ў Мастаўлянах усе нараджаліся маленькімі. Вось. Также можна там згадаць і пра гэты вялікі рэпартаж пра святых кананізаваных, што тыя людзі, якія яшчэ заспелі і памяталі тых замардаваных людзей, яны там думалі, ці святыя, ці грэшныя яны, хто там з іх святы, хто грэшны. Ну, то бок такія сумневы ўвесь час. Ну, нехта сказаў, ну, можа быць, напэўна, калі царква сказала, то можа быць, але ўсё ж такі вось гэта псіхалогія трохі працавала нават у гэтым для, ну, зусім, скажам так, ужо блізкіх аднавяскоўцаў, яна ўсё роўна гэткім жа чынам нейкім працуе. Tak, jeszcze tu skażę, czemu zagalowak taki prosta z lubowi. Bo u tych Mastaulanach i na Wakoli, no i już tak sama taki ja fanaty Kalinowskiego. Mastak, jaki zrobił pomnik, i on nazywa się Janusz Taluć, opowiada, jak on u dzieciństwie patrzył imię Kalinowska, a ten prosto nie mógł wysiedzieć się na rower, pojechał u Mastawlany, pobaczyć, oj Bożenki, jakiś tu człowiek wielki narodził się. U wiosce takoho nie bywaje. No i on tak z dzieciaczych gadawał sobie zaciekawienie Kalinowskim, jakby czytał i pośla, kiedy była 150 годовина, to on zrobił pomnik. Tam poprosili jego władzy gminy i кажу, що для мене це був такий гонор, що навіть як мені не заплатили, то я його зробив, бо це, ну, просто з любові. А думаю, що усі мої герої так само, ну, z lubowi do Białorusi projawili swój talent, покинули twory. I думаю, że nawet my usie тут, що зустрілися, так само з любові до Білорусі. Ну, тут увогуле з любові нават да пісьма, да літаратури, бо, ну, добры тэкст, напэўна, можна толькі проста з любові напісаць, мне так здаецца. Так. Я яшчэ хацеў вось рэлігійную тэму працягнуць крышку, таму што, ну, ёй немала прысвечана сторонак у кнізе. Як адбылося ўвогуле, я для сябе нават і для гледачоў хацеў бы крышачку прасвятліць гэты момант, што людзей, якіх вось атрады Бурага забілі на Падляшшы, як так адбылося, што іх кананізавалі? Наколькі гэта быў доўгі працэс? Можа быць, гэта быў нейкі палітычны момант, скажам? No tak w najbolszym skaraczeniu skażu, bo Jany zaginuli w 1946 chodzie i to była taka akcja, kiedy chcieli, aby my zjechali w Białoruś, aby nie było białoruskiej mniejszości na Podlaszu, na nasze miejsce prymali Polaków z wschodu. No i aby poskoryć ten proces, prosto byli ofiary.
I no, jak кажуть historyki, zjechała особливо z tych ziemiał, gdzie chodzili, jak u nas кажуть, bandy, jakie tam palili wioski czasem i mordowali ludzi. Zjechała 43 tysiące. I większość z nich, nawet kiedy dalej odjechała, to wierнула się тут поселила się калямяжи, bo все wierzyli, że udasta im wrócić na rodzimу. Это Берестейщина, Гродзенщина, Tak, напевно, tak, найбільше. tak. I no, to ja tema wielmi tragiczna. Ja do 90-tych lat rodny ja nie wiedzieli, gdzie pochowany ja частках tych zabitych ludzi. А Тему- хто ж відкрив гэта, де на Tak, там? i temu odkryli żurnalisty. I chcę сказать, że oprócz żurnalistów Niwy i czasopisa i Radio Białystok, białoruskich mediów, nikt tym nie zajmował się, ludzie bali się. Nie wiedzieli, że z tego otrzymaється. Jak raz była od początku przy tej temie. Tak, że dla mnie to cud, że u 20 roku jany 80 osób byli kanonizowane. I zaraz, no, nawet kiedy ludzie jeszcze nie zwykli się świadkować światał, to jany уже jest przypisane 80 Tak, особ, 80 святих. osób i jany dla nas особливо bliskie, bo to byli sielanie, byli białoruskie żonczyny, dzieci, mężczyzny. I jak skazał mój heroj u reportaży, jaki drukują u Niwie, tu ja przywiozła wam kilka osobników, jany no, nas najbardziej zrozumieją. A u nas jakby religia już wielmi ważna, ja, тому że ona od zawsze była takim wyznacznikiem inszości. Dziękując temu my, no, więc ochotno kidali się asymilację. Tak, że już jest trapary, jest wyliczanie i świata już ma taki uroczysty charakter, ale ci ludzie, jakie ja przeżyli tragedię, dalej boją się. Oni кажуть, że to poniosą z sobą u mogiłu. Тому, no, думаю, że warto, przeczytali pra tych świętych pokutników. I to tak samo taki dokaz, że nawet w samym strasznym, beznadziejnym wypadku ludzie mogą wejść, no tak говорячи, że po cerkownemu do niebios, do raju. Наколькі ось питання мови, яно зв'язане з релігійним питанням. Ну, то бок, пытанню гэтаму наогул немало сторонок прысвечаны ў самых розных рэпартажах, таму што вось гэты пераход заўсёдны з польскай на простую альбо на беларускую, і нават адрозненне часам, што там некаторыя героі кажуць, гэта по-простаму ў іх там, а ў нас тут беларускі язык. Ось. І наколькі гэта звязана з рэлігіяй моцна? Ці гэта ўжо, ну, такое неканфесійнае моўнае пытанне? U nas jakby sam naród, on wielmi rozwinuty u lingwistycznym sensie, bo wiedajem Haworka już takiej основnej Мова зносіна, tak, напевно. mowa porozumienie. I te dialekty no, zachowali się. I ludzie, jakie ja sustrakają z różnych wiosek, i one mówią po swojemu. Nikt nie chce równać.
nawet już albo spreczki, albo які jeszcze u nas fajniej, a u was nie tak. Інша справа, ну всі ведають польську мову, многі ведають білоруську літературну мову, натурально так само розуміємо українську мову, російську, так що no бачиш, колькі тут ёсць jakby takich магчымасцяў. Але не змешваецца гэта. Гэта заўсёды пераключэнне. Нема такого, што там мяшанка нейкая ось такая. Значить, у репортажі про Єжи Папелушку показую taki уже stan asymilacji, kiedy osoba wypowiadaється i jego połowa skaza już po białorusku, a połowa po polsku. To takie charakterne jest. No, ale думаю, warto zachować to, bo kiedy ja piszę про Świętую Maryję, moja opowiadalnica, sąsiedka tej świętej, korzystająca takim białoruskim dialektem z rysami mazurzenia. To unikat. I ja думаю, że kiedy ta osoba pomrze, tej mowy w ogóle już nie będzie. A tu jest kilka takich sprób pokazać, jak ona mówić, jak mówiła ta święta. Tak że u mnie, no może tak po filologicznej linii to jest zaciekawienie. Lubię prosto taki пераговор. Ну так, гэта каларыт своеасаблівы, тым больш, што любому чытачу, я думаю, гэта абсалютна даступна зразумець, дзе ось пачынаецца ось такае апісанне, можа быць, мясцовай гаворкі і гэтак далей. Хоць гэта, канешне, не зборнік дыялекталагічны, ён і як бы не накіраваны на гэта, гэта збор рэпартажаў. Ну, не дай Боже, там. Таксама вось спадар Андрэй перад намі ўспомніў, што вось літаральна днямі будзе ў годкі нараджэння Надзеі Артымовіч. Канешне, гэта вельмі важная асоба для беларускай паэзіі, па-мойму, і хто не чытаў з гледачоў, я заклікаю пацікавіцца, знайсці кнігі альбо тэксты ў інтэрнэце. Тут вось у кнізе змешчаны досыць такі ну, канфліктны, злёгку, можна так сказаць, рэпартаж з пахавання Надзеі Артымовіч. Можа быць, крыху пра гэта і пра тое, ці будзе нешта да юбілею на Падляшшы даўгодкаў зроблена вось сёлета пра Надзею Артымовіч. Ну, nadzieja jest tak, że jak tu сказал spadar Władimir Orlow, że naszych geniał lubiać после śmierci. Теперь, думаю, починається takie nowe życie Nadziei Artymowicz. Просто спонтанно powstaje taki muzyczny spektakl, no nie wiem, może to nawet będzie niejaka taka mini opera, jaką robić Wiktor Siemaszka. No, ja zaraz pracuję u jury deklamatorskiego konkursu i tam baczę, że dzieci wyuczają twory Nadziei Artymowicz, tak że jest takie zaciekawienie больше nawet wśród nastavników. І ў школе даюць тэксты, так? Tak, tak. Z tym больше, że tak samo jany taki jeszcze nieśmierotny, jany promować u każdy czas. No ja Nadziu wiedala. A jakby od początku swojej pracy u Niwie i my mocno siabrowali. Ona no, tak nie dopuszczała do siebie ludzi, tak że dla mnie to był i honor, i obowiązek. I
w ogóle nie dawała interwiu. Ja, żurnalistka, jaka ja отримала офіційно від її інтерв'ю, і це було після того, як вона, здається, у 2008 році отримала узнагароду Podlaskiego маршалка. No i wtedy udało się poговорить. Ale Nadzia to tak sama dla mnie taka osoba, jaka ja naznaczyła prostoru Bielska i podobna jak u wypadku Darachowicza, gdzie skażam Darachowicz dla ludzi, to Brunon Schulz i jego cynamonny jak Рамниcy, tak sama Nadzia dla mnie to Bielsk. Бельс, конечно. Там столькі вершаў яна менавіта яму прысвяціла. Tak, думаю, що цяпер буде так само такі нові відкриття, не тільки при нагоді ніяких гадавин, угодків, але так як кажу, що це почуєш раз і це залишається у чоловіку. Можа быць, крыху пра тых герояў, якія жылі ў Беларусі. Гэта Алесь Пушкін і Юрый Гуменюк. Пазнаёміліся з Пушкінам, па-мойму, у пачатку 2000-х, калі я там не мыляюся. Значить, я з Пушкіним, z Alesiem, no my znajomy z 90-tych lat jeszcze, 20 стагоддя. Але рэпартаж прысвечаны вось гэта менавіта вандроўцы да яго. Так, bo u 1002 ja pojechała u Bobr, wtedy, kiedy jeszcze była ta cerkwa z freskami i opisała cud u Bobry. No to i tragiczna i humorystyczna rzecz, ale tak samo zobaczyła Alesia w jego takim codziennym pobycie, jak na jego glядять жихари, taka Bobra i no tam już opisanie chaty na przykład. No tam статуя Муравьёва з Челісом і головою малпи, здається, була там, так? І нешта такое там. Ну, карацей, даволі була імпозантная хата у його. Так, і такі перформанс у прибиральні. Прибиральні, так, портрети Енгельса і Леніна, так, по-моєму. No i tak z perspektywy czasu, a w ogóle chcę сказать, że думка, jak napisać taką książkę, uznikła 11 lipca 2023 roku. Wtedy ja razem z bliskimi mnie ludźmi jechali na могилу Andrzeja Strumily, to na Suwalszczynie, i przejeżdżali przez Suchowolu. No ja opowiadała про сувязі Papieluszki i Alesia Puszkina, bo ja Alesiu dopomagała jakby tak merytoryczna, kiedy on budował Święty Prydziel przyświecony Jerzy Papieluszku Kamajach. No i on korzystał się moim reportażem, zakopał. Tam ja nawet przekazała medal, jaki otrzymała od rodnych. З вияви Єжи Попелушки. Tak, i on zaraz znajduje się w Kamajach. I właśnie my pojeździli tam po Suwalszczynie. I właśnie jak raz u Suwałkach jest dwa pomniki, jakie wykonali białoruskie mastaki. Город вельми гэтым ганарыцца, тым больш, што гэта быў падарунак ад беларускіх мастакоў для жыхароў горада Сувалкі. І пры адным з тых помнікаў мы даведаліся, што нежывы Алесь Пушкін. Я przyjechała do chaty, zaglądała w te rzeczy, jakie ja про його pisała i подумала, że w tym już, тут nie szukają sobie takiego jakby zaszczytu, ale już nešto prorocze.
I nawet była na takiej bogosłużbie u Wilnie, gdzie ojciec Roy już jechał tak jakby przystawiał do świętych. I duma już to prostoje kolki on odbudował, odnowił cerkwał, ważnych dla nas cerkwał i kościoła. I on może być kanonizowany. Nie глядя, to się ujawlają jako z takiej kolorowej, życioradosnej aury, z odwagą. А наконт ось уже падыходзячы да канца вечарыны і кнігі, наконт Юрыя Гуменюка можна так сказаць? Альбо ўсё ж такі ну, такая асоба, яна была ну, занадта яркая для таго, каб быць проста святым? Ja тут no, nie stawię jako w tej rady, bo nie taka zadacza u piśmiennika. To był mój bliski siabar. My znajomy tak samo z 90 lat razem jeździli na wędrówki po Białorusi. Pobywała tak samo w jego chacie. A tak samo no, tutaj i on był takim spoluczeniem pomiędzy Garodnia i Białostokiem. I on mógł ranić i przyjechać u Białostok, posiedzieć z nami w kawiarni i wieczorem wrócić do chaty i pozwonić, że все добре, fajne, rozkazać niejaki anegdot. No, my jego wielmi lubili, bo on lubił, jak pamiętajcie, takie wystąpienie w tym swoim takim Артыстычным стылі tak, такім. особливо, коли czytał spermu prezydenta. No, u nas stojąc, no to w Białostoku bywało, że ludzie nawet przy sąsiednich stolikach, jakie nie wiedzieli białoruskiej mowy, to wstawali, tak samo bili z nami brawa. Tak, że on tak samo odczuwał, że tu w Białostoku jego lubiać, rozumieją. Ale dla mnie z nim fajnie говорила się. My prosto, jak tu piszą, nigdy nie говорили про to, że sami piszą про swoją twórczość, a jak takie kryszku gryzliwe dzieci, obmawiali, wszystkich krytykowali. I to było takie pocieszne. Ale думаю, że i sensowne, bo tak samo z tego wynikali inne sprawy. Ну так, я памятаю, што яго ўвогуле ну я крышачку таксама быў знаёмы там апошнія там 5 гадоў з ім і памятаю, што для яго літаратурны працэс это было штосьці такое жывое, проста неадлучнае ад ягонага існавання, і ён так быў пагружаны ў справы, у нейкія ацэнкі людзей, кніг, што ён чытаў, што ён там сачыў, спрачаўся там, канфліктаваў, недзе ўнутрана, можа быць, з тым, што адбываецца, можа быць, трышачку сябе адчуваючы так наводдалі ад гэтага ўсяго, ад мінскага там жыцця, ну але тым не менш быў заўсёды ўключаны ў гэта, мне так падаецца. Tak, i пошла, on zaczął pracować jak żurnalist u różnych redakcjach, bo kiedy jego wykinuli z pracy u teatry, gdzie on zajmował posadę literaturnego kierownika i on no, badział się po tej Garodni bez pracy. I wielmi drętnie siebie z tym odczuwał. I jemu zaproponowali pracę u Białostoku. I on drukował się w czasopisie, pracował w Radio Racja. Poszła tak samo miał, jakby robił audycje dla innych radio. Ale on zawsze mnie dosyłał takie fajne jakieś temy i pisał, baczysz, talent nie marnuje się. Tak jakby no, chciał z tym być, ale tu pokazuje już to, i on odczuwał, kiedy to jest
zaciekawienie, bezrobotnica, bezgroszowie, все починала się у гародні, коли ну, кончився гэты такі карнавал беларушчыны пасля 90-х гадоў. Ён гэта на сваёй шкуры все пераносіў. Может быть, завершым нашу сустрэчу, я б хацеў вершам Гуменюка, ягоная паэзія, думаю, варта, каб прагучала на фэсце. І тут ёсць яшчэ і пераклад, і мы можам удваіх пачытаць, напрыклад, верш «Народны паэта». Я пачытаю по-беларуску. «Народны паэта». Адраджэнне, сябры, адраджэнне. Ніл Гілевіч на белым кані. Я ўпаду перад ім на калені, і забудуцца дрэнныя дні. Ён высокі, як плот у суседа, і магутны быюры святы. Ну, сапраўдны народны паэта, прыгажун, проста цуд пекнаты. А гаворыць, дык слухаць прыемна, а зерне, дык адорыць рублём. Нараджаецца ў сэрцы ўзаемнасць, прачытаўшы яго вершаў том. І чаму б не легчы прылегчы для старога гасцінца ўначы? Колькі ж можна за шчасцейкам бегчы, ці за сябрам штовечар сачыць? Нібы той уладар аб'язджае, ён абшарае айчыны сваёй, і вясёлы анёлак лятае над ягонай сівой галавой. А на тое ён Ніл Гілевіч, каб здзіўляць акаляючы свет. Не які-небудзь Каралевіч, беларускі народны паэт. No i chciało się mnie, kab jego ludzie czytali na Białostoczynie. Wiedę już to Juraś lubił moje переклady, tak że ja w tej książce zrobiła taki nowy trik, jakby zrobiła переклady wierszów, jakie pasowali do zmiestu. Ludowy poeta Białorusi. Odrodzenie, panowie i panie, Nil Gilewicz na białym koniu. Padnę przed nim jak rab na kolana, znikną smutki w cichym ustroniu. Nil wysoki, niczym płot sąsiadowy, święty Jerzy i Robin Hood. Nasz poeta, wiersz narodowy, wzorzec męstwa, piękności cud. A przemówi, posłuchać przyjemnie, zerknie, to jak chapnąć rubel do rąk. Rodzi się w sercu wzajemność, czytelniczy poszerza się krąg. Bo i dlaczego nie lęgnąć, przylęgnąć na skraju gościńca starego w noc? Czy wiecznie za szczęściem nam pędzić, lustrować kolegi co wieczór krok? On prawdziwy włodarz przestworzy, ojczyzny rycerz, piewca odnowy, a nad nim lata wesoły aniołek, szczerze srebrzystej leciwej głowy. Bo po to jest Nil Gilewicz, aby zadziwić ten świat, nie jakiś tam sobie królewicz, wiersz białoruski, poezji kwiat. Дзякуй вялікі, Ганна. Успомнілі Юрыя Гуменюка, дзякуй за гэтую размову. Да кнігі я ўсіх заклікаю звярнуць увагу, пашукаць яе. Так, у Ярослава яна ёсць. Reportaż про tych podlaskich pakowników. No тут jest taki delikates, to już zorka, jaką ja redagую. Tu piszą przeważnie nasze młode autory. I już znakomity cykl Władimira Orłowa teraz dla nas służyli nauce про wydatnych białoruskich żołnierzy. Ну, калі ласка, калі хтосьці хоча, то калі ласка, падыходзьце. Дзякуй вялікі.
і новая вечарына, імпрэза, бо яшчэ не вечар. Гэта прэзентацыя зборніка, дэбютнага зборніка Паўла Капанскага «Акрамя». І запрашаю на сцэну аўтара і яго суразмоўцу Уладзя Лянкевіч. Без перадыху, ціханя, без перадыху, нават, ну, просто Не, адразу. можна літаральна одну хвілінку даць, мы тут прывыкнем да Да, месца дайце нам, сядзення. Да. мы сядзем, мы Хвілінку. асвоімся трошкі, зразумеем, што тут адбываецца з намі, і пачнем, да? Что это надо как-то красиво поставить? Что ты хочешь? Ты хочешь почать? А, я не ведаю. А нам кто-нибудь просигнализует? А, ладно, неважно. Прывітанне ўсім, хто толькі прыйшоў, хто быў ужо тут, хто тут ужо трэці дзень і не выходзіць з гэтага памяшкання. Мы зараз спрабуем яшчэ пачуць нейкую музычку фонава, таму што атмасфера проста гаварэння нашых галасоў бянтэжыць часам. Ну, просто ты не любіш свой голас, а я паколькі вельмі люблю, Ты то очень мне любіш. добра і яго чуць і ў цішыні. Ну, Да, зрэшты. прекрасны кантраст. Але калі Уладзь пачне спяваць, спыняйце яго. Дзякуй, Паша, дзякуй. Не ведаю, паколькі так атрымалася, што я стаў рэдактарам гэтай кнігі, мы, нагадваю ўсім, прэзентуем кнігу Паўла Капанскага, паэтычную, якая называецца «Акрамя». І проста аднойчы Паша піша мне у Тэлеграм: «Уладзь, хочу выдаць кніжку, давай ты будзеш рэдактарам». Вось так робяцца справы ў беларускім, значит, выдавецкім руху. Просто рандомнаму чалавеку пішаш, ён пагаджаецца, і вы робіце кніжку, яна рэальна выходзіць, і все радуюцца. Так што насамрэч, калі вы думаеце, што выдаць кніжку складана, гэта неправда. Вось, дастаткова проста быць Паўлом Капанскім і напісаць файныя вершы. Зрэшты, калі вы гэта зрабілі, то все астатняе пытанне тэхнічнае. І насамрэч мне было вельмі прыемна, мы з Паўлом знаёмы даволі даўно, таксама разам вучыліся на філфаку, удзельнічалі ў пэнаўскіх конкурсах, нас вучылі старэйшыя калегі складаць словы ў радкі і увогуле... Але ў іх не атрымалася нас навучыць. Ну, не ведаю, мне здаецца, што ты быў добрым вучнем, і гэта акурат доказ таго, што нават Капанскага можна навучыць. Вот. Ну, безумоўна, гэта все жарты, і я просто страшна рады, у прынцыпе, што ты саспеў да гэтай кніжкі, таму што, ведаеце, вельмі шмат вот, у нашых колах даволі багата маладых людзей пачыналі, пісалі, і гэта былі файныя часта публікацыі, падборкі. Уладзь, давай І пра гэты здавалася- праклён першай кніжкі давай яшчэ. Ну, вось, да, і здавалася, што ну, такое цэлае файнае пакаленне вырасце і будзе прама, не ведаю, по 30-40 паэтаў просто беларускіх, которым 20-25 гадоў павыдаюць кніжкі, але так не зусім здарылася. І вось я хацеў цябе, Павел, акурат і запытаць першае пытанне, што ты не выдаў кніжку, умоўна кажучы, в 2010-х, і хаця пісаў ужо тады і выступаў, і умоўна кажучы, у кнігарні Логвіна ў цябе можна было заўважыць даволі часта, да? Вось, але кніга твая не выходзіла. Чаму ты так доўга спеў да гэтай кніжкі, чаму вырашыў гэта зрабіць цяпер і все ж таки дайсці да кніжкі? О, у нас пачалася, прабачце, у нас пачалася музычка, я зараз адкажу. Можна цішэй, дакладна цішэй, але фон няхай будзе такі прыемны для атмасферкі. Кніжка... Давайте так, я не ведаю, хто як ставіцца да творчасці і выдання сваёй творчасці на публіку, у прынцыпе, і гэта асабісты адказ у кожнага самого для сябе. Але
Можна пісаць усё жыццё і не выдаць ні адной кніжкі, можна маляваць і не зрабіць ні адной выставы, можна спяваць у душы і ніколі не спяваць, і на вяселлях можа быць, і ніколі не выдаць альбому. Чаму гэтага не робіцца у іншых, я не ведаю. Я ведаю, чаму я выдаў, і гэта называецца закрыты гештальт. Гэта тое, што было зроблена калісьці, і яно ляжыць, і яно свярбіць цябе недзе там, вот, знаеце, чэшацца, пачэшваецца, недзе там, і не дае табе просто... Ты ўзгадваеш пра гэта, і не дае табе вот жыць. Вот надаядае просто, вот задзёўбвае цябе кожны дзень, што ты чагосьці не зрабіў, і без гэтага ты просто не можаш зрабіць наступны крок. Я б не сказаў, што пасля выдання кніжкі я адразу такі херак і адразу ўсе новыя вершы, 1 034 зборніка. Не, гэта не так працуе у мяне, на жаль. Але гэта вызваліла частку тут і частку тут. Тое, што было зроблена, тое, што было, назовем гэта так, закансервавана у часе, ў кніжцы, і яно на сёння ўжо дазваляе мне проста ісці далей. Дзякуй, што падзяліўся. Цікава. І для мяне яшчэ адметнасць Паўла Капанскага ў чым. Ну, вы бачыце, ён такі вясёлы, задорны, і заўсёды ў кампаніях і вельмі часта на выступах чытаў і прэзентаваў сябе вельмі часта як такога іранічнага, месцамі жартаўлівага літаратара, а потым, калі ён мне скідае гэты файл з кніжкай, кніга пачынаецца з такіх вельмі ўдумлівых, вельмі тонка назіральных тэкстаў. Дзесьці нават частку тэкстаў можна аднесці да нейкай, калі так ужо гаварыць філфакаўскай мовай, філасофскай лірыкі, дзесьці вельмі тонкая вершы пра каханне пяшчотныя, але сапраўды тонкія, далікатныя, без банальнасцяў і заўсёды з нейкім такім цікавым вуглом і назіральнасцю. І я сабе задаю пытанне, а я не ведаў Паўла Капанскага як аўтара, дзе ты хаваўся? І як вось так сталася, што большасць нейкай тваёй ранейшай публічнай такой самапрэзентацыі як аўтара, яна была вось такая задорна-бадзёрая, іранічна-гумарыстычная, а кніга ў большасці атрымалася акурат вось такая назіральная, тонкая, дзесьці з парадоксам і з вось гэтым усім. Раскажы, калі ласка. Я ўварваўся ў паэзію з конкурсаў і слэмаў. Калі трэба было выйграць, трэба было растаптаць суперніка, трэба было над ім проста паздзеквацца і яшчэ, неяк паэтычна гэта зрабіць. І тады была такая атмасфера. Калі ты пачынаў, калі я пачынаў пісаць вершы, тады была атмасфера такога здаровага спаборніцтва ў паэзіі. З часам гэта ўсё проста перастала быць актуальным, і я, будучы самім сабой, я пачаў яшчэ думаць пра сябе іншага праз паэзію. То бок не проста, а як я буду выглядаць, прачытаўшы на публіку нейкі верш. А менавіта, а што ўва мне ёсць такога, што мне трэба выкласці на паперу, што мне трэба распавесці самому сябе, у першую чаргу. Не для іншых, а для сябе. Трошкі змяніўся фокус і, напэўна, змяніліся вершы. Але я прекрасна памятаю першы досвед, калі я вось гэтыя больш сталыя вершы прачытаў зноў на конкурсе, але ўжо больш сталыя, на 3 мовах. Адзін верш па-беларуску, другой па-украінску, трэці па-польску. І атрымаў па 5-бальнай за свой выступ 3. Таму што, а што вы тут, прабачце, Просто публіка ведала толькі адну нейкую мову і змагла ацаніць толькі нейкі адзін тэкст. То бок добра, што не кол, да? Я зразумеў, адзін верш з 3 быў бы кол, а так 3 это не блага. Але у гэты все-таки, як не круці, давайте так, тут я і аўтар, уладзь мой рэдактар, але ён як бы такой разам са мной рэдактар самога мяне у гэтай кніжцы. Гэтую кніжку рабіў я сённяшні. Напэўна, калі б я яго рабіў тады, у студэнцкія часы ў алкагалічцы на беразе рака, дзе-небудзь там у Беларусі, то туды бы трапіла, па-першае, больш вершаў,
прабачце, там іх не будзе многа, але па-другое, туды бы сапраўды трапілі больш дзёрзкія, мажліва, больш нейкія бадзёрыя вершы, там не больш весёлыя. На сёння гэта выглядае мой стан назіральны ад сёння на тамтыя часы. Ну і заадно перш тым, як, ну, напэўна, пачытаеш трохі, потым таксама яшчэ паразмаўляем, хацеў задаць такое яшчэ пытанне, што у беларускай паэзіі на сённяшні момант усё роўна вельмі моцнай застаецца сілаботанічная школа, крутыя рыфмы, слоўнае вынаходніцтва, моўныя гульні і гэтак далей, а ты трымаешся, ну, у большасці сваёй, безумоўна, тут ёсць некаторыя рыфмаванкі, але у цябе багата такога сталага, у нечым павольнага, удумлівага верлібра. Адкуль гэта ў табе, не ведаю, хто, магчыма, цябе натхняў. Я разумею, што ў розныя часы розныя, но, можа быць, штосьці, што ты адчуваеш як вось такое реально крыніцу натхнення, можа быць, для гэтай кнігі, можа быць, для большасці гэтых вершаў. Што гэта, хто гэта? Ведаю, што ты багата чытаеш паэзіі, да Паўла прыйдзеш у госці, ён заўсёды з паліцы дастае нейкія англамоўныя, польскамоўныя кніжкі, і мне тычыць іх, кажа, ты чытаў, а я лыпаю вачыма і адчуваю сябе вот збянтэжаным невукам, і таму я ведаю, што ты багата чытаеш іншай паэзіі, можа быць, падзелішся, што цябе натхняе. І чаму верлібр? Самае бажэшчанае ў гэтым, ну, напэўна, усім вядомы гэты тэрмін, што хорошая творчасць — гэта калі ты добра крадзеш у кагосьці штосьці, і гэта незаўважна. А я падумаў, буквально не так даўно падумаў пра тое, што красці можна колькі заўгодна, але калі ты крадзеш свядома, то гэта беда. Ну, не надо так делать. А вось калі ты пачынаеш нешта рабіць, і гэтая крадзеж становіцца ўжо несвядомым, ты не разумееш, ты гэта перарабіў, адно на другое наслаілася, наклалася, і гэта ўжо тваё, тады, канешне, пільным вокам чытанага чалавека хтосьці возьме, а гэта з гэтага аўтара, гэта з Шымборскага, гэта з Крыніцкага, а гэта ранні Хадановіч, тут, здравствуйте, праскачыл немножко, ці яшчэ нехта. Канешне, гэта ўсё відавочна для іншых. Для мяне, кім я натхняўся ўсімі, кожным, табой, Рыжковым, Андрэем Адамовічам. Вот бачыце, вот рэдактару заўсёды трэба казаць так, вот у першым шэрагу абавязкова табой. Ну, дзякуй. Ну, я маю на ўвазе усімі блізкімі мне і далёкімі аўтарамі, у сэнсе, которые знянацку з'яўляліся побач як у кніжках каля мяне. То бок, дакладнае, я магу сказаць, напэўна, неразуменне, а вот такое адкрыццё для мяне гэта была Шымборска даклад. Крыніцкі і Шымборска. Два польскіх аўтара, которых, калі пачынаеш чытаць, і ты не разумееш, а так можна было вообще пісаць? А што адбываецца? А чаму гэтыя словы так дзейнічаюць, так складзеныя, простыя, самыя звычайныя словы? А не метафор там асаблівых, адна, мажліва, дай Бог, развінутая, абы была. І вось гэта, напэўна, на мяне паўплывала. Мне ўсё яшчэ не хапае вось Тараса Шевчэнкі Григоровича чуть-чуть. А гэта называецца ўнутраныя рыфмы, которые там понятно, у яго і класічныя ёсць, але ўнутраныя, моцныя, вельмі ўнутраныя, часам нечаканыя рыфмы. І вось гэта я стараюся нават у верлібрах, недзе, каб яно праскоквала. То бок я знайшоў нешта, што мне падабаецца, там градацыя какая-нибудь, ведаеце, там, а вот так накінуць на вентылятор, потым яшчэ накінуць, а потым раз і вырубіць яго. Ну, как бы уже все закончылася. Таму неяк так, у нейкім стане такім гэта ўсё адбываецца. Я зразумеў. Ну, можа быць, тады давай пачытаем кніжку, пакажаш, што там. А ты скажаш, з якога мне пачаць? Слухай, не, я думаю, што вось з першай паловы кнігі ты можаш як бы літаральна ўсё браць. І давай спачатку... То бок другая абазначаная як нечытабельная. Не, засяродзімся проста на... Магчыма, не было прагаворана, але ўжо Павел згадаў. У кнізе таксама ёсць вершы і па-польску, і па-украінску. І яны акурат бліжэй да канца. Я таму маю на ўвазе, што давай з беларускай часткі на твой густ. Там ёсць файныя вершы пра каханне. Вось учора было 14 лютага, ты можаш штосьці такое. Але мяне паставілі на 15. Ну,
Так у цябе, разумееш, у цябе такія тэксты, калі вот 14-го ўжо альбо штосьці не здзейснілася, або прамінула, і ты вот азіраешься на 14-го. Давайте. Цукеркавае каханне. Ад спёкі зліпліся цукеркі ў папяровых фанціках. За тыдзень у іх было 6 шлюбных начэй, 6 мядовых дзён, бясконцая процьма размоваў, дасягнулі яднання фізічнага і ментальнага. З 4 на 5 дзень вырашылі быць разам да смерці. З 6 на 7 паплавіліся. Праз некалькі дзён прагаладаўся, дастаў пахаладзелыя цукеркі, разляпіў, адну з'еў, другую выкінуў. Лілея. Дарэчы, да, часам вот я так вкидываю польскіх аўтараў, а Розанова это ж капец. Это, кто не читал Розанова, очень нравится. Олесь Розанов, дорогие. Я знаю тут людей, кому очень надо почитать некоторых, прям особливо. Тому... Ну, нейкі такія павучанні аўдыторыі, я правильно зразумеў? Прабачце, я калі пабачыў, што ў меня 40 хвілін, а я настаўнік былы калісьці, я пабачыў урок, і яшчэ 5 хвілін... Цяпер вы зразумелі гэты вайб, так? І яшчэ 5 хвілін забралі ў мяне з гэтага урока, таму вообще очень не так шмат часу на самой справе. Ну, застанецца дома, вось заданне Розанова пачытаць. Мы ўжо зразумелі, дзякуй, да. Олесь Розанов, эпіграф. І запаўняеш сабою усе прагалы, разломы, разрывы, расколіны. Лілея. Кладуся пад словамі невымоўнымі. Намацваю твою шкляную талію у трэснутай судзіне, лілею. Ды трэшчыны гэтыя большыя за мяне. І я наўрад ці цябе склею. 8 сакавіка. Ужо блізка, рыхтуемся. Бабуля з кійком у адной руцэ і букетам тюльпана ў іншай. Цяжка ўзбіраецца па прыступках, каб зайсці ў трамвай. І ніхто ёй не дапаможа, бо раней павіншавалі. Тут і так, конечно, ну, пра любоў кажа. Ну, слухай, давай прачытай уступны верш, прачытай пра уласную творчасць і як трэба пісаць вершы, паколькі у нас, я гляджу, ператвараецца ўсё ва ўрок, то аўдыторыя хоча ведаць, як гэта ўсё робіцца. Навучы іх, навучы. Я спадзяюся, все добра ведаюць, што чужие парады вообще не работают никогда. Мне сказалі, што вершы трэба пісаць з надрывам. Так, нібы сэрца вырваў з грудзей і паклаў перад ёй да таго, як падняцца па лесвіцы, зайсці ў пакой і распрануцца. А яна пасміхаецца і пачынае таптаць. Топча і топча, нішчыць і нішчыць, пэцкае ногі, пырскае кроўю і задаволеная сыходзіць. Злужаны потым, з бураковага бляску, расправіць зліплыя крылы жораў, ды адляціць у пошуках новага сэрца. Вось так трэба пісаць вершы. Вось так сябе адчуваеш пасля іх. Ёсць яшчэ пра каханне. Я зараз... Ёсць тут свіцяць верш, і гэта не беларускі свіцяць, а ўкраінскі, калі б гэта мела нейкае значэнне, напэўна, але для мяне было важнае. Свіцяць. На грудзях у халоднага возера шэпчуцца месяцы зоркі. Дакрануцца да заўтра яшчэ не позна. Захавай дотык. Ад напружання нашых грудзей і спінаў, рук і ног гудзіць паветра. Хвалі чапляюцца рэхам за бераг. Заўтра не будзе. Ніколі не будзе заўтра. Дотыкам няма веры. Не давай дотыкам веры. Патоне ноч у глыбіні страчанага незваротна. Сумневамі на дне абрасце. Была не была, сон ці не. Хочаш даведацца, якое заўтра на дотык? Пахавай спярша учарашняга сябе.
Дзякуй. Вось пакуль ты чытаў, мне таксама яшчэ ўзнікла такое пытанне і назіранне. Таксама пераглядаў кнігу, чаго я яшчэ не чакаў пабачыць у зыходным файле. Гэта даволі часта ў цябе з'яўляецца матыў, не ведаю, як гэта абазначыць, верашукальніцтва, не ведаю, дыялогу з космасам нейкага, і адкуль гэта, чаму, ну, зразумела, адкуль мы ўсе людзі баімся смерці, альбо не баімся, просто чакаем. Просто чаму, ну, як бы, якая ўнутраная патрэба пра гэта пісаць, таму што, ну, не ведаю, можа быць, у нейкі момант гэта было не так модна, не ведаю, на рэлігійную тэму. Ну, тут, уласна, рэлігійных, безумоўна, вершаў няма, но вось гэтых шукальніцтваў нейкіх не пісалі, альбо хавалі, альбо гэта так глыбока метафарычна было захавана, што як бы не было прыкметным. Чаму, як ты прыйшоў да гэтага? Класнае пытанне. Маё ж дядька. Прабачце, давайте так, пытанне сапраўды сур'ёзнае. Я не ведаю, як хто, але я даволі мяцежны і даволі з верамі. Неважна ўва што. У сябе, у іншых, у Бога, у Вселенную, у сансару, што хацеце, выбірайце. Это всё вельмі, я да гэтага вельмі крытычна стаўлюся, а жыццё кожнага разу падкідвае мне людзёў, веруючых ці неверуючых абсалютна, і размовы з імі. То бок у пошуках сваіх я знаходжу нейкія падказкі, а дзе вось як можна жыць хорошо і шчасліва, а дзе гэта гармонія ўнутры самога сябе, і во што веру я на фоне гэтага ўсяго. Да? На фоне, не ведаю, стандартных ортодоксальных рэлігій, на фоне дзен-будызму, на фоне ўсяго-ўсяго. І гэтага так шмат, гэта настолькі накідвае свой адпячатак на кожнага з нас, што складана нешта зразумець, а дзе я, што маё здесь тут, а где яно знаходзіцца? І ў вершах, напэўна, я спадзяюся, мне ўдалося паказаць, што я ў першую чаргу гуманіст, і я люблю людзей. І вось гэта галоўная, напэўна, моя вера. І давайте так, не будем думать, что любовь до людей это вот типа как собачка, да, бегает и всех лижа. Нет, простите. Можно и любить, и ненавидеть, але это все проявление стаўлення і стаўлення да чалавека як першаснага ў тым, што ў нас вакол нас адбываецца, што з намі адбываецца. То бок, я не буду дзякаваць нейкім высшым сілам за тое, што вы тут сёння сабраліся. Я дзякую вам. Да? Лірычна, сапліва, прабачце, але я дзякую вам. Да? То бок, вось гэты падыход, напэўна, я думаю, што мне ўдалося яго і ўдаецца цягам з кожным вершам новым на гэтую тэму паказаць. Часам я хапаюся за жывот у спадзеве, што мяне нехта пакорміць праз нябачную пупавіну. Часам трымаю сябе за плечы у спадзеве, што гэта не мае рукі. Часам кажу малым, ну што вы як дзеці, у спадзеве, што сам не вырас. Часам хаджу, выпрастаўшы плечы, у спадзеве, што я дарослы, а не проста стары. Часам веру, як вернікі ў адпушчэнне грахоў, як смяротнікі ў сваю абранасць, як дзеці ў справядлівасць, што сам вырашаю, як жыць. Што ўплываю не толькі на сантыметры пад'ёму сусветнага акіяну, а сам лужына, што высыхае. І толькі гумовыя боты памятаюць пра мяне. Дзякуй. Все, хопіць сур'ёзных інтанацый. Хацеў цябе вот запытаць такое. Дык, а чаму ты яшчэ і па-украінску пішаш? Увогуле раскажы трошачкі. Людзі, можа быць, цябе не ведаюць. Гэта звязана з твоёй біяграфіяй? Ці ты просто, не ведаю, паслухаў Акіян Эльзы, закахаўся ва Ўкраіну і вырашыў, што ведаеш украінскую мову і можаш на ёй пісаць? Ну, як гэта адбылося?
Я не прынц или полукроўка, я напалавіну украінец, таму гэта было як бы натуральным чынам і як бы гэта парадаксальна не гучала, але добра ведаючы мяне людзі прекрасна ведаюць, што я украінскую часам Маша, привет, прабачце, добра ведаюць, што я нават па-украінску лепш пачынаў першыя вершы пісаць, ніж на беларускай мове. То бок беларуская прыйшла як грамадзянскі досвед, як досвед самаасазнання ў гэтым усім, што адбываецца, хто ядзе як. Украінская больш была вот такая ад бабулі ўлетку ў дзяцінстве, ад Львова, кавярані да ўсяго-ўсяго, і вось гэтая свабода, яна была так наклалася моўна. Ну, зрэшты, вось ты таксама верш «Свіцязь» і ўдакладніў, што гаворка пра украінскі Свіцязь, возера недалёка ад мяжы, дарэчы, з Беларусю. В сэнсе, ты там бавіў час, ці гэта... Так, все правильно, все правильно. Гэта было, ну, типа, нешта я там рабіў, і гэта было з гэтым звязанае. Але з Андрэем Хадановичем, калісьці мой любімы, паважаны Андрэй Хаданович, якому ікаецца, я спадзяюся, дзе ён там ходзіць. Ёсць, махае Здароў, ручкай. Андрэй. Задаў атличнае пытанне. Ён задаў, апішы па-беларуску болей. По-украинску это хорошо все. Гэта не гучыць як пытанне. Да. А мы з ім настаўнікі, у нас мы як бы... Ну, ён Ну, выкладчык, паколькі я ён настаўнік. выкладчык, поэтому настаўнік мусіць Да. слухаць выкладчыка. Я слухаю. Па рангу ён вышэй, значна. Але пішы па-беларуску болей, чым па-украінску. Я тады задумаўся для сябе, чаму я некаторыя пішу па-беларуску, чаму я некаторыя вот. Ці трэба мне пісаць па-украінску спачатку, потым перакладаць гэта аўтаперакладам на беларускую мову, таму што мы ўсе ўсё-такі, як ні круці, робім творчасць у моўнай прасторы, і чым больш гэта моўная прастора, тым лепш для мовы і для развіцця ўсяго. Але я не будь я, і я адказаў сабе, што, ну, там, дзе пішацца па-украінску, будзе пісацца па-украінску. Гэта іншыя словы, гэта іншае пачуцце, гэта іншы сінтаксіс, парадак словаў, гэта ўсё іншае, ўспрыняцце жыцця. Гэта я іншы ў першую чаргу, калі я думаю ці гавару, правда, Оленка, па-украінску, калі я звяртаюся да сваіх сяброў па-украінску, ці яшчэ неяк. Гэта ўсё па-рознаму адбываецца. І па-беларуску я іншы. І тое самае яшчэ горш з польскай мовай, там зусім непанятна яшчэ да канца хто я. Таму гэта мовы, якія ўва мне жывуць, гэта мовы, з якімі я спрабую бадацца часам, недзе гэта выходзіць гарманічна, недзе не, але яны са мной, і таму ў кніжцы я вырашыў, што я... Няхай будзе. Гэта я. А чего тут это скрывать, собственно? Ну, давай тады праілюструем, а то ты так расказаў, можа, это неправда. Вот покажи, як ты па-украінску умееш пісаць. Ну, на твой выбор, як бы, што табе зараз пад настрой, калі ласка. Ну, повеселей трошки, напевно, да? Всі брешуть. Бреше кляча, коли ірже. Бреше півень, коли надриває горло, і ніби вже так рано, і треба підніматись на роботу. Бреше пес, коли бреше. Всі брешуть. Брешуть магази, перебиваючи ціни. Брешуть екрани, що в нас кожний другий шпійон, і всі тільки й чекають на те, як нам прийде каюк. Брешуть обмінники, бреше держава своєму народу, ніби буде добре, ми вийдемо з кризи і підвищують зарплати на 10% кожен місяць. Бреше сотовий, коли показує, що ти дзвониш мені. Брешеш ти мені, коли кажеш, що хочеш зустрітися. Брешу я, коли вірші пишу. Я брешу. Мамо, може і ти збрехала, що я народився від батька? Може, я вийшов з такого дебільного вірша без рими і з сумом побачив, як навіть пес бреше, коли бреше. Гэта калі што тых часоў вот этих слэмаўскіх, калі трэба было весело. І... Добра.
Слухай, тады трэба, можа і цяпер трэба весела, а то, ну, як бы ведаеш, таму, магчыма, варта часам все ж таки занурыцца нейкія прыемныя ностальгічныя ўспаміны і успомніць, што такое весела. Я, дарэчы, вось яшчэ таксама хацеў адзначыць, хто не ведае, кніжка таксама выйшла з такімі канцэптуальнымі ілюстрацыямі. Чаму вырашыў ты, што патрэбна мастацкае афармленне? Ну, Выкананае Лізай Лянкевіч, якой я вялікі дзякуй сёння. Вось, чаму было такое жаданне, у прынцыпе, і ўвогуле раскажы, як ты сам па выніку, ты задаволены кнігай? Вот прарэкламуй нам, чаму глобальна ўсёй файная? кніжкай ці толькі вокладкай? Глядзіце, потым, калі хто у каго ёсць, той, можа, яшчэ не ведае, а хто будзе браць, той даведаецца. Вось тут справа сядзеў мой дзед са Львова. Вось тут злева мой дзед з Берасця. І гэта на самой справе ілюстрацыя фатаграфіі пад'езда, у якім я нарадзіўся. Ну, не ў самім пад'ездзе, понятно, але мяне прывезлі туды. Хаця было прикольно, Ну, то бок у тебе не настолькі гаротны лёс, ты все-таки не ў пад'ездзе як у Тома Вэйца я нарадзіўся на заднім сядзенні жоўтага нью-йоркскага таксі. Было б геніальна, калі б я ў Берасці ў пад'ездзе нарадзіўся. Але не, прабачце, ну, гісторыя не настолькі. Кніжка з'явілася, напэўна, гэта да размовы, чаму так доўга. Толькі тады, калі я пабачыў вокладку. Я зразумеў, што я хачу на ёй, і у меня все склалось. У меня склаліся все пазлы. Кожны этап, кожны верш розныя абсалютна, бо там на самой справе розныя, да? Там ёсць настаўніцкія, лірычныя, і што там. І калі я пабачыў вокладку, я зразумеў, што будзе ілюстрацыя да кожнага умоўнага падзела, і гэта дало мне ўнутраную свабоду. Пакуль я не бачыў, як гэта будзе выглядаць, не візуалізаваў, стварыць гэта просто, я такой, аж, ну і как? Я просто пабачыў. Як бы гэта не гучала, ніякай магіі. Просто... Але гучыць вельмі магічна, нягледзячы на тое, што ты змагаешся з вернікамі і з усім містычным, яно прыходзіць да цябе, бачыш, як бы урываецца ў твоё жыццё. Я люблю казаць, што дуракам везёт просто. Добра, дзякуй вялікі. Я хацеў яшчэ сказаць, што кнігу можна прыдбаць у аўтара, безумоўна, падпісаць, падыходзіць, і яшчэ ёсць літаральна пара хвілін задаць пытанне, раптам у кагосьці штосьці саспела. Будзем удзячныя. Раз, два. Ёсць смела, вообще не хвалюйся. Што цікава, калі ёсць? Не? Няма? Ты мусіш прымяніць нейкі настаўніцкі спосаб... Выклікаць? Да, можна Саша, просто... ці ёсць у цябе пытанне? Хорошо, Серожа, ці ёсць у цябе пытанне? То бок ты реально поіменно ведаеш всю аўдыторыю. Ты вельмі добры настаўнік, вельмі уважлівы. Слухай, тады, можа быць, просто на заканчэнне штосьці, што табе кладзецца ў настрой, магчыма, з таго, што ты закладаў і хацеў бы прачытаць, давай просто прачытаеш паэзію. Казаўшы пра магію, ёсць сапраўды некалькі вершаў гэтай кніжцы, которые я не разумею, як гэта адбылося, і як яны склаліся, і назіраючы, і чытаючы іх год за годам, раз за разам чытаючы, я ўсё яшчэ здзіўляюся. Як бы гэта не гучала, ну, типа, дзіўна, але... Шафа. Я ўзяў на пракат шафу. Сказалі ў краме, што адной шафы хопіць на ўсё жыццё, берагчы трэба толькі. А ў шафе рэчы невядома чые, невядома адкуль. Але я ўжо чую, як мне пасуе той пінжак, някай ніколі яго і не апранаў. І назапашваецца хлам гэты з імпэтам. Выкідваеш адну рэч, купляеш дзве. 3 дораць табе твае гены і сябры. Яшчэ 4 не адпускаюць тваёй уявы. Іншыя пад ложкам чакаюць, як ты збочыш і здрадзіш свайму густу. Вечар пачынаецца тады, калі запальваюцца шафы. Калі смурод адпаленых рэчаў запаўняе кварталы, а вы ходзіце вуліцамі, жывяце дамамі і не адчуваеце, як легальна у вашыя лёгкія трапляюць чужыя рэчы, як сэрца раз'ядаюць спадніцы, як у роце збіраюцца штаны, каб сплюнулі іх на газон. Гэты прыгожы нейлонавы вечар расцягваецца на тваіх нагах. Хадзем са мной у шафу. Там цёмна, там цёпла, там жах. Там тлеюць тканіны,
100% бавоўны, 200% надзей, 300% хімераў, задушаных у зародку, як сон, які не хочаш бачыць і таму прачынаешся. Там дажываюць апошнюю восень туфлі. Трымціць і баіцца зімы восеньскае паліто. Там на цвік акуратна прыбіта сэрца. 100% пачуццяў, 200% спробаў, 300% паразаў. Вечар пачынаецца тады, калі мы зачыняем за сабой дзверы падпаленай шафы. І я рву твой нейлон на шматкі. Дзякуй вялікі. Гэта быў Павел Капанскі, прэзентацыя кнігі «Акрамя». Падыходзьце да аўтара, купляйце, падпісвайце. Дзякуй вялікі ўсім. Дзякуй табе, Уладзь, і дзякуй усім. І, безумоўна, дзякуй фестывалю «Вершы на асфальце». Ціха, но асаблівае дзякуй. Нашага выступоўцы, а гэта ніхто іншы, як Владзімір Пракопавіч Някляеў, які прадставіць кнігу лёсаў, новае выданне, новы зборнік. Калі ласка, хвіліначку тэхнічнага перапынку і далучайцеся да новай імпрэзы. Добрый вечер. Все працуе. Пачну з таго, што, як кажуць, Facebook нагадаў. А Facebook нагадаў, што 15 лютага 2000 года, гэта значыць 26 гадоў таму, я, вяртаючыся з Варшавы, з Прагі да Варшавы, это быў час маёй першай эміграцыі, у які я год жыў у Варшаве, у машыне з кампаніяй палякаў і чэхаў, якую арганізавалі мне хлопцы са Свабоды, ехаў па шашы і ў дарозе напісаў верш, які называецца «КГ». Шалёная шаша ад Прагі да Варшавы, нябёсы п'енах бом мядзведзіца з каўша, і ў кожным з нас душа разбойніка варавы, вясёлая гульба, віно і анаша. З чаго гульба пайшла? Забылася прычына з таго, што ў нас жыццё адно і на глыток. І ў нас адна на ўсіх. Навошта больш жанчына, калі адзін канец і ўсім у той жа бок? А ну нам раскажы, як ты да нас блудзіла, а ну нам пакажы кайфовае кіно, а ну ўсё загалі. Ты меней пі, вадзіла, ці, калі хочаш, пі.
Усё на ўсіх адно, як смокча, ах ты як казаком казыча, мы б не ўзялі з сабой старой якой каргі, эй, музыку гучней, бо за вакном кыгыша, і хто б гэта мог быць? Кыгы, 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 а хто б не быў пляваць, я сам сябе не помню, забыўся, хто я ёсць, крумкач, пугач, удот, і нахіляецца, плыве на захад поўня над скошанай шашой, што як страла на ўсход. Вадзіла, ты куды? Не ў гэтых бок неўспешкі, там на мяне село, я выскачыў з яго, дык для чаго назад? Які язык у гнешкі, але ж не быць было на ўсходзе са свайго. Не нашу курыць, не піць было ў астрозе, я заплаціў за ўсё, я ўсе вярнуў даўгі, ды што ж за птушка там на перарэз дарозе, пра што яна крычыць? Кыгы, кыгы, кыгы. Мне патакае ўсё, яна не патакае, і што это за крык, і што это за знак, я празгадаў, але кампанія такая, і гнешцы ўсё адно, і хто крычыць, і як. А гэтыя кыгы заходзяцца над намі, як з адзіноты ўсёй, з усёй маёй тугі, з маёй маны, з віны, аглухлымі званамі з расхрыстанай душы. Кыгы, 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 ламае кайф, як лёс. Спыніся ты, вадзіла, не спыніцца ніхто. Шалёная шаша, і ў кожным, як віхор, віруе злая сіла, і ў кожнага свая шалёная душа. Канае ўжо моя, ды блізка да Варшавы, світанак там, і ў ім касцёльны крыж дрыжыць, і толькі пра адно ў разбойніка варавы пытае Яшчуга: скажы, ты хочаш жыць? Пра што пытаць, калі кампанія такая, такая гнешка ў нас, не капай на мазгі. А ў цёмнай вышыні, якая ўся пустая, няўцямная, як Бог. Кыгы, кыгы, кыгы. Давайте в конце это зробім еще, добре? Значит, я хочу... Вот тут у меня как бы вольное читание, так что я не буду притримливаться книги «Знаки лёсу». Тем более, что я уже как бы презентовал ее. Як бы я презентовал и хочу почать с новой книги, якая называется «Сила», и прочитать здесь несколько новых вершаў. Вользе, як снег, які спачатку быў вадой, я быў з сабой, пакуль не стаў табой, пакуль маёй адлігай ты не стала, і я табе растаў. Не далятала ніводная сняжынка да зямлі, дзе некалі вадою мы былі, цяклі адно адное і струмені на грудзі, лона, сцёгны і калені па белым мармуры з радзімкамі на ім, з якога ты паўстала, у якім хавалася бясконцыя гады аж да з'яўлення сушы і вады, з якой я зліўся, дзе было ў мяне ўсё, што можа быць, і ўсё, што нават не, што я пражыць хацеў, ды не паспеў. Як снег, што да зямлі не даляцеў. Я бачыў, як падаў агонь на твае валасы, як бегла ты прэч ад гары, дзе маланкі шугалі, дзе чуліся з неба грамы, а з зямлі галасы, і плачы, і стогны, што мы пад гарой пахавалі. Ты бегла і бегла, табе не хапала ўжо сіл, ледь дыхала ты, але бегла, і бегла, і бегла, гарэла зямля, і ад дыму чарнеў небасхіл, і Бога рука на зямлю з папялёнаю легла. Вуголле і попел прыкрыла яна на вякі, і плачы, і стогны глыбей і глыбей прыціскала, і нехта глядзеў на цябе з-пад гасподняй рукі, цябе пазнаваў, але ты яго не пазнавала. І я ў ім ніколі б самога сябе не пазнаў, бо з болю аслеп і блукаў пад гарой асляплёны, а той, хто глядзеў, бліскавіцай апошняй пісаў на схіле гары, пахаваных у нетрах імёны.
табе працягнуў бліскавічны агарак. Бяры. І ты дапісала два імені, і звар'яцела глядзела, як знікла гара, і на месцы гары, і стогны паўсталі, і плачы, і нашы імёны без тела. Такі вершик называется «Нижний Тагил». Но я объездил у свой час увесь наш былы Советский Союз, у тым лікую все верхнія, ніжнія, сярэднія тагілы. Калі я жыў на тэлефоннай станцыі, а побач клуб быў з песнямі і танцамі, я ў клубе тым спяваў і танцаваў, на станцыі амаль і не бываў. Да гэтай станцыі, да ніжняга тагіла званіла ты, званіла і званіла. Цябе няма, але ўжо год які. Званкі, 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 званкі. Дамовіліся ў канцы. Вось я вучыўся калі ў інстытуце літаратурным, то я пісаў, тахагоддзя мяне змусіла, это выкладала ў нас антычную літаратуру такая, ну, гречанка, ну, яна ўсе падручнікі панапісвала па старажытнай літаратуры, і яна, от, я там нешта быў заблытаўся паміж драмай і трагедыяй, і яна мне вот, каб я на ўсё жыццё запомніў, ну, змусіла пісаць эту курсавую. Але па часе я зразумеў розніцу паміж драмай і трагедыяй па-свойму. Вось, калі ты жывеш не надта доўга, ну, у всякім разе, калі ты паміраеш разам з тым часам, у якім ты жывеш, гэта, конечно, драма. Але калі ты жывеш занадта доўга, і твой час ужо сходзіць, памірае, а ты ўсё жывеш, і жывеш, і жывеш, і ўжо не разумеючы, адэкватна не разумеючы, што ты жывеш не ў сваім часе, гэта вось трагедыя. Верш называецца «Час». Ну, з гэтай жа новай кнігі «Сіла». Памёр мой час, прыйшоў я пахаваць. На могілках спыталі, дзе капаць апошняе прыстанішча яму. І ўсім тваім часам, ці аднаму. А колькі іх было ў мяне? Нямала. У 3 эпохі ты жыццё ўмясціў. Чаму ж тады мне часу не хапала ні на адну? Бо ты як вецер жыў, прытулку не знайшоўшы ў гэтым свеце, а тут хаваюць тых, што тут жылі. Я з могілкаў пашоў і кінуў час на вецер, які узвіўся раптам з-пад зямлі. Кніга Кніга лёсаў пісалася паралельна, па сутнасці, з гэтай кнігай «Безайчыны». Я нават думаў іх аб'яднаць, але пасля, напісаўшы паэму пад назвай «Адзінота», вырашыў, хай яна будзе асобна, яшчэ з адной паэмкай у асобнай кнізе. Але я вам прачытаю некалькі вершаў з гэтых абедзвюх кніжак. Айчына. Это верш, тут ёсць паэма «Каляды», і гэты верш як бы напісаны ў кантрапункт
той паэме. Ну, кантрапункт это калі у музыцы, это калі моцная доля са слабой, вот так лоб у лоб. Ну, чым Бах карыстаўся вельмі часта. Но паэзія гэта калі слова са словам. І любоў, і надзея, і вера прамінаюць, а лёс не мяне. Зноў я ў пастцы, нібыта на звера, час паставіў яе на мяне. Пастка лязгнула ўсімі замкамі, жорсткай сілай жалеза ўсяго. Як я жылы не рву, я ў капкане, мне не вырвацца з часу майго. Я адгрыз перабітую лапу, але боль не адгрыз. Ён злавіў мяне там, дзе ад болю я плакаў, там злавіў, дзе ад болю я выў. Не знаходзіў збавення нідзея і парваў, калі жылы напруг, ланцугі і любві, і надзеі. Ды застаўся айчыны ланцуг. Я трываў з ім усе мае болі, гэтак звыкся, так зжыўся я з ім, быццам быў ён не знакам няволі, а святым абярэгам маім. Да крыві, націраючы шыю, ён цягнуўся за мною праз лёс, і я чуў толькі тое, што выю, і туманіўся зрок мой ад слёз. Дзе б не бег я, звінеў у тумане амулет мой, ланцуг абярэг, ад цябе не ўцячэш ты ў капкане, лапа ў пастцы. Куды б ты не бег, дзе б не быў ты, крывёю ты дома на зямлі, прад якою даўгу, і хімеры айчыны, фантомы пульсавалі ў маім ланцугу. Як я верыў фантонам, хімерам, хоць крычалі ўсе болі не вер. Звер тады называецца зверам, калі ён не прыручаны звер, калі ён не служыў, не належыў, а нікому за грошы ці так. І ў трызненнях, у снах і відзежах я ўгрызаўся айчыне ў гарляк, у пасцелі, занучы кудзелі, у дзіцячай калысцы маёй мы ў абдымку смяротна хрыпелі, у абдымку сцякалі крывёй і кідаліся ўсе яе суддзі, каты ўсе на мяне аднаго, а яна раздзірала мне грудзі, прыпадала да сэрца майго. Мы сябе ўжо жахаліся самі, двух звярух з адным сэрцам на двух, але сны заставаліся с намі, ланцугом заставаўся ланцуг. І наважаны ім на ўспаміны, на калыскі, магілы, руіны, на фантомы, хімеры любві. Ланцуговы сабака айчыны, я лізаў яе рукі ў крыві. Сэрца Бога. Гэты верш, дарэчы, у фінале кнігі Гэй Бен-Гюном, рамана пра Купалу. І па сюжэце ён выглядае так, што, можа быць, яго Купала і напісаў. Раман там он на камунікаце ёсць. Тело на захад, а кроў выцякае на ўсход. Мёртвы народ сам сябе ўжо не помніць жывога. Гэта такая трагедыя. Мёртвы народ, гэта такая камедыя мёртвага Бога. Ён у царквах, у касцёлах, у храмах памёр, думалі храмы, а выйшла, што склепы і труны, і ні пры чым, ні чма, ні халера, ні моры, ні пры чым, ні варагі, ні скіфы, ні гуны. Час і манюк і прарокаў да кучы грабе перамешаліся ў пыле свае і чужыя. Мёртвы народ ажыўляе самога сябе, і аніяк ён самога сябе не ажывіць. Бог беларускі, я чую твоё, папрасі. Можа, абрынешся градам, пяском з камянямі, громам ударыш ці вогненны знак падасі, страшны свой суд, ажывіўшы учыніш над намі. Можа, запаліш у нас пад нагамі зямлю, каб мы суда пабаяліся болей, чым смерці. Бог беларускі, цябе я і мёртвым люблю. Б'ецца і б'ецца ўва мне твоё мёртвае сэрца. Сыход. Надзеі ўсё меней,
Яе зненадзейвае час, нас непацідай нас пакрывае, згрызае іржою. Мы час свой прайгралі без шчасцю, і ўжо сярод нас не будзе герояў. Укрые зямля нас мяжою. Забудземся, хто мы, адкуль мы, як нас называюць. І нашы героі у турмах радзімы сканаюць. Радзіма, радзіма, валошкі па полі ды лён, бязмежная сінь над курганамі і над крыжамі. Ніхто там не чуе ні плач наш, ні стогн, ні праклён. На нашых магілах крыжы мы паставілі самі, без даты народзін і смерці, без нашых імён. Адна толькі сінь над крыжамі і над курганамі. Сцяна. Як мы адолеем гэту разлуку, чым мы засыплем бяздонны разлом, бесправадная энергія гуку нам дапаможа. Пакінуты дом, не заціхаюць над ім навальніцы, б'юць бліскавіцы люцей і люцей. Мы не паспелі ў тым доме нажыцца, узгадаваць не паспелі дзяцей. Неўзгадаваны, якім яны стануць, напаўзабыты, якім станем мы. З болем, з адчаем вяртаецца памяць да непабураных сценаў турмы. Птушкай параненай ледзьве крыляе, перамагаючы боль нажавы, б'ецца аб сцены, за краты гукае, каб адазваўся хоць нехта жывы. Это даволі даўні верш, я ўключыў сюды, но это ж кніга як бы турмы і замежу. Ну, турэмны верш. Што затужылі воі мужчыны, волі ўдыхнулі і дух заняло. Што там і як там не стане зайчынай, горай не будзе, бо лепш не было. Шлях свой зблукала айчына ў 3 соснах, збегала шлях чаўнаком не быў кроснах, кідуючы невідушчы народ з пасткі на захадзе ў пастку на ўсход. Можа, ведушчымі стануць нашчадкі. Шляху няма, ні канца, ні пачатку, прывідам у пустаты з пустаты рвецца пагоня з дзяржаўнай пячаткі, непадкаваныя б'е капыты. Ну, давайте я вам прочитаю пачатак паэмы. Ну, гэта верш я чытаў, но, можа быць, рымцілі это Беляцкаму Алесю прысвечаны, калі ён сядзеў, ну, дзякуй Богу, зараз ён на волі. Калі слухаць і слухаць, як выюць за кратамі ветер са снегам, як у форцы звініць і звініць зледзянелае шкло, можна ўспомніць варахаў з хазарамі і печанегаў, шмат чаго, што мінула, нібы не было, можна ўспомніць Афіны і Рым і падумаць пра рымлянак, пра гетэр. Не хапае за кратамі рымскі гетэр. Але ўспомніўся мне воўк у лесе зімовым падрым селяні, як, унюхаўшы пах чалавечы, ашчэрыўся звер. Не таму, што галодны. Я бачу па бруху наеты, ён да логвішча ішоў, і не быў я ў патрэбу яму. Але пах, які вычуў, ён быў не звярынага свету. Воўк учуяў турму. Можна ўспомніць, калі зазвініць капяжамі адліга, і за кратамі ценькне вяснова на раніцы птах, як ашчэрваўся свет на Хрыста, і на лютара Мартіна Кінга, на любога і кожнага, хто чалавечынай пах. Можна ўспомніць, але у ваўчыных вачах не пра тое. Скрозь пропахла земля потом, спермой, мочою, крывёю от Афінаў Рыма и до Колымы. Да никто и ничто в этом свете не пахнет турмою. Только мы. Для Кудасовой верш. Апошні паэт. Ён нарадзіўся на белы свет,
Пад канец стагоддзя і тысячагоддзя ягоны хросны выкінуў партбілет у навакольнае асяроддзе. На хрэсьбіны пасцялілі белы абрус, а пасярэдзіне чырвоная стужка, ён закрычаў: «Жыве Беларусь!» Каля яго маці, накарміўшы, загушкала. Быў ягонай чытанкай Масей Сяднёў плюс смс-кі і абрэвіятуры. Не ў школу пайшоў ён у 7 гадоў, а на свой першы мітынг супраць дыктатуры. Ні школа, ні вуліца яго не разбэсцілі. Ён у сэрцы спяліў да Зінона павагу, і 17 гадоў ён 7 сутак адбыў на Акрэсціна, а ў 18 быў выпраўлены на грант у Прагу. Не паспеў ён стаць ні п'янтосам, ні валасугам, ні сексотам, як бацька, ні бамжом, як старэйшы брат, і калі прагрымеў ягоны цягнік над Бугам, ён нават не азірнуўся назад. Яму плакалі ўслед берасцейскія вербы. Белая вежа нема глядзела ўслед, а ён смяяўся ў будучыню, дзе ніхто не ведаў, што ён апошні беларускі паэт. Давайте тады яшчэ прачытаю, і на этом з гэтай кніжкай скончым, фінал вот асноўнай паэмы, якая ёсць у этой кнізе, «Каляды». Это вот несколько тюремных вершаў. Ну, у СИЗа КГБ написанных. Там же стреляли, вот ночь расстрелянных поэтов по сутности там была, у потылицы их всех позабивали. И когда там лежишь на этой шконце, на этих нарах, и думаешь про то, что тот лежал на твоем месте, ну, той человек, якого ночью тук-тук, вывели, цук. І розумію, що відбутися зараз уже такое не може, але все одно. Паўзе па шкле, што раптам пачарнела, начны павук, на кожны рыб напружваецца цела, на кожны грук, і замірае камеру з дранцвенні на ўскрык нямы. Тут некалі стралялі ў сутарэннях, такіх, як мы. Збіты операм на нары, лёгшы ніц, я прыпомніў, як штукарыў дацкі прынц. Тут ягоныя хістанні не ў цане, тут нямашака пытання быць ці не. Калі ты каля парашы, ніцма лёг, толькі б выжыць зубы сцяўшы даў бы Бог. Ну і фінал паэмы «Каляды». І на тым з кнігай без айчыны развітаемся. Дзецца. Зараз, на самом канцы. Во. Яшчэ цячэ. Дайце вады вып'ю. Еще того. Каляды, ну, якраз паэма пра айчыну, пра тое, што мы мелі і што страцілі, і са спробы зразумець, як жа так адбылося. Чаму нас у гэтай айчыне было болей, тых людзей, якія насамрэч усім сэрцам, усёй сутнасцю сваю эту айчыну любілі, і мы не выйгралі супрацьстаянне. І вот аказаліся тут, дзе мы ёсць. Яшчэ цячэ рака ў ваўчыны лог, жыццё і смерць стаяць на раздарожжы. Наўрад ці нас звядзе са свету Бог, але саміх сябе мы звесці можам. Ці звесці Бога, што страшней яшчэ. Але пакуль ён тут, святло і цемру тчэ, і нашы лёсы, вунь ягоны след каля гумна, дзе яслі, дзе ў парозе калыска,
у якой сабраў ён свет, растрэсены, як сена пры дарозе. Паклаў ён свет под белым абрусом каляднага стола, святочны дом за абразом аплаткі, зеолак вехаць, за вокнамі марозны рыб саней, цямнее дзень, а зорка ўсё ясней, і ўсё відней, куды ісці ці ехаць, калі спакусы нам не засця зрок, ці праз гардэчу не мутнее розум, і мы ідзем не на святло, на змрок. Як хрумстка пахне снегам і марозам, Бог нарадзіўся, звон над храмам гуд, і крэўным словам славіць крэўскі люд яго з'яўлення і чакае цуду, бо там, дзе Бог, там мусіць быць і цуд. І я малюся, Божа, калі тут маёй не стане мовы, з ёю люду, няхай не я ў тым вінаватым буду, няхай за гвалт у роднай старане смяротны грэх паляжа, не на мне, хоць ён і цісне, сэрца мне з-пад спуду і я віны, пазбыцца не магу прад маці, праз айчыну і ў даўгу сплаціць, які ніхто, апроч мяне, не можа. Ды ўжо атрамант сцёк з майго пяра. І калі скажаш ты, што мне пора, гукну гару, пагрукаю падножжа, прымі мяне, я рылава гора, і супакой мяне ты ў крэве, Божа. Вот ведаеце, зараз прасіў жа вас не пляскаць, нарваліся самі. Зараз пляскаць не будзеце. Вось, ну, займаўся я некалі палітыкай. Было такое. Выскарыстаўшы усе магчымыя інструменты дзеля таго, каб змяніць сітуацыю, каб Беларусь все-таки стала беларускай, з мовай сваёй гісторыі. Ну, падумаў, што гэтым інструментам можа быць палітыка, і пастараўся ім скарыстацца. Цяпер жа, вось, цяпер 20-й год, і калі... Цяпер жа ўсё адно, значыць, у мяне, ну, ва Вроцлаве меней, там адзін журналіст, які, а вот у Варшаве тут іх шмат. І вот... Чаму вы не выказваецеся пра палітыку? Вот чаму вы не каментуеце тую сітуацыю, якая... Ну, таму што я не займаюся палітыкай. Чаму вы не займаеце? А таму што не хачу. А чаму вы не хочаце? Таму што пасля паразы рэвалюцыі жнівеньскай 20-го года я зразумеў, што рэакцыя будзе цяжкой, цёмнай і доўгай. Цяжкой, цёмнай і доўгай. Так заўсёды бывала ў гісторыі. І майго часу, вот, пра які я чытаю верш, ужо не хопіць на тое, каб нешта ў гэтым часе паспець зрабіць, каб вынік быў. А я чалавек выніку. Я не чалавек працэсаў, да, там, хадзіць па офісах, піць гарбатку і там прымаць заявы, і дэкларацыі, пра дыктатуру, пра дэмакратыю, это не маё. Мне патрэбны вынік. Я з гэтай задачай пайшоў у 10-м годзе на плошчу, ну не выйшла. Не выйшла зараз. Але тады это адна сітуацыя была, зараз іншая. Дык на што я буду траціць свой зямны час, даны мне Богу, калі я да выніку я не паспею дайсці. А ў літаратуры я паспею нешта яшчэ зрабіць. У мяне раман не дапісаны пра ўсё гэта, пра што я зараз скажу. Яшчэ адзін, і шмат чаго не напісана. Ну, ўсё адно, ну, так вы ўсё адно вы пракаментуеце, ну, як паэт. Вы ж можаце гэта пракаментаваць як паэт? Ну, ладно, думаю, я вам зараз прокомментую. Я гэты коммент. Тут еще тянем, это все. Написал с колена учора сёння. Ну, Дзень Святого Валентина быў, дык я так і назваў без асаблівых мудранняў.
У кахання імяніны. Свята міжнародных мас. А якая у нас картина? Хто і як святкує у нас? Хто як хоча, так і скача. Вольний танець змагара. Наша Маша ў немцах плача. Не хапае ёй добра. Каб суцешыць Машу, немцы прыкупляюць рускі газ. Немцы ўсё-таки іншаземцы. Хоць не раз бывалі ў нас. А ў другім канцы сусвету, зморшыўшы Сакрата ў лоб, як бы скінуць свету гэту, думае Пракоп. Хто з лабастых беларусаў паспрыяць у тым гатоў? Ці бязвусы Павел Вусаў, ці паголены Краўцоў? А ў краіне недалёкай пад касцельны ціхі звон у тузе па сінявокай не засне ніяк Зянон. Ён баіцца, што прысніцца Трамп з імпічментам, але прылятае ў сны сініца з флейтай Машы на крыле. А пад ранак, франак, света сняцца аж па 3 разы. Ды яшчэ з кардыбалета процьма ўсякай драбязы прэцца з янкам аб народзе ў палітыку балет. Ды стаіць на пераходзе пераходны кабінет. Там, на самай верхатуры, пад рэжымам секчы сук сеў былы міністр культуры. Ён Зянону не сябрук, бабарыку не таварыш, той не ведае, чыяй Крым. З ім нікого не запарыш, ні рэжым не скінеш з ім. Але як у свеце крыку, дзе ў дуэце рык ды віск, разабрацца бабарыку, чый той Крым і чый той Мінск? Дык чаму по гэтым тлумень нейкі час не памаўчаць? Ну, тым больш, што ў мінскім гуме, а нічога не чуваць. Хоць крычы, рычы на вуха, слухай, што табе скажу, толькі ветер коціць глуха за віруху праз мяжу. Але нават праз стагоддзі ад Хрыста і па Хрысце нашы мары аб свабодзе сцюжаю не замяце, не замерзнуць іх вытокі, пакуль свецяць над зямлёй нашы белыя аблокі, набрынялыя крывёй. А ніхто не зробіць пусткі з краю нашага ўсяго, пакуль люд ёсць беларускі з Божай верай у яго. І не засцяць шлях ягоны зайздрасць, пыха, хіжасць, злосць. Ён караны, не скароны, ён і светы, і зянёны. Ён мы ўсе, калі мы ёсць. Урывачек, ну, поэмы я вам читать не буду. Заключную частку. Заключную частку з поэмы «Адзінота». Не таму, што ў лясах восень лісце апошняе паліць, не таму, што ўжо... Не таму, што ў лясах восень лісця апошняе паліць, не таму, што ўжо неба сівее і вее зімой, не таму, што з усіх галасоў дарагіх толькі голасам здрадніцы памяць размаўляе са мной, не таму, што не помню таго, што яна ўспамінае, што сама забывае, было яно ці не было, і што лодка ўспамінаў, якая ў туман вечаровы сплывае, у віры закруцілася, недзе згубіўшы вясло, не таму, што нясуць яе хвалі туды, дзе вытокі, дзе пялюшкі ў калысцы, і дзе на магілах граніт, на якім напісана, што кожны ў жыцці адзінокі, як прыходзіць з нябыту адзін, так сыходзіць адзін у нябыт. Не таму, што ўжо з лодкі ў раку, не закідваць мне сеці, і са срэбных віроў залатых не выцягваць вугроў, не таму, што вясло мае лодкі ўжо там,
у рацэ на тым свеце, дзе няма ні вюгроў залатых і ні срэбных віроў, не таму, што каханне ад болю пакусвала губы, што ў ягоных вачах жураўлі проляталі ў асенняй журбе, і пытала яно: як ты жыць без мяне будзеш, любы? Што адказваў: не помню, што будзе са мной без цябе. Не таму, што ў люстэрку двайнік у судзейскім убранні углядаецца ў твар мой з нянавісцю ўсёй, той, якая ўзышла з адзіноты, забіла кахання той, якая і жонкай была, і дачкою маёй, не таму нават што. На сыходзе, на схіле, на сконе не магу разглядзець, бо на вокнах апошнім дажджом затуманіла шкло. У жыцці ўсім маім, у амаль апусцелым, што дыхае стомай у вагоне, быў хто-небудзь са мной, ці нікога са мной не было. Не таму. А чаму? Адзін. Чужы чужым, яны знайшлі свайго. Не свой сваім, яны пайшлі з чужымі, не тузайся ні з тымі, ні з другімі, як ты адзін. Ты больш за аднаго. Увысе птушка, рыба ў глыбіні, вандроўнік на фантомным небакраі, як ты адзін, ты не змарнуеш дні на тое, каб спазнаць законы зграі. Як ты адзін аднойчы ўночы, ты, угледзеўшы імгненны след каметы, уцяміш таямніцу пустаты, з якой Гасподзь саткаў усе сусветы, як ты адзін, ты боскай тканкі ніць, у ушка голкі зловіш, і, быць можа, пустое ж станеш ткаць, пустое жыць, як ты адзін, як Бог у тым паможа. Ходок, верш, присвячений Владимиру Короткевичу. Беклага, кульба, торба на плячах. По нашым часе выгляд маскарадны, нікому і ні ў чым не падуладны. Ідзе ходок, таму што выбраў шлях, ён выбраў шлях, і ўжо не зверне ў бок ад ісціны, вядомая спрадвеку амаль усё, што трэба чалавеку. Скарынка хлеба ды вады, глыток, амаль усё, амаль, але не ўсё, калі камяк у горле, не ўсё, калі душу агорне, па незабыўным, непазбыўны жаль, па кім, па чым, ці не па ўсіх і ўсім, па галасах тых, што на ўзмешку поля, па тым, што праўда, і па тым, што воля, па самым любым, самым дарагім, па ўсіх, па ўсім, да слёз, да слёз, да слёз. Па самым крэўным у чужынным свеце, што княжым ветрам прашуміць увецці на спеўных вежах полацкіх бяроз і паляўнічым рогам прагудзе ад Турава і адгукнецца ў крэве. Хай шлях кружны, нібыта колцы ў дрэве, бясконцы шлях, але ходок ідзе, усё сваё з сабой нясе. Яму таго даволі больш чым неабходна, каб зратаваць са смяглых і галодных. Ідзе ходок, над ім дажджыць, сняжыць, яму не выйсці з гэтай кругаверці. Ён ведае так многа, каб памерці. Не, ён ведае так мала, каб памерці. І гэтак многа ведае, каб жыць. Васілю Быкову, 9-й плач. Калі з вайны вярнуліся салдаты, дайшлі, сказаў ім маршал, дажылі. Па 8-м плачы будзе плач 9-й. Яшчэ вам доўга плакаць на зямлі. Віна вайны і жах яе страты на мне адным, бо вы за мной ішлі. Па 8-м плачы будзе плач 9-й. Яшчэ вам доўга плакаць на зямлі. Кідайце зброю і стаўляйце хаты, бярыце баб, каб роду не звялі. Па 8-м плачы
Будзе плач 9, яшчэ вам доўга плакаць на зямлі. Пра што ён кажа? Думалі салдаты. Пра што ён плача? Мы перамаглі. Па 8 плачы будзе плач 9. Яшчэ нам доўга плакаць на зямлі. Верш называецца «Любоў». Каб даў мне жыць все, Бог нанова пачаць, спытаў бы, навошта Бог? Я ўсё прачытаў, што хацеў прачытаць, і ўсё напісаў, што змог. Упоперак тундры і ўздоўж каракум змятаў я плашчом, дзе не ішоў аднолькавы пыл і аднолькавы тлум далёкіх і блізкіх шляхоў. Ад краю да краю, а рэшта за край, паўсюды, дзе сеюся лёс, адразу за ім пасяваўся адчай і рос ад зямлі да нябёс. Але і адчай той, і тлум той, і пыл, і прывіднасць свету ўсяго, я гэтак любіў, як хапала мне сіл душы і дыхання майго. І так, як адчайна любіў, як кахаў, я выдухнуў неба душу, удзячную Богу за тое, што даў, і большага не папрашу. Коротенький верш под заключение уже называется «Дорога». При дорозі, як іголка ў стозе, я пакіну тое, што знайду, хоць ніколі сам по той дорозе болей не праеду, не прайду. Той, хто потым выйдзе на дарогу, знойдзе, што пакінуто яму. Дзякуй за дарогу, скажа Богу. І яшчэ невядома каму. Так, зараз я вернуся до это вам еще один верш прочитать з этой новой книги, але куди я его написал? Зараз совет или не помню. Я давно хотел назвать книгу «Сила». Сила. Але не рашаўся, бо, як бы мне это сказаць? Вот калі быў 20-й год, я б мог, можа, нешта іншае зрабіць больше, але ў мяне як бы не было на гэта мандату, права там закликать людей некуда. Вот в 2010 годзе, калі я быў кандыдатам у прэзідэнты, это одна ситуация, это были люди, якія там за меня подписывали. А тут я такі самы, як усе, і при неудаче это, может быть, не герой, а провокатор, правда? Так вось у паэзіі таксама. Я доўга, уласна кажучы, для меня паэзія это тое, з чаго свет Бог стварыў. Вот што для мяне паэзія. І я ніяк не мог паверыць у тое, што вот у створаны гэты храм Бог мяне ўзяў і паставіў там недзе на нейкія падмосткі. І толькі, можа быць, не можа быць, а пасля кнігі «Проща» я подумаў, што, можа быць, Бог і не так моцна павыліўся, як мне здавалася. Так вось я не мог назваць эту кнігу раней, так, як зараз назваў. І вось не адзін верш, это пачатак паэмы, якая у гэтай новай кнізе будзе. Невядомая сила, што небо ўзняла... Невядомая сила, што небо ўзвяла над зямлёй, узняла і мяне з небыцця.
і абняўся я з ёй. Працякала ўва мне, напаўняла мяне гэта сіла і панёс я яе па зямлі, як яна мяне ў небе насіла. Я ў скалу ёй ударыў, нязломная ўпала скала і накрыла мяне, але сіла скалу падняла. З ёю прорву я скочыў, яна запаліла агні, і як нізка не падаў, трымала мяне ў вышыні. І пытаў я жыццё, і пытаў немінучую смерць, што за сіла ва мне? Дайце час зразумець. Быў мне дадзены час, але смерць і жыццё прамаўчалі. Чуўся гром у адказ, і маланкі з нябёсаў шугалі. Мы жывем у часе навальнічным грамоў маланак. Але я звык да іх у Крэве над Ярылавай гарой. Крэва все-таки, не высокогорье, але і не нізіна. Яны все моє дзяцінства шугалі. І калі была любая самая страшная навальніца, я ведаў, што яна абавязкова скончыцца. Абавязкова скончыцца. І ноч кончыцца. Што б ні казалі, не плялі, мы не ў зямлі, а на зямлі. Все, дзякуй, будьце здаровы. Працягваем нашу праграму трэцяга дня вершаў на асфальце. Дзякуй вялікі Владзіміру Пракопавічу за ягоныя паэтычныя чытанні. Калі ласка, заклікаю вяртацца да сваіх месцаў, да крэслаў і далучацца да наступнай нашай вечарыны, імпрэзы, а гэта прэзентацыя кнігі вершаў паэта і перакладчыка Ігора Кулікова. Калі ласка,
Ігора запрашаем на сцену, і гледачоў прашу вярнуцца на свае месцы. Я з вашага дазволу буду седзячы. А можа і стоячы часу. Гэта будзе крыху незвычайная прэзентацыя, таму што яна была заяўлена як прэзентацыя новага зборніка паэзіі. Насамрэч ён ужо далёка не новы, і больш таго, ён нават не апошні, таму што у з'яўлення гэтай кніжкі досыць пакручастая гісторыя. Яна мусіла выйсці яшчэ ў кастрычніку 23-го году, калі я жыў у Беларусі. Вось. І апошні верш у гэту кнігу быў напісаны ажно ў траўні 23-го году. То бок, калі лічыць па вершах, то кнізе ўжо 3 гады насамрэч, амаль што. Таму яна далёка не новая. Вось. Але зацягнулася трохі афармленне гэтай кніжкі. Мастачка, якой замовіў, задала досыць правакацыйнае заданне насамрэч. Я напісаў ёй такі імейл: ці не хочаце вы паспаборнічаць з Гюставам Дорэ? Хто не ведае, гэта вельмі знакаміты французскі графік, які рабіў ілюстрацыі для многіх вядомых твораў сусветнай літаратуры, як, напрыклад, Paradise Lost Мілтона. І ў тым ліку Гюстав Дорэ рабіў ілюстрацыі да паэмы Сэмюэла Тэйлара Коларыджа, песня пра старога марахода, якую я пераклаў і ўключыў у гэты зборнік. Ну і вось я такое правакатыўнае даў заданне ілюстратарцы паспаборнічаць з самім Гюставам Дорэ. Ну і яна спаборнічала з ім у выніку 1,5 году. То бок ілюстрацыі да кніжкі яна рабіла прыблізна 1,5 году. Вось. За гэты час я ўжо паспеў з'ехаць з Беларусі. Ну і ў выніку кніжка выйшла толькі летась, летам мінулага году. Вось. А за тыя 3 гады, калі пасля гэтай кніжкі, пасля напісання апошняй верша ў эту кніжку, я напісаў яшчэ одну кніжку, насамрэч, якая мусіць выйсці недзе ў красавіку гэтага году. Вось, таму трошкі незвычайная прэзентацыя кніжкі, якая ўжо не новая і не апошняя. Ну, напэўна, прачытаю для закраса што-небудзь. У гэтай кнізе, акрамя маіх вершаў, ёсць пераклады. Я, напэўна, пачну з перакладу, які вельмі люблю. У сэнсе, не пераклад люблю свой, а верш. Гэта вядомы англа-амерыканскі паэт Уинстон Хью Оден. І верш называецца «Невядомы грамадзянін». The Unknown Citizen. Грамадзяніну ЖС-07М370 гэты мармуровы помнік усталяваў дзяржкантроль. Як высветліў аддзел статыстыкі на яго, не паступіла аніводнай скаргі за ўсе гады, а са справаздач па яго паводзінах ясна адно. У сучасным сэнсе старамоднага слова ён быў святы, бо ўсё, што ён не рабіў, ён рабіў для вялікай грамады. Да самай пенсіі, калі не ўлічваць вайну, ён хадзіў на адну і тую ж фабрыку дзень пры дню, чым задаволіў свайго працадаўцу, зад нешта там. Поглядаў быў звычайных, меў прафсаюзны білет і спраўна плаціў унёскі, як кажа нам камітэт. Камітэт, як мы праверылі, таксама не парушаў закон. А нашы сацпсіхолагі дакладваюць, што ён быў таварыскім і нярэдка прадстаўляў сябрам. У прэсе ўпэўнены, што газету ён купляў штодзённа, а на рэкламу рэагаваў нармальна і зусім спакойна. З поліса ўжо вынікае, што застрахаваны ён быў ад і да, а з медкарты, што ў бальніцы ляжаў толькі раз, і то наўда. У службах забеспячэння дабрабыту сказалі, што ён цалкам разумеў перавагі растэрміновак і іпатэкаў, ды меў усё неабходнае для сучаснага чалавека: прайгравальнік, лядоўню, прымач, аўто. Інстытут грамадскага меркавання кажа на ягоны конт, што яго меркаванне заўжды было згодна надвор'ю, дзе падчас міру ён быў за мір,
а з вайною пайшоў на фронт. Быў жанаты і дадаў да насельніцтва 5 дзяцей. Наш Еўгенік лічыць, што 5 тыпова для яго генерацыі, а настаўнікі дадаюць, што не ўмешваўся ў працэс адукацыі. Ці быў ён свабодным, шчаслівым? Пытанне не патрабуе адказу. Калі б нешта было не так, мы б даведаліся адразу. Ну і ёсць, каб вы разумелі, чаму малюнкі рабіліся так доўга, яшчэ адзін верш Одына, які ёсць у гэтай кнізе, Ахілаў шчыт. Як вы ведаеце, гэты займае досыць, апісанне шчыта Ахіла у Ільядзе займае досыць шмат радкоў. Ну і вось у Одына свая версія гэтага эпізоду Ільяды. І вось такую шыкоўную ілюстрацыю мне зрабіла моя ілюстратарка. Калі прыглядзецца, там просто неверагодная колькасць дэталяў. Вось, ну вот таму гэта рабілася 1,5 году. Усе вершы, які ёсць у гэтай кнізе, я напісаў яшчэ жывучы ў Беларусі, у Менску. Ну вот пачну, напэўна, з такога вершыка, які называецца «Час вострава», і прысвечаны ён тым, хто з Менску ведае. Гэта востраў Птушак на Свіслачы на Камсамольскім возеры, куды я любіў вельмі часта хадзіць. Мароз расслабіўся і шухнула адліга. А значыць час вострава прыйшоў. Нарос стане рака, у ваду вяртае крыга, а голас да прастуджаных пясчаных берагоў. Крыяе скрытае найлепей на абтоку. Так шмат яго ў бетонных абцугах, мадзее моўчкі, недаступная ні кроку, ні слуху тых, дзеля каго агучан быў прасцяг. А тут на востраве ўжо жыруюць хвалі, на лежбішчах з найзычнага пяску. Не спудзіць іх, яны сваголаснымі сталі, і ўсё ж іх шархаткі прыход яшчэ на валаску. А што, як слухаць іх ужо ніхто не стане, маўлят вясны і самаахвярных крых? Ці помніць іх яшчэ двухногія слушання? Каму з іх расставання спеў разбудзіць сонны слых? І вей з надсадай кідае ваду на востраў, усё гучней хвалюецца прыбой. Рака ў чаканні, час наточаны да востра, да болю радасці сустрэчы з першую нагой. Ну, вось такія крыху пафасныя вершы. Яшчэ адзін верш прачытаю. Называецца «Двараход». Я вельмі люблю гуляць па панельных дварах. В прынцыпе, у Менску больш няма чаго рабіць. Вось, і вот я напісаў пра гэты верш. А што тут яшчэ рабіць, як не жыць на ўсе вочы і вушы? Іначай не ўбыць мне жывым, падступны, як багна раёны. Засну непрабачаным сном і больш не насыціцца сушы адбіткам маім на сабе. Бясследныя мастаяну і дзённы, і ночны, а потым усё. Ні пругкаму ветру падаркай, ні ў леве далёка ад дому не ўдасца мяне раскатуркаць. Як радасна быць неспальным. Душа яна мае быць маркай, як цела балючым. Тады і дыхаць, і бачыць, і слухаць становіцца трэба ўдвая. Чым больш ва мне адаб'ецца, тым больш адаб'юся і я, мацуючы ў слове ведушчасць. Двары незнаёмцы, штодня я прыходжу на вашае месца, каб з месцаў старых апрастацца хаця б ненадоўга, што душаць усякі адум з ліч быццём. Бо калі ўсё знаёма да дзіркі, то ты, як глядач і слухач, становішся лішнім, і рэчы, стаміўшыся рэчамі быць, з імён вырываюцца ў шыркі. І вось ты стаіш пасярод глухой непрагляднай рэчы, не носьбіт шукавай душы, а так, прыклёп да наваколля. О сцежкі, якімі яшчэ не зразаў я дарогі, як джалы, вы будзеце з сэрца ва мне, вы боль для мяне і патоля, як пэўна я для вас. Глядзіце, дзівак захаджалы, застыў сабе нешта каля праедзенай часам згароджы. І што ён у ёй знайшоў? Шапочаня лесвіца, крушня. Наверх падымаўся б, адтуль дваравід, куды болей прыгожы.
Насычаны ўзорамі ржы, я іду на іх кліч незварушна, нібыта нічога і не чуў, павольней замыліцца сэрца. А там на дрэве сарока трымаюць дзюбе рабіну, і вокам, як чорнай зоркай глядзіць, нібы на тапельца, на цела маё, што ўсплыло па сходах, адзетае ў ціну будзённай дрымоты. Нашто ён вынырнуў тут чужаніца, і ў страху кідаецца прэч. І сон мне сцінае павекі. Так лёгка паддацца быццю, так лёгка ў ім растварыцца. Але прачынаюся ўраз. Наперадзе новыя рэкі, з якіх яшчэ трэба ў сябе мне вынырнуць. Так па драбінах, нядадзеных памяці месц, я і вылажу на сушу, пад неба. Нашто ўжо снатворнае ўсё, на гэтых раёнах, пярынах. Але і нават тут можна жыць, калі не ўжывацца, як трэба. Калісьці была вельмі смешная гісторыя. Яшчэ ў Менску запрасілі мяне в чарговы раз выступіць, і я вырашыў трохі паздзекавацца з слухачоў. І пачаў чытаць дзіўную верш, уставляючы перыядычна паміж паэтычнымі радкамі фразы тыпу «А тут прапушчана 10 радкоў, а тут не хапае яшчэ 5 радкоў». Вось, калі прайшло хвілін 15 майго чытання, все ўжо пачалі напружвацца, колькі можна. Вось. І адзін чалавек у зале напружваўся асабліва, таму што я ўжо на 3-й хвіліне пачаў пазнаваць, што тэкст нейкі знаёмы, што недзе яна яго ўжо чула. Потым да мяне падышла пасля гэтага, я ўсё расказаў. Гэта, карацей, быў мой пераказ, вельмі вольны, з сваімі там сюжэтнымі хадамі аднаго старажытнага эпосу угарыцкага. Вось. І Ірына Дубінецкая яго адразу пазнала. Вось. Но я такую стылізацыю зрабіў. Я да чаго гэта кажу, зараз я прачытаю сваю версію аднаго з ключавых індаеўрапейскіх матываў пра барацьбу бога-грамавіка са змеем. У яго даўняй індыйскай версіі, зафіксаваная ў рыгведзе, якую я калісьці спрабаваў перакладаць. Але гэта чыста моя версія, яна трошкі нагадвае арыгінал, таму адразу папярэджваю, гэта не цалкам мой тэкст, а часткова фактычны пераклад. Гнеў грамавіта я спяваць му сёння, вялікі вычын бедашчасця носны. Забіў ён змея, пратарыў путь водам, пярун адзержац разамкнуў цямрэчу. Забіў ён змея, што гару аблытаў, на просьбу багоў і благання смертных. Зламыснага цмока прыгнеў у гневе, што крыніцу вод акруціў акрутнік. Калі гару ён абвінуў стакротна, ненажэрны гад жарало загаціў, ахапіла свет тады страшнай заскай, палючай цьмою з веляпорвы пашчы. Загавеў тады грамавіт у гневе, загавелі гневам багові людзі, і з гневу таго небахожы цесля зрабіў знавец яму пярун грымучы. І выцяў злоснага ён змея зброяй, праведна гневным перуном ударыў, бегучы як статак кароў рыклівых, удол з цямніцы заспяшалі воды. Забіў ён цмока, што расправіў рамі, пасек на сечку велягада волат, без рука ногі палюх змей павалам, крыведна гневны на зямлі прасцёрся. Заждаў ён свет патапіць у цемры, у змроку сухім асляплёны ятрай, і вось каля ног ваданосных зораў ён лёг перуном на шматы расцяты. Расцяў грамавік цеснату цямніцы, нібы сухастой паваліў ён змея, і выйшлі воды на прастору на светлыя, засвяціла зноў у святліцы сонца. Заструменіў долу паток гаючы, і словаў сыта заспяшала ў гору. Так ён нанова гневазбройны моцар злучваў ахвяры знітаваў два светы. Усцешыўся люд сухацьмой знябыты, і славу ўзнёс ён навабыцця даўцу. Абняла багоў безахвярных радасць, нятунным было іх усіх гавення. Але зашмат яны сабралі гневу, і не здолеў з ім саўладаць адважнік. Аслеплены зноў ён пярун паціснуў, абрушыў зброю ды на маці цмока. Апалі сілы тады ў змея сыннай, і спутала смерць бездыханнай цела. Зверху яна,
а яе сын пад ёю ляжыць на зямлі, як сцялём карова. Жахнуліся людзі і багі на небе, не смерці яны прысвячалі гнеў свой, і цмок абоя пачалі маліце пярунадзержцу, каб ён стаў з сабою. Ды гневу агонь пагасіць не мог ён, страшэнна паліў яму гнеў нутробу. Пачаў ён цямнець, як хлеб у печы, і як дровы сухія трашчаць грымотна. Сярод патокаў несупынна плынных укленчыў тады грамавік асмяглы, пячору рота ён раскрыў шырока, бяскрылы агонь, каб тушыць вадою. Нязлоўным птахам той агонь кідаўся, і цянёты вод разрываў жардзюбай, піў і піў магута ж усіх атвораў, паваліла ўраз з яго цела пара. Як змей зашипеў тады змеяборца, так клякочаў ім гневапея і сэрца, а туман гарач стаў буніць да неба, зацягнула свет беспрасветнай беллю. Усе дарэшты выпіў ён патокі, ды глыбака гнеў яму ў сэрца кіпці, убіў пазуры, стаў адзін ён з гневам, ідол застагнаў пад яго навалай. У страшным шалі ён зямлёй насіўся і трушчыў усё на сваёй дарозе, на россып крушняў сталачыў вяршыні і раўнінаў гладзь скамячыў у горы. Сталі раду радзіць тады багове, як свету людзей зратаваць ад гневу, бо ятру ятрай не адолець знову, і холад смутку ахінуў ім сэрцы. І вызваўся вей з уся свет апратаць, студзёна дышны ён павеяў смела, апалі шчодрай туманы расою, і зноў сок рэкаў заструменіў долам. Аднак анідзе не было выступцы, пярунадзержцы не знайшлі багове. Пустой і бязвіднай ляжыць прастора, загінула ўсё, што жыло на свеце. Яго мсціўцу у той кіпучай муці ты ўбачыў у гневе, што змяніўся страхам, ды схаваўся так, што цябе шукалі не век і не два нежывых смяротных. Не ветру тады забаяўся волод, аднак таго, што пабачыў сэрцам, напіўшыся воды з крывёю змея, дарам провіду ён сябе насыціў. За 90 ды за 9 рэкаў, што вецер ізноў апусціў на землі, прайшлі багі аж урэшце збега, на дне у возеры ў адным закмелі. І сталі раду багі разам радзіць, ды знаў грамавік ужо іхні вырак, і знанне тое, каятою сэрца, яму апратала ад гневу і страху. І чыстым яго абраклі багове, прынёсшы тады ў ахвяру свету, разабралі цела яго на часткі, ды з іх аднавілі ўсё жывое. Як вобат спіца ён абняў з сабою усё, што дыхае ў паднеб'і гэтым, і ў гэтым найслава яго зямная. Мы ўсе ёсць ахвярою змеяборца. Ну, ось такія тут вар'яцкія тэксты ў кнізе. Акрамя Уінстона Одена ёсць яшчэ ў кнізе 3 пераклады з другога майго улюбёнага паэта, гэта Роберт Лі Фрост. Амерыканскі паэт 20-го стагоддзя. І прачытаю з яго адзін вершык. Называецца «Перапісчык». Быў хмарны вечар, калі я дайшоў да крытай толем хаткі, збітай з дошак. Адно акно, адзін пакой і дзверы, адзіны дом на горны расцяроб са 100 квадратных міль, і той пусты. Ані мужчын табе, ані жанчын. Хоць там жанчын ніколі не жыло, тады аб чым я ўвогуле журуся. Я ішоў туды перапісаць людзей, але нікога не знайшоў ні вокал, ні ў доме, на які глядзеў з надзеяй, няхай кволай некалькі гадзін, пакуль з хрыбта спускаўся на пустыр, аблуплены да косці камянёў. Я не знайшоў людзей, прынамсі тых, што не баяцца паказацца іншым. Быў лістапад, хаця адкуль мне знаць, бо дрэвы, што маглі б скідаць надолу лістоту, самі ўпалі на зямлю, і толькі пні тырчалі наўкруга у кольцах гадавых пад цукрам смолаў, ды спарахнелыя ўшчэнт камлі. Ані лістка, каб восені аддаць, ані галінкі, каб яго аплакаць. Цяпер, без дапамогі жывых дрэў, хіба што з ветру можна было скеміць, што на дварэ. З таго, як ён дзвярмі бясконца бразгаў, гэтак нехта грубы, уваходзіць і зачыніць трэскам іх. А іншы следам зробіць гэтаксама. Я налічыў 9, хаця унесці ў спіс, вядома, іх не мог, пакуль 10 сам не ўвайшоў. Але не ждала там мяне вячэра, не зяла лямпа, стол стаяў пусты, і грубка, без трубы і адной ножкі, яшчэ крыху і грымні на падлогу.
А людзі, што так пляскалі дзвярмі, былі адно для вуха, не для вока. Ніхто на стол не апіраўся локцем, ніхто не спаў на вузенькім палку. Пуста, а ні людзей, ні іх касцей. Пачуўся шум, і я, не помню як, схапіў з падлогі ўсыпанай саломай уцінак тапарышча, ды дарма. То проста шыба бразнула ў акне. Аблёгшыся на дзверы, каб яны не грукалі, я думаў, што ж рабіць мне з домам і з людзьмі, якіх няма. За нейкі год, прыйшоўшы заняпад, ён засмучаў мяне не менш за ўсе руіны, што за 10 000 год узніклі на клінку святой зямлі. Адзінае, што я яшчэ мог зрабіць, упэўніцца, што там няма людзей, ды крыкнуць скалам удалі, што мне і рэхам не адкажуць. Пуста тут, а як усё, што стоіцца ў маўчанні, прыгнечаны вакольнай пустатой, хай не маўчыць ці змоўкне назаўжды. Я абвясціў, а ён няхай зняпраўдзіць. Як сумна перапісваць душы там, дзе іх штогод становіцца ўсё менш, і ўжо зусім нязносна, дзе іх няма. Лепш, каб жыццё ішло сабе далей. А колькі мне яшчэ часу? Бо я не маю... 15 хвілін? Добра. Акрамя таго, у гэтай кнізе ёсць адзін раздзельчык, які называецца «Вялікае княства». Гэта мой даўні праект такога, ну, у нечым фэнтэзійнага жанру, бо там цалкам выдуманы свет. Але гэтая фэнтэзійная абалонка, яна не з'яўляецца толькі абалонкай, яна не была самай мэтай, каб напісаць фэнтэзі ў вершах. Мэтай было данесці пэўныя ідэі, які, я зразумеў, можна данесці толькі прыдумаўшы нейкі свой фіктыўны свет. І гэта ўжо трэцяя кніга, у якой ёсць такі раздзельчык. Ён звычайна складаецца з адной вялікай паэмы і некалькі маленькіх вершаў. Ну, прачытай які-небудзь маленькі верш з гэтага. Ну, вось такі верш «Нововоскресены», такі, я б сказаў, верш сатанінскі. Вось, бо у гэтым фэнтэзійным маім свеце вялікім княствам кіруюць такія істоты, які называюцца наўцы, духі, якія бясконца перараджаюцца ў чалавечых целах. Вось, ну і вось наш верш называецца «Нововоскресены», на чарговае, значит, воскресенне такога антыбуды, скажем так. Вось. Гэты спеў не смерцю натхнён, бо не знае смерці. Той, хто нядаўна адышоў, каб плоццю убрацца новую, навец і нязменны ўладца дазор'я слаўнага, а ўзор велякроць вялебны. Няскон яму не забыццё прызначоны ў долю, але ўваскрэсеннем заўжды бытавання ў свеце і памяць дола жыхароў незваротна смертных, якія цэльныя датуль, дакуль ён працэлы, не тую нітку сваёй неразрыўнай мыслі, пустыя пацеркі людскіх пакаленняў. Поўны мы ласкай нашага наўца, ён вязьме ўсіх сэрцаў, араты, сейбіт і жняяр, бесканцоўны поўнік. І ўсё ж не поўніцца наш край, калі плоть старэе, а ў цела новае навец не ўвайшоў пакуль што. І гэты момант не жыцця, недастачай цяжкі, яшчэ неспраўджаным знаццём уваскрэсен лёгкі. Ускрэсен лёгкіх жа табе, наш ласкавы ўладча, чакальны гэты хваласпеў на тваё прышэсце, аднак узычніваць яго немінучым звязкам. Дзе голас смертнага, дзе і ты, незнікомы духу? Таму і выразаны верш на крылатым злоце. Наколе спеў нам не для воч, а для ветру, для вечнахожага сяго вандравання люба. Яму, заўсёдніку вышынь і відочных вежаў, чытаць вятребен на тваё, навацела ўзяцце і шырыць шэптамі без слоў праз усе абшары, дазор'я слаўнага табой, у аўзору зыркі, бясплотны ў плоці паўстань зноў і пустых напоўні. Ну, вось такое вар'яцтва. Там ідэя была вершы пра тое, што
наўцоў нельга славіць як бы насамрэч у голас, і гэты тэкст быў насамрэч выразаны на такім барабане накшталт тыбецкіх, які круціць вецер. Ну і вось так выявіла мастачка гэтыя барабаны з гэтым сатанінскім хвалебным. Ну і пад канец, напэўна, трошки зачитаю з перакладу Семеля Тейлора Коледжа. Ягоны знакаміты верш «Песня пра старога марахода», якую, власне, ілюстраваў Гюстав Доре. Ну і, шчыра кажучы, тое, што зрабіла моя ілюстратарка, мне падабаецца значна больш за Гюстава Доре, бо Гюстава Доре, ён, конечно, быў школьным графікам, але ў яго все надта вельмі прадметна, вельмі, я б сказаў, нават фотаграфічна ў нечым выйшла. Хоць гэта 19 стагоддзе яшчэ. А вось моя ілюстратарка пастаралася все-таки дадаць нейкага вот реально штосьці такое фантастычнае. Ну, напрыклад, мне падабаецца гэта ілюстрацыя марахода, у якога з галавы расце карабель. Вось. Ну і у гэтай паэмы вельмі смешная гісторыя, бо яны Колеридж са сваім таварышам Вотсвортам, яны задумалі пісаць вершы, якія падпавядалі сучаснаму духу, без архаізмаў, каб яны былі для простых людзей, каб потым еще на гэтым зарабіць грошы. Вось, бо на той час можна было на паэзіі зарабляць грошы. Вось. Ну і Вотсворт так і зрабіў. Ён напісаў лірычныя так званыя балады на той час абсолютно размоўнай англійскай мове пра простых людзей, пра прыроду. А Колеридж что-то у пэўны момант перадумаў, взяў, забамбіў паэму з кучай архаізмаў пра нейкага старога марахода, вядомага, куча там містыкі нейкай незразумелай. Вотсворт так поглядел, кажа, что это такое. Но выніку яны все-таки надрукавалі в одной кнізе. І яна была, до речі, шалёна папулярнай. І яны сапраўды зарабілі на яе грошы. Пачынае, ну, і адпаведна у маім перакладзе таксама я стараўся ўжываць такія дзіўныя слоўцы, каб неяк адпавядаць арыгіналу, у якім архаізмаў хапае. Частка першая. Стары марак аднога з трох спыніў і ўзрок гарыць. Чаго ты хочаш, сівы дзед? Мне трэба паспяшыць. Вясельны баль ужо ідзе, жаніх ён мой сваяк. Ці чуеш смех і шум уцех, шкляніцаў вінных звяк? Трымаю той худой рукой, быў, кажа, карабель. А ну пусці, стары вар'ят, і адпусціў гарбель. Але трымае госця ўзрок, не ідзе на баль юнак, ды слухае нібы дзіцё, узяў гару марак. І сеў тады вясельны госць на камень ля дзвярэй, і зыркавокі мараход пявоў расказ далей. Шуміць народ, і з родных вод мы з радасцю спяшым. Бывай царква, бывай узгор, бывай маяк на ім. Устала сонца леваруч, заліўшы баграй даль, і справа зноў, як шал агнёў, нырнула ў нетры хваль. І з кожным днём усё вышэй над маштай яго ход. Тут госць у грудзі б'е сябе, бо гучны шчуў фагот. Як ружа рдзяная ідзе нявеста ў зал, а з ёй, пачаўшы граць, музыкі мкнуць вясёлаю гурмой. І госць у грудзі б'е сябе, ды ўстаць не можа зноў, і зыркавохі мараход далей расказ павёў. Тады найшоў з ліхіх краёў шалёны шторм і нас, накрыўшы крыллем цемнаты, пагнаў да поўдня ўраз. Як прэч ад лютых варагоў бягуць, схіліўшы карк далоў, пад крык і ўдары бізуноў, так з мачтай згорбленай ляцеў наш брыг на хвалях тых да поўдня ў цёплы край. Але о дзіва стрэў на снег, адкуль марозы тут, па мачту лёд з туманных вод плыве, як изумруд. Паўзіклы тых вялізных крых ішоў наш карабель, а ні жывёл, ні сушыў кол, смяротная скрозь бель. І справа лёд, і злева лёд, смяротны лёд наўкруг. Гудзе, трашчыць, раве, грыміць, нібы злавесны дух. І быццам скрозь там альбатрос з'явіўся раптам з цьмы, і як душу хрышчоную віталі яго мы. Ён браў ахвотна ежу з рук, і ўсё ўгары кружыў. Раскат грымот, і ўскрыўся лёд, наш брыг імкнеў праліў, і з поўдня добры вей падзьмуў, быў з намі альбатрос, сядаў гуляць і ежу браць на карабельны нос.
І так у нас ён 9 раз на мачце начаваў, і месяц путь праз беламуць нам спраўна асвятляў. Устало сонца... Не. Хай Бог адверне ад цябе, марача злы падзіў. Ды што з табой? Сваёй стралой я альбатроса збіў. Ну і далей расказваецца, як прырода помсціць старому мараходу за тое, што ён забіў альбатроса, які выратаваў іх з гэтых траскучых льдоў. І што, дарэчы, цікава, гэта насамрэч вельмі вядомы тэкст у англійскай літаратуры, настолькі вядомы, што нават гурт Iron Maiden напісаў песню на гэтую паэму. Наколькі я памятаю, бальшыня тэкста гэта ўласна тэкст Колерджа. І у прыватнасці там ёсць у песні захаваныя знакамітыя радкі з паэмы пра ваду. Зараз я знайду. Так, там спачатку яны былі сярод льдоў, альбатрос іх выратаваў, потым яны паплылі назад, уверх, прыплылі на экватар, і там была поўная засуха, не было чаго піць. І вось у Колерджа ёсць такі знакаміты радкі, якія бадай у англійскім выкананні, многіх, хто чулі, асабліва тых, хто слухалі эту песню Iron Maiden. Вось, радкі такія. Вода, кругом одна вода, як брыг сухі трашчыць. Вода, кругом одна вода, але нема што піць. Зразумела, што акіян. Вось такая кніжка, досыць дзіўная, бо ёй ёсць мае вершы, і пераклады сучасных паэтаў, і пераклад Колерджа, это 19 конец 18, пачатак 19 стагоддзя. Вось. Ну і вар'яцкі раздзел пра Вялікае княства, які насамрэч будзе цяжка зразумець, калі вы не чыталі два папярэднія раздзелы з папярэдніх зборнікаў. Вось. Ну і гэтую кніжку насамрэч можна дагэтуль купіць. Вось на тым стале, дзе ляжаць кніжкі выдавецтва Янушкевіч. А можа ёсць якія-нибудь пытанні у вас да мяне? Добра, пытанняў няма, тады дзякуй за ўвагу. Трошкі сумбурна ваша, но... Робім невялікі тэхнічны перапыначак перад наступнай вечарынай. Будзе трохі працяг тэмы перакладаў класічнай паэзіі, эпасу 19 стагоддзя і ўсё, што ў нас ёсць новенькага на паліцах энцыклапедыксы, Цымберава і многіх яшчэ іншых выдавецтваў.
Кончился у нас тэхнічны перапынак і запрашаем на сцэну выдавецтва Хохрот і аўтараў выдаўца Дмітрыя Строцава, Ганну Янкуту і Фрыда Самотнага. Калі ласка, вітайце. Прывітанне. У прошлым годзе у выдавецтве Хохрот Мінск выйшла 11 кніг паэзіі. Гэта для нас дасягненне. Вельмі цяжка, амаль немагчыма зрабіць прэзентацыі з удзелам аўтараў і аўтарак. Нашы аўтары і аўтаркі жывуць па розныя бакі ад мяжы, у далёкіх краінах, у Канадзе, у ЗША. І таму я вельмі ўдзячны Ганне Янкуце і Фрыдрыху Самотнаму, таму што яны пагадзіліся і зараз прадставяць свае кніжкі з нашай серыі. Ганна паэтка, даследчыца, вандроўніца. Фрыдрых паэт, музыка, перформер. Вельмі розныя, і гэта цікава. Часу у нас не шмат, таму я адразу запрашаю Ганну. Яна пачне, і Фрыдрых працягне. Добрый вечар. Вялікі дзякуй Дмітрыю за прадстаўленне і тым больш за гэтую цудоўную, вельмі прыемную, вельмі камфортную супрацу. Вельмі прыгожа надрукаваная кніга, як усе кнігі ў серыі выдавецтва Хохрот Мінск. І я хачу пачаць яшчэ з адной падзякі. Можа, не вельмі відаць будзе, але ілюстрацыю да гэтай кнігі намалявала Воля Франко. Тут такая гравюра. Можна паглядзець таксама на стале выдавецтва. І гэтая гравюра адразу так адкрывае кнігу і разам з вершам, які на тую ж самую тэму, бо на гэтай гравюры намаляваная папараць-кветка. Я пачну з верша, які так і называецца «Папараць-кветка». Калі ў цябе няма ні вялікай легенды, ні згадкі пра шчаслівае вяртанне, бо ўсе вяртанні заканчваліся аднолькава кепска, ні перамогі за стагоддзі, якія ўмяшчае твая памяць, застаецца толькі шукаць папараць-кветку. Папараць-кветка – батанічны казус, не апісаны ніводнай з прынятых у свеце сістэматык. Казка на ноч, якая цешыць нават не дзяцей, знявераных найболей, а іх бацькоў, гатовых учапіцца за апошнюю надзею і бадзяцца з ёю у лесе парадоксаў, лесе рэчаў, лесе, дзе знайшлі прыстанак, затаптаныя цені і зляканне. Пошук папараць-кветкі не дае абяцання, падмацаванага прагнозам ці выпіскамі з хронік, генетычным кодам, добрым словам ці верай, што калісьці тое ж некаму ўдалося. На забаву не падобны пошук папараць-кветкі. Без сур'ёзнай нагоды ў тую цемру не ўвойдзеш. Калі я яе сёння не адшукаю, пачынаеш тады адлічваць крокі. Калі і заўтра не знайду яе, спатыкаешся на хітраспляценні каранёў і думак. Калі хаця б раз у вечнасці яна мне не трапіцца, то ў якіх страхах я сабе прызнаюся? Што шукаю тое, чаго не існуе? І застаўшыся сам-насам з гэтай папараць-пусткай, ці не запрагнеш ты абачлівасці, ці не захочаш развярнуцца і пайсці іншай дарогай, пакуль міма праплываюць цені і зляканні. Яны не спыняцца, пакуль ты з імгі не выцягнеш недаўяўленае нешта. Увесь цяжар толькі на табе, нікім не прызначаны. Хто цябе вабіў у гэты лес? Хто вырашыў, што ты на яго ўскрайку народзішся? Куды не звернеш, непрагляднай ноччу ўсе дарогі ў лесе аднолькавыя. Куды не звернеш, усё адно мусіш шукаць папараць-кветку. Увогуле, гэты зборнік у нейкім сэнсе можна назваць зборнікам на палях Канстытуцыі, бо мой першы паэтычны зборнік «Канстытуцыя», які з'явіўся ў 2023 годзе,
такі сам як бы нашмат таўсцейшы, і гэта быў такі час вялікіх узрушэнняў, і в прынцыпе большасць вершаў у гэтай кнізе я напісала тады ж, просто яны не ўвайшлі ў канстытуцыю альбо былі тады недапісаныя, і вось у нейкі момант я вырашыла, што было б добра сабраць вось усе нейкія чарнавікі, якія ў мяне былі, усе нейкія недапісаныя, дапісаныя вершы, давесці іх да ладу, тое, што да ладу не даводзіцца, выкінуць і ўжо вось неяк так закрыць пэўны этап. І тут у нас даволі доўгая прэзентацыя. Думаю, што я магу, не ведаю, ці гэта нагода для гонару, але сказаць, што гэта, напэўна, самая тонкая кніга з паэтычнай серыі ў выдавецтве Хохрот Мінск. Я думаю, што я калі б я пастаралася, то менш гаварыла, то я б магла прачытаць усе вершы з гэтай кнігі, але я не буду гэтага рабіць, каб нейкая інтрыга засталася. І вось у нейкім сэнсе гэтыя вершы даволі блізкія да таго, што было ў Канстытуцыі, бо гэты час 2020, 2021, 2022 год, гэта быў такі час вельмі моцнага эмацыйнага напружання, ўзрушэння, калі вельмі пісаліся вершы. З таго часу уже не тое, каб час стаў лягчэйшы, але з таго часу я ўжо амаль не пішу вершу, недзе так адзін верш на паўгода, на год, таму хутчэй за ўсё наступнага зборніка яшчэ даволі доўга не будзе. Я ўсё ж такі больш прозы пішу. І зараз я прачытаю верш, які такі трошачкі ўжо прыпознены, бо ў нас люты верш, называецца «Калядная». Гэты верш якраз пісаўся, напэўна, гады 3. І я часам жартую, што я не ўпэўненая, ці я ўмею пісаць паэзію, бо ўсё ж такі я пішу больш прозы. І калі я спрабавала дапісаць гэты верш, у мяне нічога не атрымлівалася, і тады я вырашыла дадаць дадатковую сюжэтную лінію, і тады я ўжо паверыла, што гэты верш атрымаўся, а я звычайна менавіта так пішу прозу. Калядная. Кожны снежань Ісусу Христу ўсё больш гадоў. Ён мог заспець 2-3 крыжовыя паходы, перахварэць на чуму, выжыць у першай сусветнай, ці пасля эміграваць у Аргентыну, ці загінуць у Асвенціме, а можа, застацца апошнім носьбітам мовы ідыш у Валожыне і дажыць там да смерці, бо смерць урэшце прыходзіць і да самых трывалых. Так ці інакш, мы б не сустрэліся, але я ўсё адно штогод святкую гэты дзень нараджэння. Запальваю зорку, прашу падарункаў, як маленькая. Ён ведае, што я люблю такі дзень, каб снег з нябёсаў і усміхаўся хтосьці нябачны здалёку. Святы прыходзяць нават да тых, хто памёр. І таму я таксама помню ўсё, што мушу, учэпістай памяццю вока, нават пячору, да Віфлеема рукою дастаць. Гэта было учора. Увогуле вершы ў гэтай кнізе, першы верш, самы ранні, напісаны ў 2012 годзе, хоць, безумоўна, яго вельмі моцна перапісала, рыхтуючы да гэтай кнігі, але потым быў вельмі доўгі перапынак, і наступны верш я напісала ў 2021 годзе, фактычна, я яго зараз прачытаю, ён называецца «Гета», і гэта, можна сказаць, верш, з якога гэтая кніга пачалася, калі не лічыць той папярэдні. Я вельмі добра помню момант, калі я напісала гэты верш. Я думаю, все памятаюць у 21 годзе, калі быў пасаджаны Ryanair, і тады ў мяне было адчуванне, у Беларусі пасадзілі Ryanair самалёт, і перасталі лётаць самалёты з Беларусі ў Еўропу, і ў мяне тады было такое вельмі жахлівае адчуванне, і, в прынцыпе, яно было не здарма. Гета. Тут будзе цытавацца радок з песенькі на ідышы «Драен кен майрев, драен кен мізрых». Гэта 3 на захад, 3 на ўсход. Гэта з песні, уласна кажучы, маецца на ўвазе птушкі, якія з клёна лятуць на захад і на ўсход. Гета. Самалётам у небе не месца, самалёты, гэта вужакі, ім курчыцца ў брудзе і пыля. Самалёты сёння сагналі ў самалётнае гета, зачынілі на ключ, а ключ за морам згубілі. Мора шуміць, над ім лунаюць лятучыя рыбы, і лятучы галандзец шырока расправіў крылы. А ў нашых жылах іншыя хвалі плешчуцца, нібы не з таго ж мых праху і не ў тыя ж ляжам магілы. Мора, морачка, глыбіні твані бяздонныя, мая турма ад раю да небакраю. Блаславёны сённяшні дзень, і ўсе мы ў ім блаславёныя. Выпускаем шасі і курс на зямлі выбіраем. Будзе свята аднойчы на нашай вуліцы, гета справіць улазіны па вужынаму ціха. Бо ў гавані нашай ужо няшмат хто швартуецца, хіба што шыхтуецца, першы гатовы, наступны на выхад. Нехта вырваўся, драйкен майрев, драйкен мізрых,
а нехта ў вырай іншай птушынай дарогай. Паветраны змей і той у хмарах, курам на смех. Змей, хто ніколі не лётаў далей ад парога. Апошнія зводкі, з касы і слоўнікаў зніклі білеты. Вужыны кароль паблісквае фюзеляжам. А за межамі гета ніхто і не ўспомніць пра гэта, калі толькі нехта з выжылых не раскажа. Зараз я прачытаю верш, які называецца «Першы раз», і гэта якраз адзін з тых вершаў, які пісаўся для Канстытуцыі, і ён у яе не трапіў, бо я падумала, што ён не надта добра пасуе, у выніку нейкі іншы на яго месцы напісала, але гэты верш, калі я пісала Канстытуцыю, я шукала для розных артыкулаў да Канстытуцыі нейкія ключы, нейкія незвычайныя факты з прыродазнаўчых навук, з гісторыі, можа, з філасофіі. І тут я вельмі шмат чытала Вікіпедыю тады, бо на Вікіпедыі вельмі зручна шукаць нейкія незвычайныя, вельмі паэтычныя факты. І вось у нейкі момант я вырашыла даведацца, калі ўвогуле першае масавае забойства было здзейснена, і вось знайшла адпаведны артыкул на Вікіпедыі. Ён ёсць па-беларуску няма, але на многіх мовах, і па-ангельску, па-польску, па-руску ён гучыць, в прынцыпе, амаль аднолькава. І вот гэтыя фразы, там яўна хтосьці проста, напэўна, з ангельскай усе зрабілі пераклад. Гэтыя фразы, яны з аднаго боку гучалі так абсалютна такой навуковай, такой трошкі канцылярскай мовай напісаныя, але з іншага боку вось гэтая канцылярская навуковая мова нейкім дзіўным чынам прагучала мяне тады як верш. І таму гэта верш, які, напэўна, трэба было ў суаўтары паставіць Вікіпедыю, таму што шмат якія фразы, ну, не жыўцом, але даволі блізка ўзятыя адтуль. Першы раз. Самае даўняе сведчанне пра масавае забойства знайшлі на раскопках на Тарук у Кеніі. Рэшткі 27 чалавек, сярод іх мужчыны і жанчыны, старыя, а таксама трохгадовае дзіця. Адна з жанчын была на апошнім месяцы цяжарнасці. 10 000 гадоў таму яны памерлі ад траўмаў. На костках відаць сляды ад удараў дубінкай альбо сякерай. У костках закраслі наканечнікі стрэл. Паводле археолагаў, ахвяраў пакінулі непахаванымі. Аднойчы іх адшукалі і разнеслі па музеях. Позы людзей дазваляюць меркаваць, што яны былі звязаныя. Вызначыць злачынцаў магчымым не ўяўляецца. Іншыя, праўда, лічаць, што траўмы з'явіліся пасля смерці і таму не маглі быць яе прычынай, а пахаванне ўсё ж адбылося. Наканечнікі ў костках гэтая версія не тлумачыць. І адразу прачытаю яшчэ адзін верш. Ён таксама пісаўся для Канстытуцыі, у нейкім сэнсе падобны на гэты, і таксама ў Канстытуцыю не трапіў. Паколькі Канстытуцыя пісалася яшчэ да пачатку вайны, да нападу Расіі на Ўкраіну, то у гэтым вершы, уласна, змяніліся толькі два апошнія радкі. Кароткая гісторыя іншасвету. Аднойчы пасля смерці усе сустрэнуцца ў раі. І мы самі, і каханыя нашы, і нашы вінаватыя. Пойдзем туды чародкамі, са сваімі сабакамі і коткамі, пацукамі і слімакамі. Бо каму патрэбны рай, куды нельга з гадаванцамі? Гэта будзе рай неандэртальцаў, людзей умелых і хлопчыка з Турканы, Люсі, якая 3 мільёны гадоў таму упала з вышыні 13 метраў, смяротнай для істот нашага роду, і аўстралапітэка, ад якога захаваўся толькі фрагмент плечавой косткі. Усе атабарацца ў раі, дзе растуць душы дрэваў і травы, але ён праіснуе нядоўга, бо яшчэ да таго, як ДНК распадзецца і рассыплюцца камяні, што спаўюць нашы рэшткі, у рай трапіць балістычная ракета, і не застанецца нічога. Зараз... Зараз я прачытаю апошні верш у кнізе. Ён называецца «Ітака». Гэта на сённяшні момант таксама апошні верш, які я напісала. І тут ёсць эпіграф з перакладу Канстанціна Сакавафіса. Гэта мой адзін з самых любімых паэтаў. На беларускую мову ёсць два пераклады гэтага верша. Міхаіл Баярын пераклаў і Лявон Баршчэўскі. І я взяла зараз гэты радок «Маліся, каб была дарога доўгай». Гэта ў перакладзе Лявона Баршчэўскага. І я гэты верш вельмі люблю. Доўгі час гэта, можна сказаць, быў адзін з маіх самых любімых вершаў. Гэта верш пра
Ітаку, пра міф міф пра Адысея, які вяртаецца пасля вайны вельмі доўгі час, і гэта у нейкім сэнсе доўгі час гэта была такая гісторыя, доўгая дарога дадому, як цяжка вярнуцца дадому. І вось Кавафіс у сваім вершы так трошкі перагортвае разуменне гэтага міфа, ён паказвае, што гэта добра, што дарога доўгая, уласна, у гэтым і сэнс дарогі. Яна мусіць быць доўгай, і вось ты будзеш падарожнічаць, і ўрэшце вернешся в Ітаку, можа, яна табе ўжо не спадабаецца, яна будзе такая самая, як ты яе пакінуў, але, уласна, для гэтага яна і патрэбная. І я вельмі доўга любіла гэты верш, але ў нейкі момант я, калі прачытала яго чарговы раз, я на яго так раззлавалася, бо, уласна, я хачу вярнуцца на Ітаку, і я не хачу, каб дарога была доўгай, і я таксама разумею, што Ітака ніколі не застаецца нязменнай, яна заўсёды будзе іншая. І немагчыма, што я нічога не магу ад яе чакаць. Уласна, хопіць гаварыць, буду чытаць гэты верш. Ітака. Калі ты прыдумляеш сабе Ітаку, не пішы пра гэта, прынамсі, вершаў. Хай яна жыве ў тваім маўчанні. Для размовы, якую ты вядзеш з ёй, няма ні словаў, ні паперы, дапушчэнне нічога для яе не значыць. Твая карта Ітакі ўжо састарэла. Яе вуліцы бягуць у іншым напрамку, сонца ўстае не з таго боку, іншыя птушкі спяваюць фальшывымі галасамі. У тваім доме жыве незнаёмы, дбаючы пра месца тваёй адсутнасці. Летучы туды ў думках, заўжды трапляеш не па адрасе. Насяліўшы Ітаку сваімі зданнямі, памятай, яны там недарэчныя. У яе магілах спяць іншыя мёртвыя, у яе кутах сядзяць іншыя гестыі, іншым багам там моляцца, іншымі казкамі ад цемрадзі адгароджваюцца, іншай дарогай ідуць у пекла. Хто там цябе, апроч цябе, чакае? Чым Ітака цябе сустрэне? Не трымай яе ў вечнай няспраўджанасці. Дай ёй спакой, адпусці з мірам. На гэтым я Дзякуй. Я магу зараз спытаць, калі раптам у кагосьці ёсць пытанне, то я магу на яго адказаць. Калі пытанняў няма, то я магу яшчэ што-небудзь прачытаць. Я тады прачытаю, можа, адзіны такі вясёлы верш з гэтай кнігі. Насамрэч, я яго напісала некалі жартам пра гародню. Я ўвогуле нарадзілася ў гародні, і у Александра Фядуты ёсць такая кніга «Мой маленькі Париж», успаміны пра гародню. Вось я прачытала гэтую кнігу і так падумала, што ў мяне таксама ёсць успаміны пра гародню. Напісала гэты смешны вершык, і я насамрэч думала ў нейкі момант напісаць такую цэлую кнігу смешных дзіцячых вершыкаў пра прывідаў, якія жывуць на розных вуліцах гародні. Я нават на Фейсбуку пра гэта напісала, і мае землякі, гарадзенцы, ўжо пачалі мне нават замаўляць. Вось, калі ласка, пра гэтую вуліцу і пра гэтую. Але далей за гэтую ідэю справа не прасунулася. І калі я збірала гэтую кнігу, я вот вагалася, ці браць гэты верш, бо ён такі трошкі дзіцячы, трошку смешны, ён не вельмі пасаваў да настрою, да агульнай тэматыкі гэтай кнігі, але потым я прыдумала для яго назву, і мне здаецца, што дзякуючы гэтай назве ён упісаўся ў кнігу, і гэты верш цяпер называецца «Успамін пра гародню». Ля могілак на вуліцы Антонова блукае часам прывід нейкай дамы. Ля могілак на вуліцы Антонова заглядвае яна ў дамы і крамы. Яна не самы страшны ў свеце прывід, хутчэй спакойны, нават самавіты. Яна не самы страшны ў свеце прывід. Гадуе кветкі і пячэ бісквіты. Хаця, бывае, нават ёй захочацца пабыць прарочай, вусцішнай, крывавай. Хаця, бывае, нават ёй захочацца праславіць свой раён злавеснай славай. Тады яна рыхтуецца да выхаду. Ух, зараз, як уся мая радня я. Тады яна рыхтуецца да выхаду, які пасля бярэ і адмяняе. Бо ёй жа нельга так, каб па-сапраўднаму, каб проста жах, вы ж бачыце і самі. Бо ёй жа нельга так, каб па-сапраўднаму, такой спакойнай, самавітай даме.
Ну і ўжо гэтая кніга выйшла, напэўна, увосень, напэўна, у кастрычніку, і я ўжо думала, што яна такая тэма закрыта, і вось літаральна тыдзень таму я там нешта шукала ў сваіх архіўных папках, і я знайшла яшчэ на чарнавікі, якія засталіся ад Канстытуцыі, то бок іх яшчэ шмат, нейкія пачатыя вершы, і я зразумела, што можа мне давядзецца яшчэ раз вярнуцца да гэтай тэмы, таму можа да наступнай кнігі ўсё ж такі не так шмат часу, як я думала. З новых вершаў нічога не буду чытаць, бо ўсё яшчэ не скончанае. І я думаю, што на гэтым я буду заканчваць. Яшчэ ёсць час. Добра, я тады прачытаю яшчэ адзін верш, але на гэтым вершы дакладна скончу. Гэты верш я яшчэ ніколі не чытала. Ён называецца, не чытала ні на якіх імпрэзах, ні на прэзентацыях, называецца «Чужы дом». Я яго напісала ў 22-м годзе, калі я так вельмі шмат тады пераязджала, часта бывала ў чужых дамах, і ў мяне нейкае такое бывала ўражанне, што вось усе чужыя дамы, яны нейкія аднолькавыя, магчыма, таму што яны чужыя, а не свае. Чужы дом. Чужы дом, безліч рэчаў. Усюды, на паліцах, у шафах, безліч паліц і шафаў, здымкі на сценах, кнігі, іх ніколі не будзе на тваёй мове. Спецыі без паху, пыл, які ніхто не прыбярэ анучай, сухія ружы, у чужым доме заўжды сухія ружы, прывід звядання там асабліва заўважны. Чужы дом, нібы не жылы. Чужы дом, успаміны, у пылі і аскепках. Чужое мінулае коканам спавівае, пялюшкай сцягвае, кайданамі ў рукі ўразаецца, пакідае сляды на целе, ценем, гаргулляй, скамянеласцю глядзіць на цябе, пачварай. Чужы дом, нібы зачараваны, хто б там не бываў да цябе. Чужы дом, экспанаты ў музейнай вітрыне. Страшна наткнуцца, чакаеш заўвагі, запрашэння, кубка гарбаты. Рахуеш, калі нешта ўпадзе, разаб'ецца, калі выганяць, запросіць яшчэ раз. Чужы дом, нібы загадка, якую конча трэба разгадаць. Чужы дом, паштоўкі, фотаздымкі, якія ў альбоме перабіраеш. Сваё мінулае на імгненне за хвост ловіш і няма яго. Дзякуй. Шчыры дзякуй, Ганна. Запрашаю Фрыдрыха Самотнага. Ён сам расскажа пра сябе. Тут пайшла гаворка пра дом, то я працягну таксама. Красей, вот кніжка, амаль што цалкам напісана ў 22-м годзе. Это першы год маёй міграцыі. І розныя ўражанні, крацей, все яны тут. Абяцаю, што тут няма ныцця ніякага, а як бы все чётка. І вельмі ўдзячны Дмітрию Строцаву і выдавецтву «Хохрот» за магчымасць выдацца А теперь вот хочу протягнуть тему про чужие домы. Верш называется «Зло». Зло – это именно то зло, с причины которого мы змушаны покинуть свой дом. И не только мы, хтосьці в значна горшых умовах. И тому это трэба ведаць и называть это. Зло. Чужие люди живут у нас дома. Чужие люди гуляют с детьми. Чужие люди ходят по городе. Чужие люди купляют морозиво. Чужие люди сидят у театрах. Чужие люди на розных сценах для микрофонов. Чужим людям транслюют чужие сенсы. И сами мы чужинцы. У чужым асяроддзі, внутри чужого громадства. Живем у чужих кватэрах, гуляем по чужих вуліцах, пестим чужих собак и коток, жарем чужое морозиво, ходим у чужие театры, лезем на чужие сцены до чужих микрофонов, праз якія не будем пачутыя,
бо на чорта камусьці чужыя траўмы. Калісьці павернемся да сябе дадому, дзеці чакаюць нас, нашы дзеці, застылі без нас нашыя вуліцы, нестачы няма нідзе ў марозіве, на месцах сваіх мікрафоны і сцэны, і нейкія людзі, з якімі мы зноўку станем сваімі, але не з усімі. А яшчэ зусім побач разбуреныя чыісьці дамы і кватэры, забітыя таткі, жонкі, дзеці, знішчаны ўшчэнт гарды, паркі, вуліцы. Без нагі не пашпацыруеш асабліва. Ужо не да марозіва, не да мікрафонаў. Зусім іншыя траўмы, праблемы. Так прыходзіць нахабнае, падступнае, дзікунскае, прымітыўнае, вычварнае, звар'яцелае, паскуднае, ненажэрнае, чужынскае зло. А ввогуле кніжка называецца «Свята жыцця». То бок все побач, конечно ж. То бок свята жыцця. Свята памінаецца ў кніжцы 3 разы і ў розных аспектах. Еще повинен сказать, что вершам властива такая аритмия. Справа в тым, что я маю густ нейкі менавіта да таго, што не рытмічна, да ламаных рытмаў. Дакладней, оно рытмічна, але тыя рытмы ламаныя. І менавіта таму я хачу яшчэ зрабіць тое самае, але з музыкай. Так. Час. Надыходзіць час дэсертаў. Мы ператвараемся ў жыле, набракаем і булькаем аб нейкіх намерах. Мы застаемся сабою, намеры намерамі, неадступны гедонізм, найгоршы выбар, ценяў адценні, смакі жыцця на ўсё свой час, які мы не абіраем, як і стартавай кропкі. Плывем, як можам, час абраў нас, і самі мы час. Вось былі, вось не стала. І каму што даказваць? Галоўны незваротны рэсурс. Час, каханне і так, что еще распавесці про книжку? Тут такая оптимистичная иллюстрация. Тушка, а крыху далей відаць выбух. Аўтарка ілюстрацыі моя жонка. І Кристина займаецца графікай, і апроч таго, што яна аформіла мне кніжку і эту, і папярэднюю, яшчэ зараз яна займаецца ленарытам, сітадрукам, то бок калі камусьці будзе цікава, у мяне ёсць мерч саколкі з такой самай варонай і яшчэ 2 торбы. 2 торбы і розныя саколкі. Крацей, все, я пераходжу далей. Yes.
Життя – няўдалы жарт стомленых, вечна адсутных бацькоў, каго яны наогул былі. Забіццё часу, марнаванне здароўя, паветра, прасторы, дзеля нейкага няўцямнага поспеху сярод гэткіх жа бедалагаў. Няма калі жыць, усе на вечным паляванні. Наедак, спор, дастатак, уласны статак, дзельба пірага, хвасты і вушы, падзякі, зямельцы, бацькам і багам, маскам і цукербергам, за свет стракатых магчымасцяў, ментам, прэзідэнту, іншай нечысці, за мірнае неба страху, за цьмяныя лесвіцы холаду, за вечныя калідоры будняў і шэрасці. Подвігі дзядоў, што адно ваявалі, бо жыцця не было. Бо жыцця не было, цяпер наша чарга. Але мы хочам жыць, збіраемся жыць. Нам важна паспець, гэта наш поспех. Адкладзены, скрадзены. Але мы збіраемся. Але мы збіраемся. Усё яшчэ. Зялёныя дрэвы над гарой, пена аблокаў пад гарою, смецці і скарбы мы ўцяклі, ад трывайнага сквара ўцяклі, да прасторы і цішы ўцякаеш. Наш адвечны да ўцячы, на жаль, немагчыма. Гэта мы будавалі спаруды, гэта мы вынаходзілі рэчы, гэта мы насыпалі тут смецці і па нас. Гэта ўсё застанецца, адпачнём. Сярод пены ў аблоках адпачнём. У зямлі сярод скарбаў. Адпачынак рэч вельмі прыемная, адпачнём жа ад саміх, ад сябе. Усюлі заўсёды знойдзецца тыпус,
які будзе лузгаць семкі, будзе кідаць недапалкі, будзе ссаць на дрэва ці на сцяну, пакуль ты праходзіш міма і цярпіш. Ты ввогуле часта цярпіш. Вакол жа адбываецца свята усіх магчымых фізіялагічных адценняў. Табе, пакідаючы адно духоўнае, тыпусы не сартуюць смецця, тыпусы не мыюць рукі, тыпусы гучна рыгаюць. Тыпусы сцуць на сядло, тыпусам падабаецца паболей упакоўкі, паболей паперы і цэлефану, як даніны павагі да іхных асобаў, якія на ўсё тое маюць права, і актыўна пра яго заяўляюць, і будуць заяўляць. Браць па максімуму, жыць, каб жэрці, цірацца і радавацца, фізіялагічна сцярджацца, не мець сумневаў, і самамэта, нічога новага. Градзічы звалка на гары, зялёнае дрэва над гарой, пена аблокаў пад гарою, смецце і скарбы мы ўцяклі, ад трамвайнага сквару ўцяклі, да прасторы і цішы ўцякаць, наш вечны занятак для ўцячы. На жаль, немагчыма, гэта мы будавалі спаруды, гэта мы вынаходзілі рэчы, гэта мы насыпалі тут смецце, і па нас гэта ўсё застанецца, адпачнём у зямлі сярод скарбах, а адпачнём сярпе на аблоках. Чынак рэч вельмі прыемная, адпачнём жа ад саміх ад сябе. Это была ода споживцу. Споживец – нехороший человек. Хотя все мы споживцы. Стягиваем тему свята. На месте. Свято. Тлустае морозиво, усіх магчымых колераў, у хрумсткіх конусах, смачнага цеста. Прадавачка прыязна усміхаецца, лагодная публіка у фатэлях, розныя пукатыя, блескучие пляшечки. Вось яно, жыццё. Нетаропкае, сытае, духмянае, смакі на выбар і водары, і яшчэ ў безліч всялякай драбязы для дому, для спорту, для головы и для сраки ножки, и вушки, и носики чакаюць прыемнасці рознай купёнай пяшчоты, спакаваных інтымных радасцяў. Каб быў сэнс, ды хоць нейкі адказ, навошта? Лагода, нетаропкасць, усмешкі, размовы, уражанні, клопат,
спокой и бяспека. Жить, помножаться, сыта булькать, не перейматься, бавить час, надея протяг. Свята життя, от сёння до завтра. Вось и весь заповед. Прышлым няўклюдам, што нідзе не затрымліваюцца, дзе нічога даўно не чакаюць, апроч якой новай навалы. Идиллия на третьем поверсе. Моего котка зовут Рыба. Плавая спокою кухню да назад, з окна на гаубец і назад, з гаўца на суседскі гаубец і зноўку ў кухню, з долу на стол, з шафы на стол, на дзверы, на столь, карацей паўсюль. Плавая, куды хоча, як хоча, калі хоча. Гладенькі, лагодны, усім задаволены. За гэта ўсё заву яго Рыба. За гэта ўсё заву яго Рыба. Акварыум наш на третьем поверсе. Спёкі патнеюць шыбы, суседзі знова фонтана смажаць свінню, нам няма чым дыхаць. А іншая суседка гучна ракоча ад ранку заходзіцца зычным вясёлым голасам джарціку мужика, якога не чуваць, бо той гэта робіць. Бо той гэта робіць стылёва і ціха, куточкам вусным. Бо другім куточкам трэба трымаць сігарету. І штосьці там сваё ўвесь дзень працягваць рабіць. А с жартиками веселее робить. А с жартиками веселее робить. Рыба жартиков не разумея. И я буду же спекотный. Мой кот кличе меня Рыба. Мы одно булькочем и плаваем. Коли нам не лянота. Коли нам не лянота. И коли не пьем коньяк. Вот тады ператвараемся. Вот тады ператвараемся ў коней. Калі не пьем коньяк, ператвараемся ў коней. Коней ператвараемся.
весело, трэба зноўку што-небудзь сумнае. Пасля нас. Возера, небо люстэрка, аблюбаваныя хмарамі. Чапля застыла ў вадзе. Крумкаюць жабкі, дрэвы шапочуць. Дожджык мармыча, заліваюцца спевамі птушкі. Траўё грае з дажджынкамі бесперапынна. Адбываецца рух. Усе ўсё ведаюць. Нікому не трэба чакаць. Даўно ўсё сказана. Мы можам быць толькі разам. Так уладкавана гэтае свята. Ты ж зажарэш сябе сам. Дужа няўрымслівы спажывец і разумнік. Наполеон, неафіт і няўдаха. Прагнеш спажывы, да чаго дакранаўся. Усё папаскудзіў. Ведаюць жабкі, ведаюць птушкі. Кожная ведае травінка, дажджынка. Песні жыццю без стомы спяваюць. Ім быць тут пасля нас. Чацвер. Сёння чацвер. Мы пашлі ў тэатр. На сцэне фатэль і 4 вазкі. Мы ў другім шэрагу. Моцна пахне потам і куравам. Хтосьці з супрацоўнікаў паліць унутры. Спектакль оказывается моноспектаклем. Про фобии, якія мы самі сабе выпешчвалі. Спачатку фобія маленькая, яе можна пагушкаць у вазку. Далей ты старееш, яна расце, расце. І вось ты раздушаны цалкам масыўнай тушай. Тебе ўжо няма. Замест цябе адно твоя фобія. Можаш прыдзірацца вонкі, бунтаваць, але маса несупастаўная. Таму адзінае, што застаецца, станчыць на развітанне. Анёлы дадуць табе крылы і бывай. Атрымліваецца, трэба было раней трапятацца. А як не трапятаўся, то атрымлівай. Гукавік ці хто там цягам спектаклю выкурыў яшчэ адну. Нарэшце апынаемся на дварэ. Дыхаем смачным гарадскім паветрам. Гэткія песты. Працяг верша вгору. Буде посвящается всем, кто зазнал катаванні, всем, кто так ці інакш там закрануўся, тым, хто
прывітанне. Я адбіўная, я твоя. Хочаш съешь, а хочаш потым. Що не збягу, буду потай ворочать телом, чтоб заставаться теплой. Для тебе висит сопля на сбитым носе. Это пригоже. А по-другое, пригода была вартой наступством, наступной потретье ты станешь экспромтом, партию лебедем, цудоўным балеть пагішэшка. Сучаснасці змяняюць адна адну ні для чаго, бо ты пакуль не адчаліў іншае прызначэнне. Знайшлі твае боты, глыбокі масаж, чарадзейнае спа, спасибо не скажут. Невдячныя ёлупні ацэняць толькі праз час на час. Гадоў 15, 30, 40, 20. І толькі одно гарантую, дакладна, 100%. Пазначаць фарбай не будуць. Вялікі дзякуй. На сёння все. Всім дзякуй. Дзякуй, Фрыдрых, дзякуй, Ганна. Як можна было не выдаць такіх аўтараў?
То вітаємо Олену Степаненко і Андрія Гадановича на Стрельцовському фесті. Ура! Дякую. Добрые люди на 90% моўна гэта ўсё будзе па-украінску. У нас, кажуць даследчыкі, 86% супольнай лексікі і толькі асобныя словы розняцца. Але на фоне гэтай блізкасці часам толькі выразней чуваць тое, што нас крышачку адрознівае, і ў гэтых люстэрках мы ясней бачым аднаго. Украінец у беларускім люстэрку, беларус ва украінскім. Давайте я вам адразу, каб усе прачнуліся пасля меладычнай, лагоднай музыкі Фрыдрыха Самотнага, дам драйву. Вось з гэтай кніжкі, яна адна тут на фестывале, яна выйшла ў Стакгольме і у выдавецтве Таубен адначасова. У Беларусі гэтага было б немагчыма. 13 паэтак і паэтаў сучаснай Украіны, паэтаў і паэтак ваеннага часу, а напалову папросту ваенная паэзія, сярод якіх ёсць 2 вершы, прысутнай тут Алены Степаненкі. Алены Степаненкі з Бучы, і гэта не толькі радок у CV. Прачынацца да золку, слухаць кананаду, думаць, можа, нарэшце зачыстка. Колькі яшчэ жыць у змерзлым свеце без святла? Адліга? Выйсці на вуліцу, вібруючы ў кантрапункце, грукату сякераў і артылерыйскіх снарядаў. Першыя секуць паддоны суседняй будоўлі, каб падтрымаць агонь. Другія хочуць знішчыць нашых дзяцей. Хуй вам! У вясновым паветры патыхае згнілай рыбай. Аніке кажа, вось што можна так гатаваць. Я разумею, гэта смярдзяць расейцы, кадыраўцы і беларускі амап, раскіданыя паўсюль у радыусе кіламетра. Вецер раве і ўвесь час мяняе напрамкі. Смурод стаіць як прыбіты. Мы не можам есці, спаць, спаражняцца. Мы амаль як анёлы, што не пацеюць, не мыюцца, не мяняюць шкарпэтак. У даліне смяротнага ценю, у найчысцейшым, калісьці раёне Бучы, обложенные другой, паводле магутнасці арміяй мёртвых у свеце. Адны ўжо сталі смярдзець, іншыя яшчэ поўзаюць у сваіх жалезных карабчонках, набітых крадзенымі тэлевізарамі і слоікамі з агуркамі. Яны думаюць, што жывуць. Яны думаюць, што ядуць. Думаюць, што могуць нас забіць. Хуй вам. Другая кніга, якая тут сёння ёсць у большай колькасці, гэта двухмоўная, выдадзеная тут у Польшчы па-украінску ў арыгінале і ў польскіх перакладах. Кніга адначасова частка праекту «Перад абліччам вайны», выдавецтва «Пагранічча», «Сям'я», Малгажата і Крzysztof Czyżewski, польскія інтэлектуалы і праваднікі культуры, выдалі з 22-го году 4 серыі па 10 такіх кніг. Гэта значыць, цягам 4 гадоў у Польшчы разам з арыгіналамі двухмоўныя з'явілася 40 украінскіх паэтак і паэтаў. Адна з найяскравейшых з гэтых кніг, кніга Алены Степаненкі, кніга, якая даступная тут, можна звяртацца да аўтаркі, можна падпісваць, але пасля аленіных чытанняў нашай з ёй размовы, да якой вы, я спадзяюся, далучыцеся. Вось жа, нарадзілася в селі Талалаевка
на Чернігівщині. В 2010-му по березень 22-го жила з родиною в Бучі. Членкиня українського пен-клубу, дебютувала в 99-му році поетичною збіркою «Передчуття Авалону». Наступні книги: «Коротка меса на друге пришестя» Данте, 2002, «Третя Атлантида», 2005, «Четверта радость», 2014. Її вірші, до яких написала музику Ірина Алексійчук, виконували на багатьох фестивалях світу. Співорганізаторка мистецької ініціативи «Війна і слово», лауреатка премії «Гранослов» та конкурсу видавництва «Смолоскип», переможеця поетичного слему 5-го міжнародного фестивалю імені Міхася Стрільцова в Мінську в 2016 році. Вітаємо на 15-му фестивалі Міхася Стрільцова у Варшаві. Олена Степаненко. Пропоную почати з українських читань. Так. Я хотіла прочитати, це найсвіжіше, що зараз є, і, власне, вперше виконується публічно. Тарантелла. Це текст був присвячений Крістіні Бандуріної, власне, укладальниці цього чудового видання, яке вийшло в Стокгольмі. Ось я дуже сподівалася, що вона приїде на фест, і тому ми з нею зв'язалися. Було страшенно холодно, і ось Тарантелла, така замальовка невелика того холоду і, власне, моїх вражень від спілкування з нею. Поглянь, які сяйливі липи, які стрімкі і вогнедишні, які дуби скляні злотаві, які смарагдосвітні сосни. Ти чуєш, дзвони, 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 мов кожна гілка б'є на сполох, мов кожне горло скришталіло, і саме собі співав луною, мов кожен палець вже крижина, кришталик ока, скалка льоду, і вже нічого ні для кого, лиш світ від сяйва й до снігу, сліпучий світ, ясний, як сором. Де ти зігрієшся нарешті, маленька жінко, кицько, сойко? Чи зможеш розімкнути пальці на горлі пляшки з інфанделю? Я пробувала, не працює. Лиш калата замерзле серце твоє і серце винограду. Скляним дуетом, герцем танго летим крізь космос ялинковий. Замерзлі ялинкові кулі, планети Всесвіту морозу. Де ти зігрієшся нарешті? Де ти зігрієшся нарешті? Сарабанда, присвята Мар'яні Кіановській. Марія і 7 кинджалів сидить при вікні сама. Втратила того, що мала, якого не мала, того кота кохала, плекала, нікому не віддавала. Сама ж, як дитя мала, так би її обійняла і колихала б, і колихала, якби не всраті кинджали. Знову летять кинджали. Каже Марія, сидячи при вікні: серце моє проросло муравою на цій війні, стільки разів помирати, зітліє навіть зола. Кожного я відмолила, кого могла і не могла, ходить смертю рядні, а я кишнула, ще й руками закрила, вийняла свій хребет ради них і зламала, і вийшла з могили. Тільки того, що навіки мій, не заступила. Марія обрізала коси, які він любив. Марія годує котика і голубів. Каже, світ занадто тонкий, щоб у ньому жити, як завше. Поміж мертвими і живими витончилась межа. Власне, цієї межі вже на лезі ножа. Кров проростає землю, в повітрі вужами тужавіє осьмій між побратимів. Через горло рана і ржава. І у серці моєму кинджали, кинджали, кинджали. Відгортає волосся за вухо, довкола чола, як німб. Чом ми не мали фото красивих, живих, молодих? Каже далі Марія, лиш Україна понад усе, тихі води крові Дніпро у вирій несе. Викуплені усі цією святою кров'ю. Бачиш, поля Ісусі від Харкова до Покровська. Повина любові тримав Україну між пеклом і раєм. Тому не живі й не мертві в любові оцій триваємо. Четься мережево диму над крематорієм, пацюки ховаються в нірки, за плечі хапає холод. Поети кидають в Марію дрібним камінням. Марія сидить із Богом і котом на колінах. Вона виплітає на спицях небо тонке покривало і тихо тримає, щоби життя тривало. Кода.
Кицька падає у вогонь, полум'я пестить та не пече. Жінка падає у вогонь, багаття цілує, але не болить. Планета падає у вогонь, жінка і кицька в обіймах сплелись. Вогонь падає у вогонь, смерть згорає, жінка стоїть. Сойка і п'яний омелюх, ластівки і лелеки, ворони й серпокрильці, воїни божі птахи. Душі усіх полеглих, ви знаєте, що робити. Куди віднести пожежу, кого напувати смертю, де попіл закриє сонце навіки й прокляті віки. Летіть, янголята, летіть. Тут ми і зігріємось нарешті. Тут ми і зігріємось нарешті. Так ми зігріємось колись. Таке ще. Я розгубилась, розсипалась, вже не знаю, коли почувалась з собою. Так, що без домішок 100% я вже й не згадаю, тим більше, якою була. Що пам'ятаєте останнім? Коли все почалося, ми хотіли втікати у сховище, але чоловік пішов у лазничку, світла ще було, але ліфт уже не ходив. Навіщо? Помити голову? Так і не вимив. Дзеркало впало, розбилось. Далі все розсипається. Вибухи, втеча кудись і по щось. Лежання десь на чомусь, цигарки на смак як сміття, їжа на смак як сміття. Завжди інколи. Інколи ніколи. Новини. Порпання в новинах, як голодний жербрак криється в смітнику. Сухі кірки наступів із запеченими лезами втрат. Як усе проковтнути? Кров приповнює рот. Слова, вірші, чорні, запечені згустки, нудотний сморід розпаду навіть від мене. Але ж я не могла. Ходжу містом, заглядаю в обличчя. Знов не я і не я. На плакатах центральної вулиці усміхнені лиця мертвих. Юних і зрілих, і знову не я. А ви дивилися стелу цивільних? Так і ще восени. І постійно вдивляюсь, порівнюю, плачу. Себе не знаходжу. Ясно, так і запишемо. Знайдена безвісти, стать жіноча, ім'я, прізвище, родичі невідомі. Слини з чомусь олівець і шепоче. Скільки ж вас, Господи, чому, блядь, я маю все це робити? Майже Камінгс теж присвята чудовій няні мого сина. Вона була дуже крутою економісткою до того, як виїхала з Луганська. А потім, коли з'явився Адам, вона почала його нянчити і зараз щаслива бути просто вихователькою в дитячому садочку. І вона сказала, що діти – це найкраще, що вона мала справді в житті. І ось їй така присвята. Майже Камінгс. Ну що, мала, пішли спати? Коньяк на денці, місяць висить басматий. Малий вже майже заснув, і нам говорити нащо? Пішли поспимо. День, що триває, вчорашній. Над порожніми териконами місяць холодний, мертвий. Ходімо, мала. Дими бачиш вгору, а значить, в будинках тепло. Навпроти відкриті двері лише в одному під'їзді. Ходімо, мала. Може, ще пощастить, пролізем. Прорвемося, зорі, поглядь, нерухомі, як на Різдво, яскраві. Ходімо спати, мала. У нас все вийде, я знаю. Ти говориш, я бачила бук, що проїздив повз наші домівки. Потім били так гучно, стеля лягла на долівку, падало небо на нас, на потилиці, очі, волосся, стільки тиньку наїлися. Дому того вже нема. Ох, мала. Я закурюю папіросу, з боку фільтру затягуюсь, не помічаю. І тільки Бетховен між нами триває, триває, триває. Пам-пам-пам-пам, па-па-пам, па-па-па-па-пам. Все йде до кінця, люди, зорі, доми і горілка. Наче лінія на руці десь гойднулася, всохла гілка. І так порожня навкруги, ніби й не чутно раю. Ходімо спати, мала, просто спати, благаю. Ну що, вчора був День любові, то я вам зачитаю віршик, який називається «Любов». Любов, вона ніби ніготь, чим глибше вростає, тим більше болить. У неклінічних випадках просто звикаєш, не заважуючи незворотність процесу. І коли гра на роялі реальності переходить у фазу коди, коли вже вона тебе, а не ти її, залишається ампутація кров'ю на клавішах та частіше
слідами протекторів на спині і вереск гальмів, що залишають її колеса. Адже мати свободу вибору чи не мати свободу вибору означає не мати вибору взагалі. Світ згаса непомітно, і першими відходять звуки, ніби хтось видирає по клавіші раз на століття. І бац, на завтра все заніміло. І лише холодильник серця гудить і гудить, сука, гудить і гудить. Так неї і сіпається заражена рана. І хочеться її чухати і роздирати, чухати і здирати, і здерти, нарешті здерти разом із тілом. І коли відходять від тебе всі кольори, так наче всотують і ковтають самі себе, ледве розкрившися. Райський пір'їний гербер, хочеться задерти голову і кричати: «Гей, ви там на горі! Чого вам треба від мене? Чого вам іще треба?» Але нічого не зміниться, лише білість і тиша всередині і навкруги. Жодної тіні, жодного світла, день, рік чи годину, може менше, може і більше. І лише там на горі чиясь велика рука підносить до вуха маленьку мушлю землі, прикладає до вуха, легенько стрясає, слухається, аби лишень зрозуміти, як він там чи гудить, чи корчиться, плющиться, дихає, чи болить серце твого холодильник. І ще читати? Окей. Тоді слухайте. Моцарт «Фантазія Це-моль» присвята Сергію Прилуцькому. Прелюдія. А взимку місто стає холодним, чужим, великим, здається мертвим. Простір розширюється коштом низького неба, і кожні морозні, мокрі, грязькі і найближчі метри долаються, як дорога в Сибір, як шлях від порогу до пекла. І в запамороченість сипляться з каруселі, білі дахи, обличчя, порожні постелі, оселі, і наша любов, безсила снула рибина, занурюється у недосяжні глибини. Алегро маном тропо. А там, хто з нас кому виїдає, заміщує, витісняє, хто з нас кому болить. Ми боремося з холодом, як Ізраїль з янголом, як з візком своїм, інвалід. І коли ти виснажений до кінця, хочеш натиснути на деліт, щоби стерти тебе із себе, зі свого, із земного лиця, з серця, з усіх доленосних, проклятих своїх планет, перепостити, як ченця, перемерти себе, як снід, і бувай, аддіос, привіт. Падає сніг за вікном, перехожі сповільнюють крок, твій картатий шалик десь там від напруги змок, зависає земля на сніжинці тонший за волосок, і тремтячий палець, наведений на курок, тисне ентер, котре на пасушок. І полегшено ти сідаєш на сніг, зав'язати шнурок, і великий чумацький шлях починає новий виток, і великий Бог підіймає легкий смичок, і ранні сутінки падають сині, як монітор. Жовті лампочки зір викладають над нами смайл, і зелений місяць моргає, як світлофор. Ти вертаєш додому, просто додому, не в рай. І тихі кроки звучать у тональності до мажор. Що ще? І ще за любов? Окей, тоді це зараз останній, а потім будеш запитувати то його і свого. Окей. Псалом 90. На руках візьмуть тебе, аби не спіткнулася б камінь твоя нога. Грудень, мабуть, найліпший час, щоб навчитись літати. Земля опадає полегшено, наче лати, і сніг у зворотньому русі пилок цукроватий вносить нову присутність у рукопис неба, звично і рефлекторно, як, скажімо, Бетховен глухий, а Еней, мов мастило, моторний. Хоча, якщо подивитися знизу, який з мене птах, так, ластів'яний листок, паперовий літак, і якщо хтось тут просив про знаки, я ось вам, тримайте знак. Точніше, ознака вона. Надувний самурайський меч, дерев'яна луна, пір'яна струна, і довкола нікого нема, і вгорі глибина. Але підіймаєшся вгору і вгору, доки забуваєш моргати, на балконах хтось сушить труси, хтось весла й лопати, хтось просто нервово курить про те, що інші суворо і вперто роблять в сусідній хаті. Істина сходить упевнено, як санітар до палати,
Тут розумієш, в природі немає верху, немає низу, є лише відсутність сорому в перерозподілі коштів, що, власне, і породжує кризу. Є лише відсутність любові, що позначається в безголоссі, війнах, морах, ламкому волоссі, нездатності давати впору, прощати хиби, носити схиму. Бог не залишає нас, просто дарує зиму. І, спостерігаючи за рубцями, що залишають на його серці наші веселі, сліпі галери, він каже: ти двері, і той, хто робить зусилля, заходячи в двері. Він заганяє в морози, наче яхнят у стодолу, і дозволяє вдягати голодних, поїти голих. Каже, зима не пора, а просто слушна нагода. Поміняти ранець на пір'я, вино на воду, відчути янголів, що ліплять зі снігу крила, відганяють левів, і останніх, тих, яким заповість про тебе, щоб навчити літати, просто упавши в небо. Дуже дякую, Олена. Але це не останні твої читання тут сьогодні. І не останній захід за участю Олени. Слухаю рядок про серце холодильника, і адгукаецца ён ціхан у першым шэрагу, ківае галавою радочкам, вершам про холодильник Міхася Стрэльцова. Холодильник, які мае настрой. Некаторыя там называюць гэта рэжымам 60В, 100В, але мне прасцей думаць, што ў халадзільніка ёсць настрой. 10 гадоў, цягам 10 гадоў ты бываеш сярод беларусаў на беларускім фестывале Стрэльцова. Ты выйграла міжнародны слэм і не раз, як мінімум двойчы, ведаю, бо раз у фінале у тандеме з літоўскай геніяльнай паэткай мы прайгралі Алене, і гэта быў цудоўны досвед. З іншага боку, хочацца, слухаючы тваіх тэкстаў і ведаючы тваю і нашу агульную гісторыю, чапляцца за штосьці цёплае, чапляцца за штосьці сардэчнае, чапляцца за штосьці пазітыўнае. Як ты бачыш фестываль Стрэльцова? Як ты бачыш фестывальную тусоўку? Як ты бачыш беларусаў, з якімі перасякаешся? Як ты бачыш беларускую паэзію, якой наслухалася за гэтыя гады? Ну, ти ж розумієш, що я тут людина заангажована, тому що в мене чоловік білорус, чоловік білоруський поет, і тому я тут не можу бути просто безстороннім спостерігачем, і я вас просто страшенно всіх люблю. Вибрала з білоруської поезії найкраще. Ну так, уже якщо брати, то найкраще. І вести до себе в нірку. Ось, насправді, я згадую просто свій перший фест Стрельцова і свою першу участь у слемі. Це був час Майдану, це був 2013 рік, це був лютий, ще до розстрілів. І ми всі були в такому дуже великому нервовому напруженні, тому що з одного боку, коли ти з осені стоїш на Майдані і нічого не відбувається, ти такий думаєш, ну ладно, можна розслабитися, поїхати трошки пофестивалити, вернутися на те саме, що не відбувається, і далі продовжити стояти. І от коли, власне, це сталося саме от під час фестивалю, і ми очікували кожної хвилини, я пам'ятаю, як нервувалася Оленка Герасим'юк, як нервувалися решта людей, бо тоді дійсно був такий потужний український десант в 13-му році. І я пам'ятаю, що я виходила читати вірш Василя Герасим'юка. Боже, я так нервувалася, я стояла, просто плакала на сцені, розуміла, настільки я жалюгідно виглядаю, мені було так соромно. Божечки, і я така думала, Господи, слава Богу, що це закінчилося. Ось, але насправді нічого не закінчилось. Ми поїхали наступного року, і, власне, це було великим щастям щоразу зустрічати всіх вас, зустрічати, ну, я ж, в принципі, і до того, як з Сергієм познайомилась, я з вами завжди тусила, тому що... Ми з Оленкою раніше познайомилися, чим Оленка з Прилуцьким. Так. І з Марійкою Мистисевич, і з, Господи ж ти мій,
Це було в Ірпіні Да. 2001 році. Да, це було настільки давно, що, господи, аж соромно згадувати. Ось, але от якась така велика спільність українців і Білорусі, вона і тоді існувала, і зараз існує, і я вірю, що поновиться, тому що те, що багато українців відмовились від спілкування з білоруськими поетами, це надзвичайно боляче для мене, тому що треба серйозно розрізняти тих людей, які підтримують режим Лукашенка, і тих людей, які самі опинилися вигнанцями з власної країни, втратили так само власні домівки, втратили роботу, але найголовніше – бути відірваними від рідної землі. Я це знаю як людина, яка теж рік жила поза межами своєї улюбленої країни. І от в мене, окрім глибокої любові, поваги і співчуття, я нічого не можу сказати проти білорусів. Ось така от історія. Ну і, власне, я страшенно щаслива і вдячна за це запрошення. Єдине, що я сподівалася, що ми приїдемо всі трьох, і Сергій зможе приїхати, але Сергій військовослужбовець, і через ці обставини змушений був залишитися вдома. Ось. Ну, мені доведеться віддуватися за нас обох. Перепрошую. Аленка, так атрымалася, што ў мінулым годзе кніга Сергея Прылуцкага «Нічога не страшнага», з'явіўшыся ў Берліне ў серыі «Хохрот Мінск», выбухнула, заваявала сэрцы чытачоў, стварыла невыносна балючы, але і невыносна пяшчотны, перапоўнены любоўю і каханнем свет. Ты учора спрабавала па-беларуску некаторыя з гэтых тэкстаў чытаць. Мы ведаем гэтую гісторыю праз вершы Сергея, праз ягоныя лісты да Адама. Можа быць, колькі словаў пра вашае з Адамам падарожжа, пра вас, якіх Сергей у гэтую хвіліну не бачыў, сумаваў, пісаў лісты. Ваша, твоя траекторія. Буча, Кракаў, Брытанія, Вроцлав, Брістоль і яго ваколіцы. Не знаю. Я не знаю, що на це відповісти, тому що будь-яка втрата батьківщини, особливо коли вона була вимушеною, це так, ніби від тебе відрізали шматок, і ти без руки, без ноги намагаєшся якось виплисти і ще й тягнути за собою дитину, яка абсолютно цього не розуміє, і ніяким чином тебе не підтримує. Навпаки, ти маєш її підтримувати, коли сам не здатний на підтримку. Це надзвичайно складний досвід. І я зараз не знаю, чи я готова про це говорити. Я би хотіла сказати, наскільки просто змінилася Сергієва поетика в останніх його книжках. Тому що, коли ми познайомилися, це був такий інфант-терибль білоруської літератури, як всі дуже любили його називати, досить такий легковажний, досить такий хуліганістий, але от серйозний і надзвичайно глибокий такий філософський, в той же час надзвичайно людяний поет виріс, я думаю, не в останню чергу завдяки тим переживанням, які дісталися і на його долю. Тому що ми, власне, не були фізично загроженими із сином, і дуже вдячні тим людям, які допомагали нам на кожному кроці. І в Польщі теж дівчата-поетки просто тримали, допомагали від інстанції до інстанції. І тут, коли Сергій зміг повернутися в Бучу, він опинився в розгромленому будинку із каструлею з перцем, яку я зварила буквально там напередодні вторгнення. І, власне, цей перець уже був готовий подавати на громадянство через 4 місяці нашої відсутності. І так в усіх речах. Плюс росіяни ж поламали в будинку все, що могли, повідкривали вікна, і там голуби ще трішечки там, власне, йому довелося з цим всім розбиратися. І розбиратися з самотністю, такою тотальною, тому що Буча була майже порожня, друзі всі виїхали. І от він просто сам відвідував оці місця розстрілів, я точно знаю, бо він майже щодня на велосипеді їздив на Яблонську, їздив на Склозаводську, і йому це надзвичайно боліло. Ось. Ну і, власне, з цього досвіду самості, з досвіду туги і з досвіду
намагання унормувати для себе війну, щоб не збожеволіти, і з'явилася ця книжка. І я вважаю, що наразі це одна з кращих його книжок. Ось. Аленка, акрамя таго, што вы падтрымліваеце адно аднога, размаўляеце, спілкуецеся двума мовамі, так, у сям'і адначасова? А яшчэ з прылуцкім? За дамам. Ты маеш две цікавыя перакладчыцкія прыгоды. Прыгоды з Сергеевымі тэкстамі дзіцячымі. Гэта вельмі неправільная дзіцячая літаратура. Я памятаю гэтыя спрэчкі, сваркі з сябрамі журы. Сергей урэшце рэшт не атрымаў гэтай узнагароды цёткі. Яго пракацілі. Я не буду агучваць людзей, якія пракацілі Сергея. Але гэта незвыклая інтанацыя для беларускай літаратуры. Думаю, для украінскай вона так само дещо підозріла. А потім раптом Еўрідыка і Сергеевыя тэксты пра 20-й. І тыя, і гэтыя ты прапусціла праз сябе, і тая кніга, і гэтая выйшлі як білінгва з украінскімі перакладамі Алены. Можа быць, скажы колькі словаў, як табе перакладалася? Такія две розныя гісторыі і два пытанні у адным. Ну, я навіть не знаю, як це пояснити, тому що ця дитяча книжка, вона хуліганиста, вона кумедна, вона абсолютно не обтяжена ніякимись моральними орієнтирами. Це так прекрасно, коли от людина валяє дурака і не замислюється над наслідками. Це був чудовий досвід, але це був мій перший досвід перекладу з білоруської, і я консультувалася із Мар'яною Кіновською, ще з багатьма людьми, яких я знала, які би мені могли допомогти саме в складних випадках, тому що, ну, білоруська із українською надзвичайно близькі, і саме оця близькість, це заважає, тому що ця близькість інколи готує такі пастки. Я знаю дуже багато людей, які намагались перекладати Сергія, і такий: я за день переклав 4-5 віршів, поглянь, як круто. Ти такий дивишся, і в тебе кров з очей. Ну, тому що якесь таке місце, до якого треба поставитись надзвичайно з великою увагою, з великою тонкістю. Він просто дає російський відповідник, або залишає незмінним, або щось іще таке вигадує абсолютно, ну, перше, що отак от під руку попалося, або під ногу, і йде далі. І ти такий дивишся, думаєш, це переклад. Ось, а з Евридікою було легше в тому сенсі, що я вже мала досвід. Але надзвичайно важко було, бо це настільки складне читання навіть. Бо, як на мене, це найповніше на сьогоднішній день літопис білоруських протестів поетичний. Там зібрані саме задокументовані факти, і катування, загибелей, і все це Сергій описав просто в віршованій формі. І коли ти навіть читаєш ці тексти, стає так моторошно і, ну, реально кров холоне в жилах. І це було дуже важке саме у психологічному плані, дуже важка робота була. Ось. Але я знала, що ми маємо це зробити, що Україна має знати, що відбувається. І, власне, от цій книжці дуже не пощастило в тому плані, що ми її тільки встигли презентувати, здається, раз чи два. Почалося повномасштабне вторгнення, а наш видавець пішов на війну. І, власне, я навіть не знаю, який наклад був виданий і чи десь вона отримала розповсюдження, але я би дуже хотіла, щоб вона була представлена в Білорусі, тому що це надзвичайно важливий історично-поетичний документ. Беларусы, як бы з беларусамі атрымаўся фокус. Беларусы чытаюць гіброідаў, а потым адразу нічога не страшнага. І кніжка, якая прапала для большасці чытачоў. Але ты адначасна зрабіла подзвіг, прадставіўшы і мужа Сергея, яго паэтыку, і Беларусь. Украінскім чытачам, якія былі максімальна гатовыя да эмпатыі ў гэты кароткі прамежак між летам 20-го і
лютым 22-го. Але мы апынаемся, Аленка, у цейтноце, і мне здаецца, што найбольш карыснае, што мы зараз можам зрабіць, гэта ты б магла сказаць пару словаў пра гэтую анталогію. Не анталогію, а свой том з гэтай шматтомнай анталогіі, і, можа быць, прадставіць гэтую кніжку некалькі тэкстаў, прачытаўшы. І гэта апошняе будзе, а потым фестывальны марафон паляціць далей, далей, далей. Але выберы, калі ласка, некалькі тэкстаў прачытай. Чого ця книжка називається «Дихай», тому що, власне, коли почалось повномасштабне вторгнення, мене накрило ковідом, і от зійшовся стрес від війни, яка в мене під вікнами почалася, і настільки паскудним власним почуттям, що я розучилася дихати, і навіть коли я вже приїхала в Польщу, з'ясувала, що в мене двостороннє запалення легенів, яке я так і не помітила, і з яким я жила перед тим місяць. Ну і, власне, потім довелося наново вчитися дихати, наново вчитися їсти. Я тоді втратила 25 кілограмів. Ну, це своя особиста історія змін, тому що жодна катастрофа не проходить, не впливаючи на тіло. Я там не кажу про якісь психічні процеси, але навіть на тілесному плані це все надзвичайно змінюється. Ось. І от ця книжка зібрана із текстів про війну, із текстів, написаних зразу по виїзді з окупації, із текстів 14-го року теж, зокрема. Ось вона репрезентує оці всі досвіди, психічні, тілесні, того, що ти відчуваєш, коли росіяни в тебе ціляться з танка і так далі. Але і є такі певні рефлексії, наприклад. Травня такого уже не було і не буде. Такої ясності, вимитості, завершеності, білості, ніби перед остаточною сліпотою. Ні, не буде. Кожну річ називати на ім'я: рама, одвірок, люстро, книга, рушник, рука, ніж, біль. Кожної речі торкатися з повагою і любов'ю, викликати, голубити. Адже хто ще? Хто напише книгу буття, крім тебе? Хто викличе кожну душу з чорної діжки сліпих ненароджень? Бо лише на слові, наче повітряна кулька на нитці, тримається всесвіт. Біла вільха причепила на маківку шапку омели, дженджуристек, фраїрка. Білі каштани цілих 6 позакручували вії, підморгують білим співом солов'я. Білі хрести позлітали з буску, лягають де хочуть, і стають де хочуть, і кричать, кричать. Кричать, ніби перед остаточною німотою. Так, ну що, і останнє, так? Давай заризикуємо. Наста нам дарує, а ми Насті компенсуємо. Я не вмію дарувати час. Хай краще Насті залишається її час. А я останній прочитаю Юлії Стахівській. Усі ми тепер шипшина, Юлю, і роз'ятрений глід, і скривавлений подоріжник. Проростаємо обабіч шосе і перонів з цибулиноклунків, наплічників і валіз, міцно стискаючи в кулаках холодні долоні наших пагінців з нестриженими чорними пазуриками і ще довоєнним волоссям, що пахне вже не молоком, а димом. Вони вас переможуть, чуєте? Вони сам світлосинтез, колода в оці у смерті. Ті, хто на танку цілить у наших дітей колючками автоматів, чуєте? Вони ще зберуть полуниці на ваших кістках. Вони чавитимуть їх ногами в новеньких кросівках, не залишаючи вам навіть такої надії побачити світло. Дякую. Добрые люди, поглядите налево з майго боку. Там сидить Ігор Іванов. У Ігора Іванова і видавецтва «Скарына» антологія украінскай паэзіі па-беларуску з Аленінымі перакладамі. Паглядзіце яшчэ раз на Алену. У яе ёсць кніга «Дыхаць, дыхаты». Звяртайцеся да яе, падыходзьце і давайте папляскаем, Дякуем! Аленка, дякую, што ты з намі, што ты пішаш. Піши.
твари, здоров'я і сил на усё. Не дочакаються. Слава Україні! Героям слава! Олена Степаненко. Jeszcze raz serdecznie Was witaję na prezentacji czergowej księgi wydanej komunikatem. Ja nie skażę, że komunikat wydaje szmat knih poetycznych, ale tym nie mniejsz jedna z pierwszych knih, jakie my wydawali. Pierwsza to był roman Władimira Nieklajewa Hej Ben Ginom, a woś druga była poetyczna. To była Konstytucja, kniha присутній тут. Боже, ну вилетіла мені з голови. Ганни Янкути. Яка я тоді не могла вийти у Білорусі так само, як і роман Владимира Nieklajewa Hej Ben Ginom і комунікат гета видав. У серії «Поети планети» ми видали так само вже 4 зборники, дякуючи супрацовництву з zaснавальниками гэтай серії з людьми, якія у Білорусі, якщо не було вже сказано, видали більш за 100 зборників. Ми видали 4 зборники. Гэта Владимир Орлов, выбраная лирика, Владимир Nieklajew, перавыбраная и верши Андрей Хаданowicz. Цяпер выходзіць у серії «Поети планети», як нас то написала у соцсетках, на планете здараюцца не толькі паэты, але таксама і паэткі. Я думаю, што тут нічога страшнага, што ніхто тут закідаў не будзе мець, калі гаварыць пра нейкую там папраўнасць. Так? Гэта зборнік вершаў, пра які, напэўна, Наста раскажа больш. Я вельмі рады, што камунікат, я асабіста, як Ярослав Іванюк, мог выдаць гэты зборнічак, які даступны ёсць там, можна набыць, узяць аўтограф і адчуваць задавальненне, асалоду ад гэтай цудоўнай паэзіі Насты. Калі ласка, Наста Кудасова. Дякую. Так, я таксама хочу падзякаваць са свайго боку Ярославу і камунікату. Вось я захапляюся, канешне, вашай дзейнасцю і падыходзьце, купляйце кнігі. Ярослав вельмі многа робіць для беларускай літаратуры. Канешне, мне вельмі прыемна выйсці ў гэтай серыі. Гэта не тое, каб новая кніга, гэта кніга выбранага, так? То бок, я думала раней, што ў гэтай серыі толькі класікі выходзяць, а каб быць класікам, трэба быць альбо вельмі старым, альбо мёртвым, але, здаецца, я яшчэ жывая і больш-менш маладая, таму мне так асабліва было прыемна, калі мне патэлефанаваў Андрей Хаданowicz і паведаміў, што мы будзем рабіць вось такую кнігу ў гэтай серыі, і трэба выбраць вершы. Я старанна выбірала там штосьці з усіх кніг, которые у мяне за гэты час былі напісаныя. Тым не менш, фінальная версія, я так жартуючы называю, што гэта выбраная Андрэем Хаданowicz. То бок кніга уяўляе сабой улюбёныя вершы Андрэя Хаданowicz, таму што ён як чалавек, ну я сапраўды лічу, што Андрэй найлепшы рэдактар на сёння беларускай паэзіі, так, ён мае такі найлепшы густ. Я яму даверылася і сказала: Андрэй, рабі, як ты лічыш, і уключай тое, што ты лічыш патрэбным, я табе давяраю. Вось, і такім чынам, ну, аказваецца, я пішу ўжо так многа гадоў. Вось, то бок за апошнія 25 гадоў маёй творчасці вось вершыкі сюды ўвайшлі, пачынаючы ад самай першай кнігі і нават найноўшыя, которые рыхтуюцца ў новую кнігу, таксама некаторыя ўвайшлі сюды. Так што тут будзе ўсё, як бы ўся гамма тэкстаў, і можна паглядзець, з чаго я вырасла і да чаго дакацілася, так сказаць. Не ведаю, можа быць, каб многа не казаць, таму што калі многа кажаш, заўсёды ёсць рызыка, што скажаш якую-небудзь лухту, лепей проста. Буду вам чытаць тэксты адсюль.
Яны падзеленыя ўсе на раздзелы, і ў кожным пазначаны, з якой кнігі, з якога зборніка. Вось першыя тэксты са зборніка «Лісце маіх рук». Прыціснутыя ціцламі будняў, незаўважна губляем гукі, якія робяць нас сапраўднымі словамі. Верасень, вершы, кастрычнік, казкі, лістапад, лісты з вершамі, казкамі, лісцем маіх рук. Верш, который называется «Ависага», и не ведаю, ці тлумачэнне патрэбнае, можа быць, я просто зачитаю тыя радкі з Бібліі, которые мне падабаюцца, которые мяне натхнілі на стварэнне гэтага тэксту. У мяне насамрэч ёсць не адна авісага, просто ёсць любоў да пэўных гераінь у культуры чалавечай, которые мяне ўвесь час натхняюць, і я да іх час ад часу звяртаюся, як бы тэксты з'яўляюцца і з'яўляюцца. Ну, гэта была моя першая авісага. Гэта маладая дзяўчына, которая грэла цара. Вось ёсць у 3-й кнігі царства такія радкі. І цар Давід састарыўся, увайшоў у сталы век, дык накрывалі яго вопраткай, але не мог сагрэцца. І сказалі яму слугі ягоныя: няхай пашукаюць гаспадару нашаму цару маладую дзяўчыну, каб яна стаяла перад царом і хадзіла за ім і ляжала з ім, і будзе цёпла гаспадару нашаму цару. І шукалі прыгожую дзяўчыну ва ўсіх межах ізраільскіх, і знайшлі Авісагу сунаміцянку, і прывялі яе да цара. Дзяўчына была вельмі прыгожая, і хадзіла яна за царом, і прыслужвала яму, але цар не спазнаў яе. Ну і вось мяне заўсёды цікавіла ва ўсіх гэтых старадаўніх тэкстах, да, заўсёды пункт гледжання мужчыны паказаны, гэта гісторыя мужчын, гісторыя цароў. Вось, а ў гэтых вось дзяўчат і жанчын рэдка ёсць голас, да, каб адчуць, што яны адчувалі, што яны маглі б нам сказаць. І мне вось так карцела ад імя гэтай дзяўчыны напісаць верш. Танкарукая жрыца, апякунка стагоддзяў. У гасподняй гасподзе непрывечаны госць, ні сястра, ні царыца, безгалосая птушка. Там, дзе сцюжна і скрушна, засяваю мілосць. Побач дыхаюць эры і ўзіраюцца лёсы ва ўладарныя кросны у чаканні ахвяр, ды замкнёныя дзверы у бязмернае сэрца. І так цяжка сагрэцца, мой нязведаны цар. Твор твайго твару. Гартаю старонкі святога пісання, дзе з кожнай літары цэлы сусвет паглядаю ў душу. Ты ў накладзе адзіны такі, мой асобнік, што імгненна чытаю цябе ўсё жыццё і здзіўляюся таленту творцы. Мой кніга, хто б мяне дапісаў на палях твайго я, хаця сціплым радком, каментарам. Ну, гэта улюбёны верш Владзіміра Арлова. Вясна вуснам цесна. Адзін верш з кнігі «Рыбы» прачытаю вам. Каб наш размах не перабольшыў размаху тонкага крыла, каб я, як раніца ці вожык, заўсёды сённяшняй была, а калі нітка дапрадзецца, як схопіць іншая пара, возьми маё жывое сэрца і пахавай на дне Дняпра. Там, скрозь празрыстыя сялібы, спакояў царственны пакой, верлібрамі сплываюць рыбы у бясконцай прастаце сваёй. Даволі значны раздзел тут складаюць вершы з кнігі «Маё не вымаўля». Я сапраўды лічу яе знакавай кнігай для мяне. Кніга атрымала прызнанне, была названая кнігай году за 2016, атрымала прэмію Пэн-цэнтра. Вось гэта была такая для мяне тады нейкая новая прыступка, нейкае новае ўсведамленне, хто я і навошта я. Вось, я люблю гэтыя вершы. Андрэй таксама любіць гэтыя вершы, напэўна, таму, што ён яшчэ быў рэдактарам той кнігі. Не
Не ведаю, ну гэта быў, можа быць, нейкі асаблівы такі перыяд у маім жыцці, я была тады закаханая, і, дарэчы, вось гэты вельмі прыгожы здымак, который тут на вокладцы зрабіла Алена Козлова, мне здаецца, таксама вось у той час, калі пісаліся вершы для кнігі «Маё не вымаўля». І ён вельмі прыгожы, таму што я тут шчаслівая і такая натхнёна закаханая была. Вось, можа, таму тая кніга атрымалася адметнай. Тут цяжка сказаць. Паэта, мне здаецца, натхняе ўсё, і штосьці надзвычай цудоўнае, і штосьці надзвычай страшнае, усё надзвычайнае. Вершалінаў, вершалініі, соснаў, роспачная сос. Я самотаю птушынаю чую рытмаў вашых рост, як жукамі-караедамі словы пад карой свярбяць, павучынай абэцэдаю тчэцца вершавая бязь, як радок бурштынам свеціцца на хваінавай руцэ. Лес Якубаваю лесвіцай у нябёснае расце. Каханы, так многа вятроў у маіх пакоях, і ўсе спадарожныя, так што чакай, хутка буду. Бо зрываюцца Дон Кіхотамі вершы ў бойку, і не мне напрарочана ўведаць разважлівасць мудрых. Кашалоціха сэрца ізноў ад паветра п'янее, з акіяннага цела высоўвае смешную пысу, глытае свабоду, упырсквае ў сонныя вены і нясецца насустрач дарогам з абдымкаў каліпса. Сабачае. Паімчу палямі басалап. Мірыяды музыкаў у пашчы. Падалося, некалі была я жанчынай з доляю прапашчай. Падалося, падалася так, быццам дыванамі дол убраны, быццам кожны адбалелы такт, дзьмухаўцамі зарастаюць раны. Мо таму так вабіць далячынь, даля чуж, ні лапай не самлею, бо сабачы лёс імчання чын, палявое волі поўназелля. Загаіла б, ды гай далёка, значыць, зноў давядзецца клёкатам заліваць папяровую немасць, касякамі сплаўляць на нераст усю пяшчоту, каб рытмы выправіць, яснавокімі выліцца літрамі, быццам выплакаць можна хібы, быў бы гай унутры, загаіў бы. Кожнага шолаху ведаю шлях і сустракаю шалом. Пешкі ўвесь Вавілон прайшла, шукала сваё святло. Ад абыслоўя разгублены слых, марнасцяў поўны лоб. Упартая лезе вясна, і буслы кранаюць раны крылом. Млынавае, паўнавольнае, мовенае рамяство. Вонкі з манлівымі ролямі выварочвае на стол, што ламаецца, што мелецца, скроні, спрэс у скрызняках. Скальдзіцца мая келейніца, ненамольная мука. Верш мае эпіграфам наступны радок з Анатолія Сыса, адзін з маіх любімых паэтаў беларускіх. Радок такі. Рысі ў сініх лясах асінавых. Насамрэч, часам захапляешся проста прыгажосцю мовы, вось гэтымі сугуччамі. Я помню, што я прачытала гэты радок, і ён быў для мяне настолькі дасканалым, і я разумею, што вось гэтыя сі, которые пераходзяць у А, вось гэтую музыку, гэтых алітерацый і асанансаў немагчыма перакласці. Калі чытаеш такія радкі, ты разумееш, наколькі паэзія неперакладальная, таму што ёсць не толькі сэнсы унутры саміх гэтых словаў, а ёсць вось гэтая чароўная музыка, рысі ў сініх лясах асінавых. Ну і напісала свой верш, канешне. Рысі ў сініх лясах асінавых пазіраюць вачыма дзікімі, еду я чалавека з пынам і нікому не эўрыдыка. Толькі лес мне ў арфеі просіцца, клён далоньмі ільнеў каханымі. Дрэва верніца, сцежка носіцца, расшпіліла на росхрыст раны, вецер дзьмеў мой адчайня лечаны, кліча жыць на прасторы любыя, і сядаюць шчыглы на плечы мне і усміхаюцца на ўсе дзюбы
Наступны верш называецца «Горадзе наш», ён стаў песняй даўно, прыгожай. Але прачытаю, не буду спяваць. Горадзе наш, атулі, сагрэй, але не судзі, не важ. Закрый ад людзей, сам стань ля дзвярэй, у горадзе схове наш. Дай нам дапіць гэты лёс нах бом, смутак наш забялі. Ты ж ведаеш, горадзе, толькі любоў трымае мяне на зямлі. Дзякуй. Гэта я крыху сачу за часам, каб як бы адчуваць, да, таму што вершаў многа і я просто вельмі люблю сабак, таму я просто мушу прачытаць яшчэ 2 вершы. Таксама у мяне многа такіх вось тэкстаў, которые там рэфлексія над прачытанымі радкамі там старога альбо новага запавету мне падабаецца просто як, не ведаю, працаваць менавіта з імі як з тэкстамі. І я помню, што мне вось заўсёды, паколькі я люблю сабак, мне не падабаўся гэты радок «Не давайце святыні псам», да, ці «Не давайце святога сабаку». Ну, калі ў літаральным сэнсе, не ў метафарычным гэта разгледзець, мне заўсёды было за сабак крыўдна. Ну, што такое? Чым вам сабакі не дагадзілі? Вось. Ну, і я напісала пару такіх вершаў. Спачатку быў верш, дзе як бы сцвярджаецца, што ўсе святыні псам, а потым нехта мне зрабіў за ўвагу, сказаў, што па-беларуску перакладаецца, бо гэта як бы калька з расейскай, «Не давайце святога сабаку». І я тады дапісала яшчэ другі верш, такі дыптых, каб ужо з правільным радком. Усе святыні псам, мышам і жабкам, няхай люляюць псальмы мяккай лапкай, трымаюць вецер выдыхам і ўдыхам, у келлях вецця, вечных дрэваў, мніхаў. А ты кружы, ніжы, на восень, ды прыйдзе Бог сняжынкаю на носе. Лістом сырым, суніцай адзінокай, распяты ў кожным дні на відавоку. І другі верш прысвячаецца Марусі Салаўёвай, мастачцы. А святое аддайце сабаку. У сабакі на донцах вачэй адбіваецца свет невыгаўкны, будкі, храм, дзе малітвай у лапках колкі студзень пячэ. Казань восень, казурак, харалы і анёл прызямліўся на нос, каб, адклаўшы нябёсныя справы, слухаць разам у здзіўленых правах дабравесце стракоз. Проста верасень гладзіць жалуды па галовах, зняўшы душу ў капелюшы. Я з усіх чалавечых і рыбіных моваў помню толькі люблю і пішы. Быццам дзесьці пад скурай прарыў цеплатрасы, вострым кіпнем балючага ты. Быццам восень моя зараз кінецца з часу, як на бераг ад шчасця кіты. Ну і мушу прачытаць яшчэ некалькі вершаў з кнігі «Побач». Я так у храналагічным парадку ўсё будзе ісці. Кніга «Побач» выйшла ўжо тут, у Варшаве. Это ўжо вершы напісаныя з 2016 по 2021 год. Ну, калі Брома быў з намі, то яна б магла прадавацца тут сёння ў яго, вось. Але дзякую яму за тое, канешне, што ён зрабіў такую тытанічную працу і зрабіў нам гэтую цудоўную кніжку. Вось, некалькі тэкстаў з той кнігі ўвайшлі і сюды. Яна таксама вельмі дарагая мне. Таксама атрымала прэмію Наталі Арсеньевай. Ну, то, можа быць, яны чагосьці вартыя. Гэтыя тэксты заўсёды цяжка сказаць, таму што успрымаеш неяк гэтыя напісаныя кнігі ўжо як штосьці адасобленае, як дзеці, которые выраслі, яны нібыта і твае, але ў прынцыпе ты так не можаш паўплываць на іхняе жыццё, яны там жывуць сваім жыццём, ну, часам радуюць, часам не. Добра, вершы з кнігі «Побач». Бо такія жывуць насамрэч толькі там, дзе тонка. Ну, а ўсё, што рвецца, я складаю рупліва ў рукаў. І пакуль мяне ненавідзяць чужыя жонкі, я ўсплываю між вамі штодня паплаўком радка. Я кажу, вось вецер, кажу, вось хлеб, а вось дотык.
Я кажу, вось самоты пражэрлівыя смаўжы. Гэта Бог, я кажу, прайграе па нябачных нотах нас усіх, а яшчэ я кажу, табе лепш бяжы, бо такія жывуць насамрэч толькі там, дзе тонка, каб усё, што рвецца, струной стала ў горле начэй. І пакуль дзесьці спяць сном ружовым мужы і жонкі, я кажу, цячы, рака, і рака цячэ. Сівому туману вычэсвай густую поўсць, пакуль захліпаецца вечар самотай воўчай. Я ведаю, тут у кожнага хтосьці ёсць, каб грэць у далонях далоні, углядацца ў вочы. Не мрой жа, такіх у шчаслівыя не бяруць. Ты цень ад крыла, ты не варты нічога, нічога. Але ёсць дарога дамоў, ёсць Дняпро і Друць, ёсць пацерка поўні ў блакітнай руцэ Рагачова, і можна яшчэ басанож увайсці ў лугі, пяшчоту запухнуўшы глыбей, каб не рвала скуру. Ды слухаць, як лета пяе свой адвечны гімн і верыць сабе, не зважаючы на партытуру. Верным, як боль, аксамітным аленем несці спагаду ў сузор'ях рагоў. Адагравацца ў цябе на каленях ціхім ахоўнікам шчасця твайго. Піць з тваіх ранаў пакору, сцалоўваць цёплых далоняў аленевы мох. Любы, калісьці я ведала словы, вымаўкла ўсё ў навальніцах дарог. Ноч мяне поіць чарнічным адчаем, ветрам самоты ўплятаецца ў поўсць, і ні вясна, ні свабода не ззяе мне. Толькі надзея, што ты недзе ёсць. Добра, можа быць яшчэ такі верш. Верш, который таксама стаў песняй прыгожай, а я яго вам проста зараз прачытаю, ён прысвечаны майму сябру-пісьменніку Косцю Чарухіну. Будзем карміць нашых феніксаў проста з рук, адагравацца ў зіхценні гаючых пёрак. Я абяцаю, не бойся, я больш не памру. Нават не ведаю, што б я рабіла мёртвай. Тут жа такія цуды па ўсёй зямлі. Клён абдымае за плечы, цалуе веццем. Мох і чаромха, ядловец і базілік. Бачыш, няма калі нават і думаць аб смерці. Бачыш, як раніца просіцца на, вазьмі шчасце. Агромністы дзень мой, жывы да адчаю. Будзе і вечны міндаль, і бясконцы язмін. Будзем карміць нашых феніксаў, я абяцаю. Яшчэ ёсць троху часу. Добра. Ну, насамрэч, кніга побач, она такая разнастайная, размаітая. Хацелася такіх розных вершаў пачытаць, бо яны там некаторыя сумныя, некаторыя добрыя, весёлыя, розныя. Ну, зноў-такі мой любімы жанр, у кагосьці штосьці скрасці і нешта з гэтым зрабіць. Чарговы крадзеж радка, вядомага, вы яго пазнаеце. Ты не кліч, не заві, толькі верасень мой візаві. Колкі сівер, і вусціш сівілы ў маёй крыві. Але кожным радком я малю цябе, любы, жыві. Аддавайся дарогам, заблуквай у хмельных травах. Салаўінае сэрцы кунеш, заварожвай і княж. Так, бязлітасны час, але жыць немагчыма інакш. Бо любоў ахінае сабой свет няўрымслівы наш, асвятляючы ўсё, нават самую простую яву. Еўгенія Янішчыц была адной з моих любімых паэтак у школьныя часы, калі вы зразумелі. Можна не пляскаць, не абавязкова. Вось. Так свяціцца імя, так ідзе валадарства тваё, быццам хтосьці ў грудзях мне прарэзаў аконны праём. І ўтрапёна ўзіраецца ў свет, зноў жывымі вачыма. Сумны вязень, даўно забыты, дзівак нечыйны. Кажа: Господі, ну і адчайная ж воля твая. Але што не дасі, вось ён я, твой маленькі ваяр.
Твой даверлівы блазан, пылок на тваім плашчы. Праўда ж? Хораша, разам скажы, ну, чаму ты маўчыш? Хай да моташы ў вішнае тло. Мне давалася ў знакі, але ўсё, што я вынес адсюль, гэта енк падзякі. Вось я выціснуў боль, выбіў змрок, перажыў зіму. Ладно, Бог з ім са словам. Я верую дыханню твайму. Не шукай, каб не ашукацца, не зважай на гоман надзей. Лепш глядзі, як пальцы акацый засынаюць у барадзе неба, як бласлаўляе ранак новым сонцам сваіх птушанят. Не шукай, каб не быць ашуканым, у табе твая вышыня. Дзякуй. Яшчэ адзін верш, который стаў песняй. Просто ісці міма пярэстых ісцін, міма чужых далоняў каханых калісьці, міма чужога зроку, змроку чужога, проста ісці скрозь дакучлівых шораў шоргат, міма пустых апалонаў, усіх палонаў, слухаць, як вецер пяе ў шевелюрах клёнаў, слухаць, як туліцца восень да ног сонным лісцем. Проста ісці, бо дарога і ёсць выйсце. І што радок твой, трызніва няўцямная, начамі б'ецца ў скронь, ну што ты змог, калі глядзіць твой край вачыма ямінаў, расстрэльных курапаты, сандармох. І што яна, любоў твая прагорклая, пяшчота неабсяжная твая, калі хрыпяць раструшчанымі горламі, азарычы трыблінка бабін яр. Але прымі той боль і вынесі, пазьмі яго, як сына за руку, каб толькі жыць, каб выгадаваць, выйсці ўсім, па каліве, па зерню, па радку. Добра, далей будуць вершы, напісаныя ўжо на працягу 20-22 года. Гэта ўжо вершы, которые... Не ўсе пісаліся ў эміграцыі, але яны змаглі выйсці толькі калі я эмігравала. І Дзіма Строцаў напісаў мне адразу, што вось ён распачынае свой праект, серыю «Хохород Мінск». Цяпер там уже, не знаю, Дзіма, колькі там уже дзесяткаў кніг. Вось. А моя кніга была адной з першых, ці нават першай. Першай! Я была першай! Дзіма напісаў мне першай і сказаў, вось у мяне будзе выдавецтва. І кажа, давай пісаць пра Беларусь, трэба нам высказацца. А я сапраўды адчувала, што я выехала з Беларусі, у мяне столькі назапасілася невысказанага, бо там жа нельга было гаварыць, ты маўчаў. І тут мяне проста прарвала. І вось усё тое, што прарвала, увайшло ў гэтую кнігу, которая называецца «Я працягваю». Для мяне гэта была такая маніфестацыя, я выехала, але не, я не здамся. Вось, я працягваю. І, ну да, туды ўвайшлі такія даволі страшныя і балючыя вершы. Там есть верши памяти Романа Бондаренки, верш, присвяченный памяти Витольда Шурка. Ну, я старалась фиксовать реальность, которая проживала тады 20, 21, 22 год. Вось. И дякую Диме, конечно, что он мне доверился и выдал эту книжку. И она там еще есть, правда? Ці уже нема. Ну, продавалась, а коли нету, можно замовить. У Димы една штука. Дима показывает, что есть еще один сборник, я протягиваю. Добро. Некалькі вершаў адсюль прачытаю. Усе не змагу, бо гэта вельмі мне псіхалагічна заўсёды цяжка. Тут кожны баіцца прызнацца, што страціў кагосьці. Што больш немагчыма без жаху ступаць па зямлі. Сасновыя шышкі трашчаць пад нагамі, як косці. Як берцы забойцаў чарнеюць у травах камлі. А ў небе нябесныя сотні, нябесныя шэсці. А з неба скрозь слёзы, абняўшы нябесны штурвал, глядзіць, ашалелы ад роспачы, лётчык Акрэсцін. Усё пазабыта, нікога не ўратаваў. Мы любілі замкнуцца дома,
каб не чуць выццё курапатаў. Мы не верылі ў 37 і да нас пагрукаў 20. Гэта вусціш сапрэлым лісцем, набіваецца ў торбы целаў. Я б хацела прачнуцца, выйсці, выплыць, вылецець, я б хацела. Мы не верылі ў 37, не глядзелі ў твар курапатам. Мы, стаіўшыся, спалі дома і да нас пагрукаў 20. Часу застаецца мала, добра яшчэ некалькі вершаў з гэтай кнігі, потым перайду да новых. Памяці Вітольда Ашурка. Мо было, што злаваў, дакараў, мо было, што вохкаў у тым свеце, дзе кожны вечна чагосьці хоча. А цяпер мне так лёгка стала, мама, так лёгка, быццам скончыўся боль, быццам зноў я маленькі хлопчык, і люляе ваколле цяплом, такім знаёмым, быццам гэта бабуля зімой распаліла ў грубцы, і так будзе заўжды. Толькі я не вярнуся дадому. Не чакай мяне, мамачка, я не змагу вярнуцца. Я лячу аблачынкай над нашым прыгожым полем. Больш не ліпне чорнай трывогі, пякучы бітум. Больш не цісне жыццё. Я анёлак у Божым прыполе. Я дажджынка бясцелая, мамачка, я забіты. Верш прысвечаны Сцяпану Латыпаву. Называецца «Маналог лекара дрэваў». Я сачыла тады за судовым працэсам над Сцяпанам, калі ён спрабаваў скончыць жыццё самагубствам, ну і так напісала, нахабна дазволіла сабе ад ягонага імя, такі маналог стварыць. Залатую сасну не паставіш у мох на калені. Яна пойдзе за сонцам на дыбачках, дзе б не расла. Калі б вы былі дрэвамі, вам бы хапіла сумлення. Калі б вы былі дрэвамі, вы б не змаглі без святла. Вы б не выраслі ў хлусаў ганебных, звыродлівых катаў, што бягуць баязліва на кожны бязглузды загад. Калі б вы былі дрэвамі, вы б не забіліся ў статак. Вы б маглі звацца годна, як пушча, дуброва ці сад. Дрэва дбае аб дрэўным сваім, не цураецца лекаў, разумее, як важна гаіць і лісцё і душу. Чалавек адзін здольны згнаіць у сабе чалавека і працягваць няісным галлём выдаваць нейкі шум. Каб вы толькі адчулі, як цёпла ў нябёснай спарудзе, калі грак грачанятак гадуе ў цябе на плячы. Але вы не вылечныя, не. Вам, бязгнёздыя людзі, я не здольны дапамагчы. Такі вясновы верш быў напісаны напярэдадні акурат Вялікадня. Верш пра надзею. Вось прысвечаны маёй сяброўцы Тані Гацуры Яворскай. Яна тады акурат сидзела на валадарцы, я ведала, што лісты ўсё адно не дойдуць, вырашыла проста добра-добра падумаць пра яе і напісаць для яе верш. Вось, і, дзякуй Богу, акурат, як толькі гэты верш дапісаўся, у той жа дзень Таню выпусцілі нечакана. Вось, я палічыла гэта добрым знакам і цяпер стараюся чытаць гэты верш часцей для ўсіх астатніх. Верш для Тані. Хай дзічэе вясна, хай лютуюць бязродныя чэрці, хай спадаюць у шэрую твань кураняты мімоз. Застаецца жыццё у кожнай ране, якую не стерці. Нам балюча, а значыць мы ёсць, мы жывыя, мы моц. Бо не ў хісткай раскошы палацаў, не ў трэндах густоўных, не ў сланоў на плячах, не на спінах старых чарапах. Свет заўсёды трымаўся на тых, каму не ўсё роўна, хто за праўду і волю ўставаў, перакрочыўшы страх. Бо заўжды застаецца жыццё, бо сказаў нам, не бойся, той, хто зноў уваскрэсне вясной, як бы свет не дзічэў. Нам балюча, а значыць, мы ёсць, мы расцём, мы калосся. Гэта з нас найдыхтоўнейшы хлеб сабе Господ пячэ.
Паглядзі, колькі жыццяў вандруе ўва мне. Паглядзі, як сусветы, гараць унутры, асалодай нясцерпнай. Гэта я, выкшталцоны алень, я, раз'юшаны дзік. Гэта я, сплю на ладажскім беразе ўсцешанай нерпай. Паглядзі, паглядзі, я ў кедры сібірскім арэх. Я, касматы кокос, грэю брушка ў спякотлівай гане. Гэта я, панад гаем удмурцкім шапчу ін марэ, і да поўначы любай нясу недасяжнае ззянне. А туды, дзе накручвае жнівень палям бегудзі, дзе буслы над радзімай маёй плач хаваюць старанна, дзе застыла маўчанне і вусціш. Туды не глядзі, там адкрытая рана. Мой дом згарэў, я вынесла з агню адзіны скарб на паўжывую мову. Цяпер брыду разгублена, звіню у званочак верш, бяздомная карова. Але так добра ўсцяж ісці адной, так ззяюць травы, так пяе калоссе, што ўжо ўсё роўна, хто там ёсць за мной і колькі там да смерці засталося. Ну, гэта верш, это дыялог Бога з Ёвам. Ну, ведаеце гісторыю, да, Бог все насылае яму выпрабаванні, каб выпрабоўвае веру. Вось. Ну, і у мяне такі свой Ёв, свой дыялог атрымаўся. Бог да яго звяртаецца. Што ты б'ешся, як рыба аб лёд, мой даверлівы Ёве? Я ж усё тут здрабніў, абязглуздзіў, абезгаловіў. Я адняў у іх розум, я душу ім страхам знявечыў. А ты пішаш і пішаш, дзівак, пра цяпло чалавечае. Я паслаў табе роспач і немач, я дом твой спустошыў, а ты цягнеш упарта за ўсіх недарэчную ношу. Я зрабіў тут усё, каб табе было прыкра і гадка. Што ж ты борацца лезеш, бадлівая, але нянятка? Вось бяспраўе табе, вось знявага, вось допыт, вось арышт. А ты зяеш і зяеш, дурненькі мой, марыш і марыш. У дрыгве непрабуднай наўрад ці прыдатныя ноі. Так што хопіць на ўсіх будаваць. Не смяшы, кінь дурное. Не палохай і не выпрабоўвай, хітрушчы мой Божа. Гэта ж ты мне заўсёды казаў, што жыццё пераможа. Гэта ты, мая купіна ў багне, мой ягель, мой ягве. І таму я працягваю верыць. Я працягваю. Добра, і будуць некалькі вершаў з найноўшых. Таксама мы ўключылі сюды ў кніжку штосьці новае, каб паказаць, што я не халтуру, а пішу новую кніжку. Спадзяюся, яна, можа, ў наступным годзе врэшце пабачыць свет, бо я такі тормаз, я вельмі доўга раблю кнігі, вельмі доўга пішу, з маім перфекцыянізмам я ў кожным тэксце там падоўгу сижу. Але ўсё-такі новае пішацца, да, яго, конечно, шмат больш, чым увайшло сюды, але ну штосьці ёсць і тут. Верш маёй сяброўцы Вользе прысвечаны. Быў напісаны яшчэ ў Мінску. Акурат перад ад'ездам мы з Вольгай хадзілі па Мінску, гулялі, размаўлялі пра купалаўскі тэатр і нешта згадвалі радкі гэтай Янкі Купалы, я і воля мая. І ў мяне вось гэта я і воля мая склалася ў свой такі, у свой верш. Эпіграф «Мы живем удвоем, я и воля моя», Янка Купала. Сонца возьме твой сум, адагрэе ў праменістай жменцы і загорне ў світальных туманаў карункавы тюль. Нам няма куды дзецца, нам, воля, няма куды дзецца. Мы нікуды не збочым, нікуды не пойдзем адсюль. А што цісне туга, што самота прыгорбіла плечы, хай баліць, што нам боль, калі Бог нас узяў пад крысо. Бо няма куды бегчы. Нам, воля, няма куды бегчы. Тут, у гэтай зямлі нам здабыць і свабоду і сон. Хай заходзяцца жоўцю чужынцы ў сваіх шэрых норах, хай глядзяць з-пад лбоў, хай злуюць, ім не выйграць ніяк. Гэта наша з табою зямля, гэта наш з табой горад. Гэта мы тут жывыя ідём, я і воля моя.
Ага, ну все, апошняя хвілінка засталася у мяне. Я прачытаю тады апошні верш, каб не аднімаць час. Здавалася, колькі таго жыцця, імгнення балючы ўсхліп, нібыта прабегчыся неўпрыцям па выскрыпанай зямлі, за часам гарэзлівым наўздагон, што дражніцца як дзіця. Здавалася, колькі жыцця таго, і што мне з таго жыцця? Але разгараецца новы дзень, марнее чарговы шторм, зноў сонца ў абдоймы твае ідзе, нягледзячы ні на што. І шчасце ў самоце тваёй, як цар, спыняецца на пастой. І зноў гэты свет не заканчваецца. І колькі там смерці той. Дзякуй. Дзякуй тым, хто застаецца, дзякуй тым, хто прыйшоў. У нас будзе анонс прэзентацыі анталогіі беларускай літаратуры на нарвежскай мове. Анталогія называецца «Час унутры нас». Анонс. Чаму анонс? Таму што кнігі яшчэ няма, але яна неўзабаве выйдзе ў Нарвегіі. І як ужо было сказана, я пераклала амаль усе тэксты ў анталогіі і з'яўляюся адной з рэдактарак. Перш чым расказаць пра гэты праект, я б хацела запрасіць на сцэну адну з нашых аўтарак, Насту Кудасаву. Яна ўжо шмат чытала сёння, але Насты не бывае зашмат. Калі ласка, Наста. Ну, я расскажу потым. Я так, да, як сказаць, лезу ўпярод, бо таму што у мяне цягнік проста неўзабаве трэба сыходзіць, таму як бы буду сёння такой першаадкрывальнікам, так, нашай прэзентацыі. Вось, але мы не будзем чытаць паралельны тэкст. Хочаш? Не, я не буду чытаць у перакладах, каб зберагчы час, таму толькі арыгіналы. Я толькі прачытаю тады тыя арыгіналы, которые... Так, і трэба сказаць, што гэтых вершаў Наста сёння яшчэ не чытала. Ну так, я адмыслова прыберагла гэтыя 3 вершыкі на сённяшнюю гэтую прэзентацыю. Зараз, прабачце, хвіліначку, я не магу адшукаць. Дзе ён? Зараз, о боже, збілася. Добра. 3 вершы ў гэтую анталогію ўвойдзе. Адзін з іх называецца «Лісты». Гэта верш з кнігі я працягваю. Гэта пра лісты ў турму, которые я сёння ўжо казала, да, што колькі я не пісала, мае лісты ніколі не даходзілі, і ў адзін нейкі момант я падумала, куды ўсе гэтыя лісты, которые мы ўсе пішам, дзіваюцца, калі яны не даходзяць да адрасатаў. Вось, у мяне ўзнікла такая вось думка, што все гэтыя лісты недзе такім энергетычным блокам збіраюцца і таксама нейкім там чынам уплываюць на сітуацыю. Такая была ў мяне думка. Вось, фіш называецца «Лісты».
Кажуць, лісты ў турму не губляюцца назаўсёды. Яны адрошчваюць крылы, збіраюцца ў стаі лісціныя і некуды ў неба лятуць. Будуюць там гнёзды свабоды, татуіроўкі літар не зажываюць на белых спінах. А вязні становяцца вязамі. Яны прарастаюць праз краты, лістоту сваю шукаючы, голым галлём галёкаюць, і неба да іх прыходзіць лістамі і лісцянятамі, і боль адпускае ўсіх, сплываючы прэч аблачынкай лёгкай. Верш, ну, насамрэч, у яго была назва «30 срэбраніц», потым я прыбрала гэтую назву, але мяне проста заўсёдная праблема. Многа разоў гэты верш перакладалі на розныя мовы, і чамусьці гэтыя 30 срэбраніц у перакладах часта знікаюць. Я не знаю, як у нарвежскім перакладзе, і перакладаюць проста як 30 срэбранікаў чамусьці, не перакладчыкі. Не адчуваючы, што як бы там гульня словаў насамрэч была, і там як бы ну, сэнс акурат у тым, што гэта срэбраніца, як бы тое месца, дзе, ну, як бы месца, якое сімвалізавала, як бы сказаць, страшнае зверства, да, якое можа ўчыніць чалавек над чалавекам. Вось. То бок я прачытаю. Можа быць інфармацыя для роздуму, бо я бачыла некалькі перакладаў на розныя мовы, і ўсюды мае срэбраніцы кудысьці зніклі, але яны для мяне тут, ну, як бы ключавыя. Ну, цікава, што так Я атрымалася. не знаю, чаму. І нават калі засталася жывая душа ў зямнога шарыка, яна ўжо, канешне, прададзеная намі д'яблу за 30 срэбраніц. А значыць, усё справядліва, Богава Богу, шарыку шарыкавы. І што з таго, што мы верым? І што з таго, што яна ўсё верціцца? І што з таго, што я б'юся дагэтуль, над кожным дзіцём вырошчваю, не сплю, калыхаю маўлят беспародных, радкоў чыста кроўных заводчыца. Маўчыць, набрынялая дрожджамі целаў зямля, чалавечая рошчына. І жыць тут, даль Бог, немагчыма ад вусцішу, і паміраць не хочацца. Гэты верш быў напісаны насамрэч яшчэ да вайны, яшчэ да таго, як з'явілася Буча, а цяпер я ўжо не ведаю, што можа быць сімвалам самага страшнага, што можа ўчыніць чалавек над чалавекам. Вось. Ну і трэці верш акурат пра Марыуполь. Я не ставіла прысвячэнне, але насамрэч, калі яго пісала, я думала пра мою сяброўку Аксану Стоміну. Яна ў той момант, верш быў напісаны ў сакавіку 22-го года. Яна тады была яшчэ ў Марыуполі, і мы трымалі, я памятаю, сувязь, неяк праз Фейсбук я спісвалася, як вы там, што, а потым на нейкі час, калі памятаеце, там як бы знікла ўвогуле сувязь, проста ўсё прапала, і некалькі дзён ад яе не было нічога. Я вельмі перажывала, пісала гэты верш, тому што я чытала ў навінах, што ў людзей няма света, няма вады, яны там топяць снег, каб гатаваць сабе ежу, як бы, і там, ну, адбываюцца нейкія страшныя рэчы. І, ну, цяпер, дзякуй Богу, яна жывая, як бы яна выехала, вось, але вось на той момант вось гэтае страшнае такое прачуванне, калі не ведаеш, як яны там. Такі верш. У дні, калі словы нічога не вартыя, а рыфмы шырмы, прашу цябе, толькі аб адным. Яві міласэрнасць тваю, дай затрымацца зіме, дазволь ісці снегу. Снегу, толькі снегу для іх прашу. Там, у Марыуполі, не хапае талай вады. Дык дай жа ім снегу міласці тваёй. Яны адагрэюць яго ў жывых чалавечых далонях, і ім будзе што піць, каб змагчы жыць далей ля свежых брацкіх магіл. Дзякуй. Змяніўся. Дзякуй вялікі. Нас так удасла. Ну, зараз я раскажу трошки пра гэтую анталогію, якой мы насамрэч вельмі ганарымся, бо гэта, вядома, першая анталогія на нарвежскай мове. І наогул гэта адна з першых кніг з Беларусі у Нарвегіі. Я яшчэ пераклала кнігу Евы Віжнавец «Па што ідзеш воўчы», яна выйшла ў 24-м годзе, а да гэтага толькі адзін раман Васіля Быкова «Сотнікаў» быў перакладзены з беларускай мовы і выйшаў у 2010 годзе. З рускай мовы перакладалі кнігу Дмітрия Строцева, які таксама наш аўтар у анталогіі, але менавіта з беларускай мовы. І яшчэ кніга
Юлі Тимофеевай перакладалася дзённік, мінскі дзённік, яе перакладаўся з ангельскай мовы, але менавіта з беларускай мовы не так шмат гэтых кніжак, таму вельмі было важна зрабіць гэтую анталогію, і гэта было надзвычай доўгае падарожжа. Бо ідэя з'явілася яшчэ ў 21 годзе, калі на хвалі пратэстаў, калі ў Швецыі выйшла беларуская анталогія, цалкам прысвечаная пратэстам у Беларусі, тэкстам з нагоды пратэстаў. Яна так і называлася «Год у Беларусі», бо яна выйшла якраз праз год пасля выбараў у 2020 годзе. Менавіта тады да мяне звярнуўся нарвежскі паэт і рэдактар Гуннар Варнес з прапановай. Яго прапанова была проста ўзяць і перакласці вось гэтыя тэксты, якія выйшлі ў Швецыі, і выдаць такую ідэнтычную анталогію ў Нарвегіі. Але калі я паглядзела на гэтыя тэксты, я падумала, што яны ўсё ж такі вельмі сітуацыйна абумоўленыя, і іх актуальнасць вельмі залежала ад часу. І час ужо прайшоў, вось год прайшоў, неяк уже забыліся гэтыя пратэсты ў Нарвегіі. Можна было б, конечно, гэта зрабіць, але быў бы не той рэзананс, падумала я. І гэта яшчэ той факт, што нарвежцы, у прынцыпе, вельмі лёгка могуць чытаць па-шведску, то бок яны маглі прачытаць, пры жаданні яны маглі прачытаць эту шведскую анталогію без ніякіх праблем. Таму мы вырашылі змяніць і фокус, і ідэю, і выдаць цалкам сваю анталогію са сваёй канцэпцыяй. Канцэпцыя наша даволі простая, паказаць разнастайнасць сучаснай беларускай літаратуры чытачам, якія нічога не ведаюць пра Беларусь, бо на той час была толькі вось кніга Быкова «Сотнікаў», якую наогул ніхто не заўважыў, і твая кніга, Дзіма, яшчэ не выйшла тады. У 21 годзе, так? Ужо была? Ціна на пачатку 22-го, так, то бок не было наогул нічога. Вось, калі гэта ідэя наша набыла рэальнасць трохі. Гэта наша думка была адчыніць гэта акенца, паказаць, зрабіць яго як мага больш шырокім, вось паказаць, што ў нас ёсць такое, калі ласка, выбірайце. І сучаснасць мы разумелі даволі шырока ад другой паловы 20-го стагоддзя да нашых часоў. Я адразу прапанавала, калі мы пачалі казаць, што мы возьмем, я адразу прапанавала звярнуцца па дапамогу да эксперта, каб зрабіць вельмі такую моцную выбарку годную і аўтараў, і тэкстаў. І мы звярнуліся да чалавека, які мае ступень доктара навук, выкладаў беларускую літаратуру, выкладаў у школе маладых літаратараў, мае свае кнігі, шматлікія артыкулы па тэме, сидзел у журы розных прэмій і так далей. Гэты чалавек, гэта спадарыня Ульяна Верына, якую, я спадзяюся, многія ведаюць. І мы запрасілі яе якраз быць нашым рэдактарам-складальнікам. І яна пагадзілася, за што мы вельмі ёй удзячныя. Я спадзявалася, дарэчы, што Ульяна сама зможа прыехаць на гэты фестываль, расказаць пра працэс выбару, чым яна кіравалася, але, на жаль, гэтага не атрымалася, таму давядзецца, я спадзяюся, што калі анталогія наша ўсё ж такі выйдзе, гэта ўжо вельмі хутка адбудзецца, бо амаль уся праца зробленая. Я спадзяюся, што мы зробім яшчэ адну прэзентацыю, і тады ўжо паразмаўляем таксама са спадарняй Ульянай. Пакуль я магу сказаць, што ў нас 31 аўтар. Сярод іх сучасныя класікі, як Васіль Быкаў, Владзімір Караткевіч, Міхась Стральцоў, дарэчы, Алесь Разанаў, іншыя паэты старэйшага пакалення, Веніамін Блажэнны, якога я вельмі люблю, Тацяна Сапаш, Людміла Русава і сучасныя паэты-празаікі. Я ўжо не буду ўсіх пералічваць, але ось 31 аўтар у нас ёсць. І, мабыць, паколькі гэты фестываль прысвечаны Міхасю Стральцову, то я пачытаю 3 вершы Стральцова і пачытаю таксама пераклады гэтых вершаў на нарвежскую мову. Вы ўжо чулі нарвежскую мову, хто чуў учора. Пачуеце сёння?
Разбіраюць барак пад маім акном. Разбіраюць паважна, як быццам дом новы будуюць. Чуцень скрыгат і трэск, пыл ляціць, і ляцяць над баракам шпакі, непазбежна і прухка, як вецер. І ўсё дзеецца так, як трэба. Хлопчык малы тым часам на дрэва залез, гушкаецца на галлі, дарослыя на яго не звяртаюць увагі. Дрэва як цацку яму аддалі, каб не плакаў. En brakke blir tatt fra hverandre utenfor vinduet mitt. Den blir tatt fra hverandre omstendelig, som om man skulle bygge et hus. Det knekker og knaser, og støvet flyr, og stærene flyr over brakken, uunngåelige og spenstige som vinden. Og det går som det skal. En liten gutt klatrer opp i et tre. Han gynger på grenen. De voksne bryr seg ikke om ham. Han har fått dette treet som leke, for at han ikke gråter. Наступний вірш називається «Глухота». Ноч, сон не йде. Чую, як горить цигарета, кинута нейким на вулиці. Під ліпу насохли пропалений дол. Ненависті до себе про стіну не почую. Døvheten. Det er natt, sønnen er borte. Jeg hører en sigarett gløde, der noen kaster den nede på gaten, under et linnetre, på den tørre, svidde jorden. Hatet til meg selv får jeg ikke høre gjennom veggen. И третий верш называется «Думал яшчэ нядаўна». Туга моя гэтай ноччу чамусьці не выплыла ў мора. Рыбіною прыціхлай ходзіць каля плацін. Месяц чамусьці ноччу сюды не зайшоў у горад. Ляцяць на ліхтар сняжынкі, сон ад павек ляціць. І цішыня якая, пульс горада чутны ледзьве. Няйначай часінай гэтай вечнасць сам Хронас сніць. На поўначы ноччу гэтай белыя ходзяць мядзведзі. Над імі палярнае ззянне, барвовай тугой шамаціць. А думаў яшчэ нядаўна, а думаў яшчэ і ўчора. На пяцігодку наперад свой доўг прад тугою сплаціў. Туга ж мая гэтай ноччу чамусьці не выплыла ў мора. Рыбіною прыціхлай ходзіць каля плацін. Jeg trodde forleden uke. Bedrøveligheten har nektet å dra ut på havet i natt. Som en diger, stillferdig fisk står den urørlig ved demningen. Månen har ikke vist seg i denne byen i natt. Snøfnugene flyr på lykten, søvnen flyr vekk fra meg. Det er så stille, pulsen til byen er nesten forsvunnet. Som om eldgamle Kronos drømmer evinnelighet. Lengst oppe i nord denne natten trasker hvite isbjørnen. Når lysen visler over i lille bedrøvelighet. Jeg trodde forleden uke, jeg trodde så sent som i går, at jeg hadde klart å betale min gjeld til bedrøvelighet. Men bedrøveligheten har nektet å dra ut på havet i natt. Som en diger, stillferdig fisk står den urørlig ved demningen. Yes, det var... Это был Стрельцов, Михай Стрельцов. Зараз я б хотела запросить на эту сцену нашего дорогого автора Дмитрия Строцева. У антологію вайшлі тэксты з ягонай новай кнігі, якая вось-вось павінна выйсці. У выдавецтве мяне няма. Але тэксты ёсць, выдавецтва няма, выдавецтва мяне няма, але тэксты ёсць, і зараз мы пачуем два з іх. Калі ласка, Дим. Вот так будет выглядеть книга. Это еще не книга, это кукла, но вот я очень рад, что могу подержать в руках вот такую вот игрушку. Прежде чем прочитать два текста, я все-таки хочу сказать о деле, которым занимается Марина. То, что она делает, это совершенно великое дело.
Я это понимаю, потому что имел отношение к собиранию антологии белорусской поэзии 21 века в Италии. Я понимаю, что это делание, которое делают энтузиасты. Если их нет, то нет такого дела. И сейчас есть итальянская антология современной белорусской поэзии 21 века, но вот представьте, что такой литовской антологии в Италии нет. И то, что вот сейчас вот появится такая антология в Норвегии, это огромный прорыв. Спасибо за то, что ты делаешь. Дякую. Я очень благодарен Марине, что обратила внимание на эти тексты. Она их, конечно, прочитала у меня на страничке в Фейсбуке. Это такие воспоминания из детства. Я давно пытался это проговорить. То есть опыт того, как мое советское детство было пропитано войной, темой насилия, как мы, дети, больше всего мечтали найти настоящее оружие, чтобы по-настоящему стрелять в других. То есть вот это вот... И я рад, что я нашел какой-то ключ, как об этом говорить, чтобы это не был такой прямой, лобовой рассказ об ужасном советском детстве. Я плачу, и со мною плачет дождь. Я мокрый от слез и от дождя. Я не могу остановиться, и дождь не останавливается. Папа пишет диссертацию, и папе некогда, но папе нравится, что я командир. Папа берет офицерскую линейку с дырочками разной формы, кладет на перфокарту, обводит карандашом самый большой кружок, сдвигает линейку и обводит рядом с кружком большой прямоугольник. Потом соединяет фигуры двумя линиями, как мостиком. Повторяет такой чертеж еще пару раз, сколько помещается на обратной стороне перфокарты. В кружочках пишет авторучкой красивым почерком: «За отвагу, за отвагу, за боевые заслуги». Потом аккуратно вырезает медали ножницами. Перфокарты золотистые, поэтому сами медали я не трогаю, а раскрашиваю только колодки цветными карандашами. В садике на утренней прогулке я выстраиваю мой отряд и вручаю медали. Не вся средняя группа в моем отряде, но за медалями иногда приходят и другие. Потом все играем в войну. Стреляем, убиваем и умираем. Мокрые и усталые идем на обед. Дело в том, что я очень плохо ем в саду. Меня тошнит от вареного лука и капусты в супе. Я давлюсь перловой кашей. Поэтому солдаты из моего отряда едят за меня. Славка Ширма очень толстый, в него много влазит, и он съедает мой суп. Сашка Филипенок и Вовка Выдумщик ковыряют перловку и подливку. Я сам съедаю котлету или сосиску. За это я после тихого часа рисую моим друзьям рисунки про нашу войну и леплю солдатиков из пластилина. Я леплю и рисую хуже, чем мой старший брат, но лучше всех в средней группе. Вовка-выдумщик не тот Вовка, который научил меня завязывать шнурки бантиком. Вовка-выдумщик живет в поселке за Волгоградской. Там весной цветут душистые деревья, а осенью над заборами висят большие яблоки. Нас водят парами через поселок на поляну. Первая пара, вторая гитара, первая простая, вторая золотая. Вовке-выдумщику я рисую больше всех, потому что у него в огороде есть настоящий военный блиндаж, и там много оружия. И есть немецкий пистолет Парабеллум, который он все время смазывает и хочет подарить мне, но у него пока не получается перенести Парабеллум в группу. Еще мы с ним хотим удрать из группы сразу после полдника, и он мне покажет свой блиндаж. На выходных Вовка был у бабушки в деревне и привез жука-половунца, которого поймал в речке.
Сегодня мы с ним поменялись. Вовка принес мне жука в банке с водой и водорослями, а я отдал ему новую машинку, которую мне привез папа из командировки в ГДР. Жук мне сразу понравился. Он очень большой, черный и блестящий. У него необычные задние лапки. Он очень ловкий и быстрый. Банка была еще в руках у Вовки, когда нас окружили другие дети и тоже стали любоваться жуком и шуметь от восторга. Пришла воспитательница и тоже очень обрадовалась жуку. Взяла у Вовки банку, сказала ему, что он молодец, и вылила воду вместе с жуком и водорослями в аквариум, который стоит у нас тут же в раздевалке. Воспитательница позвала детей на завтрак, и все побежали и забыли про жука. А я остался стоять перед аквариумом и смотреть, как мой друг носится из угла в угол и ищет, где я, и не видит меня через стекло. «Жук, жук, я здесь. Вот я тебе стучу, ты мой друг. Я не оставлю тебя здесь. Она не спросила у меня, ты мой. Она не спросила у меня, я заберу тебя домой. Когда я злюсь, я скреплю зубами. Воспиталка даже не подумала, что жук не детсадовский, а мой. Ходит, как ни в чем не бывало, но я командир, и я заберу жука домой. На полднике я выпиваю только морс, и когда нянечка отворачивается, незаметно выскальзываю в раздевалку. Я, как на боевом задании, прямо подхожу к аквариуму и погружаю руку вместе с рукавом рубашки в воду и ловко хватаю жука в ладонь, сжимаю кулак и, не оглядываясь, выхожу из группы наружу. Я еще никогда не удирал из садика, но сейчас тот случай. Я чувствую, как жук скребется у меня в кулаке. От этого сердце еще больше колотится у меня в груди. Я еще быстрее бегу домой. Мимо школы, мимо 8-го дома, мимо 6-го. Сверху накрапывает дождь, где-то погромыхивает. Но я уже бегу через двор к дому. И когда с неба обрушивается ливень, я залетаю в подъезд и несусь, перескакивая через ступеньки на наш 3-й этаж. Я звоню в звонок. Я нетерпеливо стучу носком сандаля в дверь. Я хочу писать, и мне нужно как можно быстрее опустить жука в воду, в наш аквариум. И у меня холодеет в животе, потому что я понимаю, что дома никого нет. Я пришел слишком рано, раньше обычного, без ключа. Папа еще в институте, мама на 2-й смене на электронно-вычислительной машине. Миша на 2-й смене в школе. Жук уже не так упрямо скребется в кулаке. Я опрометью бегу вниз, на улицу, под дождь. Я не думаю о себе. Подбегаю к водосточной трубе. Ее прямо колотит от напора воды. Я подставляю кулак с жуком под ледяную струю, которая с грохотом вырывается из раструба. Я держу Волгу под водой. У меня немеют пальцы. Меня всего трясет от холода и от отчаяния. И я начинаю плакать. Сначала мне очень жалко себя. Я достаю руку из-под воды, разжимаю пальцы и подношу ладонь к лицу. На моей ладошке неподвижный, мертвый жук. Я жалею жука и представляю, как бы он там радостно плавал в теплой раздевалке средней группы. Я никакой не командир. Я маленький несчастный мальчик, который убил веселого жука из-за глупости, от злости. Я плачу, и со мною плачет дождь. Я мокрый от слез и от дождя. Я не могу остановиться, и дождь не останавливается. У меня первое в жизни горе, и дождь со мною плачет навзрыд. И последняя история из поэмы, которая называется «Как выглядит смерть». Я лежу на спине, на своей кровати, в своей комнате дома, в темноте и тишине. Слева за стеной в такой же комнате лежит Димка. Прости, тезка, забыл твою фамилию. Наверное, тоже ногами к окну, в темноте и тишине. Я не просто не сплю, меня штормит. Я не могу ухватиться ни за что, ни в себе, ни в жизни. Волна подходит в изголовье, задирает кровать вертикально, опрокидывает меня лицом вниз, а я не ударяюсь, растекаюсь без остатка. Я наблюдаю свое исчезновение. Меня всегда волновало, что братья Сашка и Димка Овчинниковы, вспомнил фамилию, живут через стену с нами, братьями, в зеркальной квартире. Мой Мишка и Сашка – погодки. И мы, два Димки, тезки и погодки. Какие-то двойники. Правда, у них семья попроще, рабочая.
В прошлом году, в июне, Димка закончил школу и уже в октябре загремел в армию. Сразу отправили в учебку, а там потом пообещали, что в Афганистан не пошлют. В этом году заканчиваю я. Но, конечно, буду поступать. Я только слышал, что из Афгана присылают в цинковых гробах. И вот Димку привезли в цинки. Через 3 месяца, в январе. И теперь он там лежит, в зеркальной комнате, в темноте и тишине. Я не могу ухватиться ни за что, ни в себе, ни в жизни. Я наблюдаю свое исчезновение. В темноте и тишине, в цинке. Меня штормит. Ночью я не уснул и не исчез. Ночью я стал поэтом. Написал стихи, которые мне помогли не исчезнуть. Я хотел написать про Афган, как я переношусь туда сверхъестественным образом, вступаю в бой и спасаю Димку. Но я написал про себя. И про Димку, конечно, но по-другому. Что реально и где начинается я? Если есть я, то где я кончаюсь? Что вовне, что во мне? Где граница моя? Сколько раз я в себе повторяюсь. Дякую. Дякую, великий Діма. Я хотіла сказати пару слов про те, як так адбылося, што тэксты з кнігі, якая яшчэ не выйшла, ўсё ж такі трапілі ў нашу анталогію. Бо спачатку Ульяна Верина абрала вершы Дімы, і раптам, калі я ўжо пачала перакладаць, я ўжо была ў працэсе перакладала тэксты, я адкрыла Facebook і пабачыла гэтыя тэксты. Я такая, вау, это цудоўныя тэксты, асабліва гэты тэкст пра жука, ён так мяне крануў. Я патэлефанавала Ульяне, сказала, можа мы возьмем прозу. Я думала, што это проза, але гэта як жанр паэма, так? Можа мы возьмем вось гэтыя тэксты. Яна прачытала, сказала, так, яны нават вось больш падыходзяць у канцэпцыю анталогіі, таму вось атрымалася так. Дзякуй, Діма. І я хочу запрасіць яшчэ аднаго нашага аўтара пачытаць свае вершы для нас. Гэта Уладзь Ленкевіч. Калі ласка, Уладзь. Дзякуй вялікі, вельмі прыемна таксама апынуцца ў такой кампаніі, а я ўвогуле слаба сачыў за тым, што вы робіце, і в прынцыпе я заўсёды нейк безалаберна стаўлюся і не ведаю, карацей, не сачу за тым, каб мае вершы перакладаліся, кудысьці ўваходзілі, і таму для мяне заўсёды свята. Для мяне заўсёды адкрыццё. Нават калі я даваў дазвол, дасылаў кудысьці тэксты, я вечна гэта забываю, і потым з'яўляецца нейкая кніжка, у кагосьці ў Фейсбуку я гляджу, клас, нейкі паэт надрукаваны ў нейкай анталогіі на замежнай мове, як файна, віншую яго. Потым высвятляецца, што мае вершы там таксама ёсць, і я радуюся другі раз, што і мяне таксама не забылі, і вот радуюся, што мяне не забылі. І, безумоўна, кампанія неверагодная, і прачытаю некалькі тэкстаў, якія трапілі ў гэтую анталогію. Зараз тэкст, раней ён нікому не прысвячаўся, цяпер прысвячаецца уласна чалавеку, які тут згадваецца. Гэта Глеб Маліноўскі, з якім мы вучыліся на філфаку. Ну, на жаль, цяпер ён ужо не з намі тут. Учора Караткевіч плакаў пад снегам недалёка ад соннай артэрыі Менска. Усе подбегам, асобныя бегам. Я абдымаю дрэвы, калі мне кепска. Памятаеш, мы чулі гукі лютні, ды песню сумнага чорнага хлеба. Але тут ён валяецца чэрствы ў нашым значэнні, нячэскім, хрумсціць пад нагамі, кімсьці выранены, нечапаны, бо адсюль нават голубы у вырыі. Таксама такі, не абавязкова. Зараз тэкст, я таксама сярод іншага, калі тут не ўсе мяне ведаюць, я таксама пішу тэксты і спяваю песні ў розных гуртах,
І вось гэта верша тэкст, які вот можна, хто пацікавіцца, паслухаць гурт «Сіндром самазванца» і знайсці трэк «Лёд» і паслухаць яго. Варожае святло з надворку падступны кідае цень, пакрэсліў сцены і паўзе узорная пагроза поначы. Хто ты? Хто ты? Хто ты і навошта? Хто ты і чаму? Хто ты і адкуль? Хто ты? Не маўчы. Папярэдні свет у яміне гніе, гіне, мяне ў глыбіні зацягнуць імкнецца марна. Покуль, покуль, застаецца са мной моя любімая, несумяшчальная са смерцю траўма. Як маланку, як выбух, як золак, непрытомным ужо не аднойчы ты сустракаеш свой лёс. Ён цябе абыходзіць наўкола, аглядае, бы ўпэўніцца хоча, ці не прадзёўб на вылёт. За агульным, нячутны твой сковыт, да лядоўні ідзеш ранены, моўчкі, і прыкладваеш лёд. І так сталася, што ў гэтую анталогію таксама трапіў верш, тэкст, скажем так, лягчэй яго называць проста «Насыпаць горы», але ў маёй кнізе назывался «Фінангар» па назве адной гары ў Уэльсе. Такі тэкст. У нейкі момант пачынаеш разумець усялякіх ацтэкаў, егіпцян і гэтак далей. Вось што нам трэба. Трэба насыпаць горы. Каб нашы дзеці нарэшце пачалі нараджацца з арлінымі насамі, а не з кірпатымі і пляскатымі. Насыпаць горы, насыпаць. Прадаць маёмасць, купіць машыны, абавязкова з кузавам, рыдлёўкі, лапаты, шуфлі, мяхі, усё для таго, каб насыпаць горы, насыпаць горы. Каб у нас атрымліваліся не толькі паэты, каб смерць у літаратуры напаткала не толькі, калі кінуўся ў раку, і не толькі таму, што балота засмокча або мароз, а яшчэ і таму, што сарваўся з гары. Насыпаць горы, насыпаць. Адну за адной. Няхай гэта будзе народны рух, і ніхто не кіруе ім і не звярае з планам, каб сыпалі няроўна, а потым можна будзе зачыць за тым, як кожнае з іх атрымае імя, як паціху некаторыя пакрыюцца дрэвамі, і людзі будуць назіраць за сваімі гадаванцамі. Насыпаць горы, насыпаць. А тады, трохі пазней, з'явіцца нацыянальнае свята, Дзень гор. А быць можа цэлы тыднёвы фэст, на які будуць ездзіць пазырыць замежнікі, а на гарах будзе расці бульба і нацыянальная годнасць. Насыпаць горы, насыпаць. Да таго ж у праекта ёсць прыемны бонус. Тое месца, адкуль мы будзем выграбаць зямлю і каменне для нашых гор, стане цалкам гатовым морам. Назва для яго даўно валяецца без справы. Насыпаць горы, насыпаць. Забяспечыць нашчадкаў на стагоддзі прыбыткам з турызму. Возьмем сябе ў рукі, падправім здабытае стаўры і гаўры. Насыплем горы, насыплем. Дякую. Ну, зычу нам усім як-то мець магчымасць вярнуцца і падправіць рэльеф роднай Беларусі. Вось пакуль што тут нам мы можам ездзіць у Закапаны і нічога насыпаць не трэба, але ведаеце, неяк не сваё муляе трохі, да. Дзякуй вялікі, дзякуй Марына. Дякую, Владь. Ну, дарэчы, пра горы. У Нарвегіі, як вы, можа, ведаеце, горы якраз ёсць і мора, фьорды ёсць. І ў іх іншая тэма – это зруйнаваць горы, зрабіць усё гладкім. Я думаю, што мы на гэтым скончым. Я дзякую усім яшчэ раз, што вы прыйшлі, паслухалі пра нас. Мы чакаем, і вы таксама можаце чакаць новай прэзентацыі. І тады ўжо мы зможам паказаць кніжку і запрасіць іншых аўтараў, каб яны пачыталі свае тэксты. Дзякуй усім яшчэ раз.
Коллеги, не придирайтеся строга да усіх літар і словаў, напісаных на гэтым экране. Патрактуйце, калі ласка, слова «батл» не ў вузкім сэнсе, калі гаворка ідзе пра батлс з наяўнымі толькі для батлаў правіламі, якія не парушаюцца і гэтак далей. Сёння адбываецца батл у шырокім сэнсе слова, гэта значыць спаборніцтва паэтаў і паэтак, але мы робім гэта ў фармаце паэтычнага слэма. Найпрасцейшым з магчымых фарматаў, калі казаць пра ацэнку, у зале сядзяць аматары і аматаркі паэзіі, у іх ёсць картка пэўнага колеру. Не звяртайце увагу, вядома, што зелёны гэта колер надзеі, а чырвоны азначае трывогу, але ў вашым выпадку вы падымаеце яе ўверх, калі выступ аўтара ці аўтаркі перад вамі вам даспадобы, калі вы хочаце яго падтрымаць. Каб у вас была простая нейкая сістэма параўнаўчая, каб быў пункт адліку, мы будзем выклікаць аднаго ці адну, другога і ці другую аўтарку. Па выніках вы ацэньваеце як бы дваіх. Праўда ж, да канца выступу другога аўтара вы не забудзеце, што чытаў ці чытала папярэднік ці папярэдніца. Вось жа, ці можна галасаваць за дваіх адначасова? Можна. Ці можна не галасаваць за дваіх адначасова? Можна. Всё, у прынцыпе, можна, бо на слэмах галоўная паэзія і галоўнае таксама вы, якія слухаеце, падтрымліваеце. Вось чаго нельга. Нельга моўчкі, як інтравертныя беларусы, вот як вы паводзіліся пасля большасці вершаў Насты Кудасавай, калі ўнутры эмоцыі распіраюць, але нейкая жаба ці нейкі страх душыць не дазваляе пляскаць. Калі ласка, пляскайце, крычыце, свішчыце, дайце зразумець аўтару ці аўтарцы, што ён не празрысты, а вы не глухія і не слепыя. Не пагарджаны век, далей па купалу. Добра. Наш слэм умоўна называецца цытатай з Міхася Стральцова «Балада вуліцы». Яшчэ не было ніводнага дня на фестывале Стральцова, каб не прагучалі вершы Міхася Стральцова. Сёння ў нас слэм, як вы разумееце, за другое, трэцяе і чвёртае месца, бо першае займае Міхась Стральцов, і вы зараз зразумееце, чаму. Балада вуліцы. Я вуліца, я рака. Праз водарасці рэклам плыву у затокі плошчаў, у рукавы завулкаў, паўз астравы кварталаў і мікрараёнаў мацерыкі. У маіх затоках не расцяцца машыны, слізка мігцяць бакамі тралейбусы, аўтобусы, трамваі, туга набітыя даволі абрыдлымі мне стварэннямі, адно на аднога падобнымі, быў у мікрараёне дамы. Праўда, я да ўсяго прывыкла, я стала цярплівая, бо я вуліца, я рака, але калі-нікалі мне хочацца, каб ноч хутчэй наставала, каб хутчэй засыналі машыны, гэтыя юрліва халодныя рыбіны з падманным маторным цеплом. Мне хочацца, каб гарэў толькі бакен, каб гарэла адна тэлевышка, там, у небе, дзе зоры гараць. Толькі і гэта дарэмна. Ноччу я часта чую, як пад бетонным мостам смуткуе моя сестра. Яна шэпча: «О, гора мне, гора, я дзяцей сваіх загубіла, вясёлкавыя ад нафты усплылі на паверхню яны, бляшанкамі ад кансерваў, дно маё ўсцяж укрыта, на могільніках бляшанак памяць
аб дзецях спіць. З моста на мяне з пагардай плююць цыркачы, паэты, грузныя ўпраўдомы, бухгалтары, планавікі, бетонныя парапеты мяне абдымкамі душаць. Каналізацыйныя трубы пагібель маю пяюць. Так яна шэпча. І ноччу я гэта чую, а днём у затокі плошчаў, у рукавы завулкаў сваю і сястрыну сумоту. Нясу. Шановная публіка, для вас выступал Михась Стральцоў, пераможца ўсіх магчымых беларускіх слэмаў. Давайте, вот так трэба рэагаваць. А цяпер папрашу ацэніць якасць верша Михася Стральцова «Баллада вуліцы». Хочу адразу представить вам Дар'ю Белькевич, якая зробіць мою сумбурную мадэрацыю сістэмнай, строгай. Мяне можна падкупіць, мяне можна купіць на танныя кампліменты. Я рэагую на падміргванні, умоўныя знакі. Дар'я Белькевич непадкупная. Як жартуюць, за апошні год у выніку інфляцыі нашы паэты зрабіліся яшчэ больш непадкупнымі, не кажучы пра арганізатараў слэма. Даша дадасць усё, што я не сказаў істотнага. Я просто больш тэхнічна скажу, каб можа было больш зразумела, што нас чакае. Глядзіце, у нас будзе 3 туры, у якіх будуць выступаць спачатку 12 паэтаў, пасля 6 і пасля 3. То бок у кожны наступны тур праходзяць палова тых, хто выступаў. Вы ацэньваеце паэтаў пасля 2 чытаных, то бок чытае адзін, другі, пасля вы ацэньваеце, але праходзіць не адзін з пары, да? А праходзяць паэты ў агульным заліку. Зразумела? Вось, кожны паэт чытае 3 хвіліны ў кожным раўндзе. Правильно, Андрей? Правильно. Вось, у нас ёсць, дзякуючы Дар'і, дзякуй вялікі, планшетик, і там засечана 3 хвіліны, і калі яны сканчаюцца, паэты, і вы таксама пачуе гукавы сігнал. І трэба будзе ўжо спыняцца нават, калі верш недачытаны, таму трэба сачыць за таймінгам. Вось, гэта, напэўна, ўсё, што я хацела сказаць. Можа быць, ёсць нейкія пытанні? Не? Ну, калі што, па ходу разбяромся, правда? Все, дзякуй. А я зараз скажу не пра форму, а па змесце таго, што адбываецца. Зараз у слэмаўскай форме мы прэзентуем такую штуку, як школа маладога пісьменніка ці маладога літаратара, ці В у дужках, райт і гэтак далей. Гэтая хімерная назва мяняла свае версіі, існуе ў некалькіх версіях. Істотна, што столькі ж, колькі існуе фестываль Михася Стральцова, спачатку ў Менску, а пасля 20-го года на прасторы інтэрнэту мы раскіданыя па свеце, і удзельнікі школы маладых пісьменнікаў раскіданыя. Мы сустракаемся ў Зуме, мы делимся сваімі творамі, мы абмяркоўваем тэксты. Я на правах сваіх калегаў і сваіх прав, на сваіх правах запрашаю долучацца, сачыць за абвесткамі, якія з'яўляюцца альбо на старонцы Саюза пісьменнікаў, альбо на старонцы беларускага пэна, і будзе вам шчасця. Удзел у школе абсалютна бясплатны. Грошы за удзел у занятках пакуль не плоцяць вам, але калі ўсё пойдзе такімі тэмпамі, неўзабаве пачнуць, так што сачыце за абвесткамі. У нас вельмі змешаны стракаты склад. Сярод тых, хто падаў як бы нефармальныя заяўкі, гатовы будуць актуальныя навучэнцы, некалькі навучэнцаў ці навучэнак. Большая яшчэ колькасць выпускнікоў. Вы зможаце паглядзець
паглядзець, як да чаго яны дакаціліся, як дэградавалі творча ўсяго за некалькі гадоў не удзелу ў школе маладых літаратараў. Нарэшце, сёння ў слэме удзельнічае некалькі выкладчыкаў, якія таксама пагадзіліся рызыкнуць, не атрымаць ад вас адзнакі, прайграць свайму навучэнцу. Разумееце, давайте попляскаем авансам тым, хто гатовы на гэтую мужнасць. А яшчэ у нас ёсць адзін паўзавочны удзельнік, якога з намі няма, яго не адпускаюць з войска, у яго больш сур'ёзныя за нашы сённяшнія абавязкі. Гэта адзін з выкладчыкаў школы Сергей Прылуцкі, але якога па-украінску. Праўда ж, гэта не перашкодзіць нам падтрымліваць, слухаць, любіць, ставіць ацэнкі. Прадставіць яго перакладчыца, жонка госця фестывалю, яна мае права ўдзельнічаць в слэме. Яшчэ хаця б таму, што двойчы выйгравала паэтычныя слэмы на фестывалі Стрэльцова Олена Степаненко. Разам нас удзельнікаў 12. Я спрабую, як атрымаецца праводзіць гэта ўсё. Яшчэ у нас будзе госць, які пачытае па-за конкурсам. Чалавек, які некалькі разоў выйграваў беларускія і міжнародныя слэмы. Імя прагучыць. Потым здагадайцеся, хто. Можа быць, гэта Вера Бурлак, можа быць, гэта Віктор Жыбуль. Каго вы яшчэ любіце з беларускіх паэтаў, слэмераў ці паэтак-слэмерак. Як у Хогвартсе у нас сёння будзе размеркавальны капялюш. Толькі не Слізерин, вы можаце падыходзячы сабе. Кожны з выступоўцаў аднойчы адзін раз падыдзе да гэтай. Можа быць, першая 11, падыход 12 не абавязковы. Вы выбіраеце такім чынам слепое лёсаванне, цягнеце жэрабя, нумар парадкавы выступлення. Заадно і праверым вашу наяўнасць у зале. А заодно мою памяць лепш не спраўджваць. Даша, а дай, калі ласка, таблічку. Все, не падрыхтаваліся. Одну секундочку, зараз усё будзе. Я прашу падысці да капелюша Даніила Вашкевича, вы ж з намі. Прывітайма! Скажите ў мікрафон. Заодно праверым, ці ведаеце вы арабскія лікі. Так. Вы так шмат выпрабаванняў і слэм яшчэ не пачаўся. Нумар 5. Артур Камароўскі, калі ласка. Артур Камароўскі спазняўся крышачку на гэты слэм. Я кажу Даше, а давай змухлюем крышачку, выцягнем нумар 12 з капелюша. Бачыце, лёс падмануць немагчыма. Павел Капанскі. Номер 8. Той, у каго нумар 8, можа даць 3 шчаўбаны таму, у каго нумар 5, ну вы разумееце. Фрыдрых Самотны. Вельмі прыгожая лічба, яшчэ не было да Фрыдрыха. Ілля Сініца.
Ілля Сініца, сядайте 2. Валерія Волкогонова. Номер 1. Як бы ні скончыўся гэты слэм, нумар 1 гэтага слэму Валерія Волкогонова. Алёна Варанец. Номер 7. Алесь Урублеўскі. Скажите у микрофон. Дякую, Алесю. А цяпер ты, уласна кажучы, выкладчыкі, якія дзеля пераемнасці, рэпутацыі школы і падтрымкі вучняў і выпускнікоў рызыкуюць найболей, за што мы іх безмежна любім. Ігор Кулікоў. Номер 10. Цяпер увага, рэдкі госць на гэтай сцэне сёння на фестывалі яшчэ не выступаў Уладзь Ленкевіч. Ці была ўжо 6 ці 9 перад Уладзем? 9. Цяпер мы ведаем матэматычныя як бы предпачтения, да? Сімпатыі Уладзя. Лічба 9 падабаецца болей. Камусьці 6 зараз, баюся, дастанецца. Тихон Чернікевич. Другая 9 ад Тихона Чернікевича. І нарэшце, відаць, я гэта зраблю. Не, я гэтага не зраблю. Я папрашу выцягнуць свой лёс з гэтага капелюха. Олену Степаненко, а вы прывітайце, калі ласка, нашу 12-ю удзельніцу. Перадзякуй. Спонсор размеркавальнага капелюха прыўкрасная Дар'я Роскач, а яшчэ дзякуючы ёй у інтэрнэце і ў вечнасці інтэрнэт памятае ўсё, застануцца здымкі прыўкрасных удзельнікаў і удзельніц. Войша. Нумар 1. Пачынаю. Адбываецца адборачны тур. Мы слухаем 12 троххвілінных выступаў. Выступае пасля 2, 4, 6 і гэтак далей. Вы двойчы падымаеце лічбу, узважваючы, параўноўваючы, любячы. Каго вы любіце мацней? Паэтак ці паэтаў, выпускнікоў ці навучэнцаў, выкладчыкаў альбо выкладчыкаў. Прывітаем Валерія Волкогонова. Так, дзякуй вялікі. Андрэй казаў, што трэба хуліганскае, таму я падрыхтавалася. І спачатку будзе хуліганскае. Называецца «Жанчына кажа» і прысвячаецца адной жанчыне, якая заўсёды фарбуе свае вусны чырвоным. Калі б я была збольшага правільнай, больш худой, больш разумнай, упартаю,
я бы зрынула шэраг дыктатараў, я б усіх іх на месца паставіла. Я б яшчэ немаўляткам, дзіцёначкам у іншай хаце бы нарадзілася і з пялёнак на матчынай мовачцы. Вось чысцюсенька загаварыла бы. Адпаведна ўсім прынцыпам роўнасці я паддана служыла ў арміі, каб маё меркаванне грунтоўнае было лепш, чым ва ўсіх у інстаграме. Я бы мела ўжо кандыдацкую, а яшчэ PhD, публікацыі, 1030 сваіх шанавальнікаў, падпісантаў ва ўсіх аплікацыях. А яшчэ 5 нарадзіла бы, каб мець слова ў абортнай дыскусіі і 5 год адсядзела ў вязніцы экстрэмісцкай маёй Беларусі. Мне бы выдаць кнігу ўласную, каб адразу на Нобель у Швецыю, ну, можа, хаця б на Гідройца. Беззаганна, праўдзіва, сучасную, без крупіначкі рускага свету. Рэпутацыю мець бездакорную, быць паўсюль толькі госцю жаданую і са школы пісаць непаўторнае, каб адразу ў вечнасць лунала ўсё. Разбірацца ў сусветнай палітыцы і прагнозы рабіць лепш за Шрайбмана. Праз Фейсбук не атрымліваць крытыку, мець магчымасць уплыву маштабнага, не зламацца, але і не быць чэрстваю, мець і сутнасць, і знешнасць прывабную, пацыфісткай, але пры гэтым жаўнеркаю і ашчаднай, вядома ж, несквапаю. І калі толькі стану я правільнай, дык адразу ж пакончу з дыктатарам. Пачынаю, натуй. Я падправіла насамперш, што паверыла аматарцы. Валерия Волкогонова. Ну что, яшчэ... Милая, тебе не 20, и никогда уже не будет. Твоя 30-летняя усталость вся на показ, как на блюде. В каждом твоем вздохе и шороке, в каждом плевке виртуального пороха, виртуальных пороховницах, в каждом решении выйти вечером в бар и принести себя в жертву смолтоком, в каждом решении выпить 1 бокал, чтобы утром быть бодрой на тренировке, в каждом евро, будь то потраченным или сэкономленным, ведь каждый твой выбор в конечном итоге все равно диктуется опытом, а опыт, как известно, не пропьешь. В 20 лет ты вбирала всю боль, что находила, чтобы тебя переплавило и заточило, чтобы как лезвие швейцарского ножа уметь отрезать лишнее, хирургически точно, и чтобы без куража, этим холодным взглядом смотреть вперед и назад, и больше боли чужой не брать, и свою вокруг не расплескивать. В 30 лет ты учишься в себе различать нежное, живое, трепетное, хрупкое, учишься смеяться безмятежно, закутываться в пух и этим пухом других окутывать, чтобы не было так одиноко, так безвыходно и так остро. И по-прежнему боль вокруг океан, омывающий остров, то спокойный, то дерзкий, ломающий скалы. Только ты, наконец, научилась в нем плавать. Дякую. Валерія, якая выйшла на слізкую сцяжыну слэма, а там, на першым скрыжаванні, яе чакае Ілля Сініца. Давай пачнем усё спачатку. Замкні старую нашу хатку, а ключ свой выкінь у імшар. Няхай згарае спадарожны над нашым дахам раз апошні чырвоны шар. Хай зараслі даўно сцяжыны, хай лес кішма кішыць звярынай, ці гэта непакоіць нас. Сама ж лічыла зімы, леты, нам размінуцца з гэтым светам прыходзіць час. Зямля пад нашымі нагамі перавярнецца берагамі даўно нябачанай ракі, але і сам смяротны верад маёй рукі не адарве ад тваёй рукі. Ты прыгадаеш, як трымцелі пажоўклай фарбаю арэлі на сумным восеньскім двары, і што сказала тая ночы, ты, мабыць, паўтарыць захочаш. Не гавары. Цяпер і словы недарэчы, бо дым сядае нам на плечы, зацішны, нетутэйшы дым. Якой даверымся прыкмеце, ці мы яшчэ на гэтым свеце, ці ўжо на тым? Бо незаплаканыя зоры малююць новыя ўзоры, хоць сонца зяе ўсё ярчэй, вось рухнулі зямныя горы, ўсё патанае ў дзікім моры тваіх вачэй. Ужо нам і ісці не трэба, калі вакол нас столькі неба, што мы па небе тым ляцім. Ты бачыш дом наш, бачыш ганак,
Ты бачыш вечар і світанак, і дзень адзін. І другі вершык мяне хіба не хуліганскі, а так, больш па-лірычнаму. Ты помаўчы, ты проста помаўчы. Хай словы ўбіраюцца ў сілу. Пакорнымі вачмі ты прасачы ўсе шляхі, якімі іх насіла. Дазволь прашамацецца пад нагамі пажоўкламу лісцю, а над табой паслухай, як адвечнымі сцягамі ўрачыста крочыць восеньскі спакой. Ты не шукай для іх назоваў новых і не спрабуй іх затрымаць, ані дарма мінулага трывожыць сховы. Замоўкні, нібы сонца ўначы, ты помаўчы, ты проста помаўчы. І рэхам цішыні адкажуць словы. Ілля Сініца. Так, давайте не як на акадэмічных чытаннях на кафедры параўнальнага літаратуразнаўства, а як на слэме стрэльцоўскім. Ілля Сініца. А цяпер у справу ўваходзіць дыалог вашых сэрцаў і непадкупнай дакладнасці Дар'і Белькевіч. Яна, як інтэрнэт, бачыць усё, лічыць беспамылкова, фальсіфікуе, незаўважна, выйграюць усе. Валерія Валкагонава, вашы адзнакі, калі яны ёсць у гары. Не опускайте адразу до конца лічэння, трымайце. Ілля Сініца. Хтосьці спрабуе паказаць дзве карткі. Валерія Валкагонава 14, Ілля Сініца 17. Магчыма, гэта вынікі двух пераможцаў, магчыма, гэта два найгоршыя вынікі гэтага слэму. Запрашаю трэцяга удзельніка, толькі, Даша, мне падкажы, каго я. І це Олена Степаненка і трішечки відсутний Сергій Прилуцький. Ну, власне, я тут не як Олена Степаненко, як Сергій Прилуцький, але вибачайте. Текст із тієї книжки, про яку ми сьогодні з Андрієм говорили, «Евредіка не озирається». Я буду читати український варіант, щоб не підставляти Сережу, бо його білоруська зрозуміло, що краще, ніж моя. Ось, і тому починаю. Ми зуміли перейти міст, який давно спалила ворожа розвідка, про який, здавалося, давно всі забули, який бачили тільки в книжках, завалений трупами по самі вінця перил. Кров виходила з берегів, як річки у паводок на Поліссі. Взявши надію за поводиря, даремно було сподіватися, що кожен ступить на той берег, стискаючи в руках ліхтарики сердець, ідучи крихким повітрям споменів. А ще дорогу підказував безкрилий голуб миру з тілом деформованим криком. Побудувати кошмар не так і складно. Виконавців не бракує ніколи. Ось чоловік, він майстер у таких справах. П'є молоко ночі, спить, їсть, випорожнюється за графіком. Не було жодних скарг на якість його праці. Одному випадають слова із рота, наче молочні зуби. У другого рак пам'яті в останній стадії. Дорога довга, здоров'я зникоме. Між цим і протилежним берегом і не таке ще трапиться. Олександр уже не тут, але з нами. Роман уже не тут, але з нами. Геннадій вже не тут, але з нами. Попрощайся з мертвими, майже змирились, відвикли від голосу дотиків. І невідомо, чия черга казати їм до скорої зустрічі. Дорогий, дорога, безцінні, ті, кого не забути, наші листи у той ваш світ ідуть нестерпно довго. Співчуття поміж рядками бродить ніби вино, набираючи емоції.
Віра додає нам сили, як же її бракувало. А більше ми нічого й не маємо. Співчуття і міць. Співчуття, віру і міць. Міць, співчуття і віру, віру, співчуття і міць, віру, співчуття і міць, віру, співчуття і міць, співчуття і віру. На картині Мунка я впізнаю твого батька, маму, сестру, сусіда. Викопаний він, вона, вони, бракує лиш автозака і кривавих плям на обличчі. Вони не кричали. Це був не крик, а брат його жах. Такими їх і запам'ятаємо. Цей міст довший, аніж здавалося на початку. Хитається під ногами, як маятник, набираючи амплітуду. Дякую. Я не ведаю, ці глядзіць нашу трансляцыю Сергей Прылуцкі. Магчыма, ён пабачыць гэта ў запісе. Перадайце апладысментамі, ці любіце вы яго, ці чакаеце сустрэчы на фестывалі ўжывую. Верш Сергея Прылуцкага. Сергею, мы цябе любім. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Четвертый наш выступоўца. Што б ни написал Украине светлой Максим Богданович, я не самотны, я книгу маю. Гэты аўтар, нават выдаўшы у Берлине свою книгу, застаецца самотным, бо гэта Фрыдрых самотны, выпускнік нашай школы і удзельнік нашага слэму. Фрыдрых самотны. Прывітанне, пра што вы хочаце верш? Пра горад, пра вайну, альбо пра жыццёвыя гісторыі? Так, жыццёвыя гісторыі. А то тут было заявлено хулиганские, а у меня, в принципе, все хулиганское, разумеется. Таму прачытайце нешта максімальна сур'ёзнае. Не, серьезно. Верш называется «Сапсаваны настрой». Рыбанька і русалка ішлі ў краму. Русалка быў, як заўжды, неахайны і паліў. Рыбанька захоўвала спакой і годнасць. Асякала русалку пасля няўдалых жартаў. Русалка мусоліў свае цыгаркі і асоўваўся. Год ад году ўсё болей. У краму ішлі па банальныя рэчы, пакуль не сустрэлі жырафу. Тая шчэрыла буйныя жоўтыя зубы, матляла шыяй, размахвала нагамі, спрабавала размаўляць зверху ўніз, ды хутка абламілася праз рыбаньку. Яшчэ крыху пазней ёй надзелі торбу на галаву і сапхнулі ў кусты. Сапсавала настрой жывёліна. Трэба два верша? 3 хвіліны? Окей, я трапіў. У меня все короткое. Гарадскі романс. Горад сіняга дыму, кавы, смярдзючых фіялетавых папярос, смарагдаў, смагжовых слёз, іду па лістоце пакункаў. Яны чароўны робяць шоргат, цудоўны маюць колер. Насрана на дне філіжанкі гмахаў, адно адному усміхаюцца коні. Разумнік адзін тут, вось ён. Пакункі смярдзіць непрыбрана, іншыя адвечныя песні не знайшоў чым заняцца. Прэч сышоў быў прадонне, верамі неспакойныя памяці да тлустых ды слізкіх самоў, самнамбулічныя самасці, сляпой. Ну і пра тое, як мы тут апынуліся. «Уходи!» – крычалі мы, але сыходзілі самі. Цяпер жывём, дзе давядзецца, але не горш, дакладна.
новае ўражанне. Шкада сваёй хаты, будучыні, здабыткаў. Гары яно гарам гаворыць А. Будучыні няма нідзе Б. І В, і Г, і С маюць што сказаць. Мы не барацьбіты, мы назіральнікі, перажоўваем сэнсы, назапашваем тлушч, выкшталцоныя небаракі, ёлуб не верым у свае ж забабоны, у потым і ў заўсёды, што значыць ніколі, што значыць пофіг. Ніхто і нікому не вінны нічога. Рэцэпт адасобленасці, крышталёвай самоты, свабоды. Микрофоны падали со стола. Калі паэты на нашым слэме парушаюць рэгламент, секундамер замаўкае, яшчэ ніводнага трывожнага сігналу. По-моему, Олена Прилуцка адынах, хто уклаўся у Ілля Сініца, але гэта не важна. А важна тое, каго мы слухалі, каго мы любім, хто дакрычаўся да вас. Адзнакі прыводзяць працэс у дзеянне. Олена Прилуцка. Выдавец не саромеется голосовать за своего автора. Это называется солидарность. Два выдаўцы сёння прагаласавалі за Сергея Прилуцкага. Трэба выдавацца ў розных выдавецтвах. Фрідрых Самотны, пакуль самы экспрэсіўны аўтар нашага слэма. Я ведаў, што вы гэта ацэніце. А у Олены? 16 Олена Степаненко, 14? 14 Фридрих Самотный. А я выкликаю зорку варшаўскіх кавярняў, улюбёнца музыкаў, якія не стамляюцца перакладаць яго на беларускую мову, на якой бы не напісаны арыгінал. Даниил Вашкевич, выпускник нашей школы. Дякую, Андрею. Да, скажем так. Ну, пачну з хуліганського верша, акурат. Тут можна всю, оцінити здольність до високої вобразності. Так. Твои вочы – пара абсурдаў. Твои вейкі – вусы на вуснах павекаў. Твои вершы – стронцый, млосная атрута. Ты выдаешся ў строціва на мове бальбута. І хай кожны міліцыянер, лежачы пад тваімі нагамі, чытаў твои вершы проста на памяць. І хай п'яны студэнт праз гэтыя тэксты вучыўся быць закаханым. І хай Гітлер выглядаў бы не такім нацыстам у параўнанні з табой і тваімі паглядамі. Твои ногі – дзве курскія трубы. Я не буду раскрываць гэтай метафоры. Наступна таксама, каб было зразумела, што паэт пра надвор'е. Надвор'е змяняецца Майнкрафтам. Майстэрня пагоды птушак скавала. Вясна шалапутная з мефедронавай прагай. Крышталі набывае ў падваротні на празе. Снег і сонца, смех і слёзы. Неба валацужнымі птушкамі адхаркваецца. Міністэрства надвор'я разам з забаронай выходзіць на вуліцу, адзіным указам маю свядомасць скасоўвае. І тэлефон выдае «Weather unavailable». З ёй сапраўды не звязацца. Паведамленне чытае, але не адказвае. Недаступнае і недасяжнае, адначасова, як слова.
кінутае былому каханню наўздагонак. Хвіліна цэлая. Каханне як шлях, як шлейф ад парфумы. Я ішоў па слядах, самураем панурым. Я шукаў цябе ў ружах, у пышках выгледжваў. Мне кожная пчолка падказвала. Ж-ж-ж-ж-ж. Я слухаў іх досыць уважліва. Амаль улавіў з паветра мелодыю і напеў, як пылок распаўсюдзіўся, адыграў вясновай прэлюдыяй. Ты першым пялёсткам адкрылася, першай старонкай гісторыі, і ад радаснай гэтай магчымасці мы ейнымі сталі героямі. Дзякуй, гэта быў Даніэл Вашкевіч, а зараз страшны момант, ён сыходзіцца на цеснай вузкай дарожцы з уласным выкладчыкам, з чалавекам, які ў любы момант мог вырубіць яму зум, зам'юціць яго нафіг. Самы экспрэсіўны аўтар прадмоваў да віленскіх анталогіяў. Не сумнеюся, што ён зараз навуковы тэкст для нас агучыць на слэме. Тихон Чернякевич. Мне же треба за таймингом сочить, вы разумеете, там лекция заканчивается, починается, перапыночек, 10 хвилиночек, вот это все. Адна за адной, без мэты і яснага сэнсу, далёкія, як быццам не нашага мікрараёну, падміргваюць, калі выходзіш з чарговага лесу, і лягчэй знаходзіць кірунак, тут так цёмна. Аднак я ніколі не ўмеў арыентавацца паводле. Я заўсёды лічыў, што варта ісці наперад, і крокі складуцца ў сістэму, а яны наводдалі вабілі белым святлом, трапляў у нерад. Памяць не захоўвала назвы, адлегласці, свяціліся гэтак блізка, і жылі ж мы побач. Можна расправіць мапы і карты выкласці, умасціць, супасці, ператасаваць калодачку, але ў хадах тваіх, як і тады, ніякай сістэмы. І карта неба па-ранейшаму не вывучаная, і ў руках толькі пустка з водарам тэарэмы. Толькі навін за ноч мільганула знічка. Кава і цыгарэта, ранішняя трута, меней за 2% ў батарэі года. Перамотка навінаў пра бамбёжкі і прысуды. Сточваюцца алоўкі, згортваецца прырода. З ладу выходзіць усё, відэльцы, келіхі, шклянкі, дзіркамі рашацеюць кішэні і партманеты. Учорашняе жыццё не дажыве да ранку, заўтрашняе ў дарозе і не пытае, дзе ты. Ухопішся за саломіну, выцягнешся Мюнхгаузенам, але куды? Наводдалі тыя ж дубы зеляныя. Можа быць, стане ранак, крышачку менш туманным. Можа, цяпло тваё не адразу астыне. Кожны чалавек баіцца застацца без цыгарэт, а значыць, без будучыні. Сёння раніцай, калі я прачнуўся, шарык, што вісеў над маім сном, такі вялікі, зялёны, амаль з мяне, кудысьці знік. Не знайшлося нават анучкі. Паветра болей не стала, меней таксама. Аўтары гэтай пары проста спаборнічалі ў экспрэсіі. Хто каго перакрычыць?
хто каго заглушыць, хто выцесніць сваім непамерным экстравертным эго калегу на ўзбочыну. Варшавскі драйв ад Даніла Вашкевіча у вашых адзнаках. «15, 16. Але не цвёрда, не ўпэўнена адказала. Магчыма, 17 все-таки. Апошні, першы і апошні пакуль што наезд на Варшаўскі музей вольнай Беларусі, паэтычнай беларускай Літвы у выглядзе кандыдата, доктара і будучага акадэміка Тихона Чернікевича. Покажите адзнакі. Людцы, згадайце пра розніцу варшаўскай і віленскай тэмпературы. Не опускайте ваших адзнак ниже плинтуса. Счастливчик. Мне здаецца, экстраверты дастаткова разагрэлі гэтую аўдыторыю і зараз на халяву наступных будуць любіць і купаць у апладысментах. Гэта будзе Алёна Варанец. Алёна! Гэты невычарпальны напой носіць назву роспач. Матэматыка вучыць, што нельга дзяліць на 0. Я не слухаю. Я адкаркоўваю алкаголь і не стаўлю ніводнага келіха. Месца побач, правяраю рукой. Так, пачынаецца голь. Ты непраяўлены здымак. Пустыя старонкі ў пашпарце, які вымак. Ты белы след пасля выкіпелай вады. Сверб непрысутнасці ломіць і выкручвае правады. У левым куце рабра пакідае прояць, росціць кару пустэльніка пад хрыбтом. Начны 64-й, праязджаючы праз мой дом, не спыняецца, і з яго ніхто не выходзіць. І калі тут з'яўляецца голас, яго чутно ледзь. Так няўлоўна, як падае снег на плячо зімы. Мне амаль не даходзяць сігналы, але гавары. Пачынаецца час ціхіх рухаў і ноч на двары, а мой сон выпадкова застаўся ў цябе на вейках. Я сядаю ў трамвай і цягнуся праз мост па няскончаных рэйках. У ракі колер смутку і цьмяныя берагі. Выглядае адчайная ідэя ісці на гукі. Я ўжо памятала гэты тон, неўтаймоўны, гулкі, дзе губляюцца паўзы і трошку гудуць вярхі. Усё выразней чутно, знаёмыя інтанацыі. Мой квіток дагарэў. Я выходжу на безназоўнай станцыі і зусім як у дзяцінстве. Чуецца пах іргі. Я гляджу на цябе і расшпільваецца паліто. Пралезаю ў шчыліну радасць, зрываецца з павадка. Ёсць яшчэ шанец злавіць, але хібіць, чапляецца за рукаво рука. Всё пачастую відно і кладзецца на стол. Хваля пяшчоты не лашчыць, а б'е наводмаш. Свет правярае, ці мы апынемся здольнымі вытрымаць радасць, пакуль яна носіцца коламі.
Я хацела б казаць, да мяне радасць, радасць побач. Зрэшты, досвед. Трымаць свой ланцуг я ўмею змалку. Назіраць за вадой і не плыць. Лёс вагаецца, разважаючы, што рабіць. Ён падкідае манетку і зноў выпадае кідаць мне палку. Надта свабодны ашыйнік усёю вагою вісіць на карку. Першы раз гэта назіраю. 3, 2, 1, ператварэнне секунд у 0 абсалютна супала з заканчэннем. Я уяўляю, колькі дзён перад слэмам Алёна Варанец рэпетавала гэты выступ, які, безумоўна, збярэ масу вашых цёплых адзнак. Незгодны з гэтым адзін чалавек в этой зале. Зрэшты, ён любіць калегаў, калежанак. Ён піша на 3 мовах. Сёння прачытае штосьці на 4 і 5. Глядзіць так іранічна, нібыта ўжо перамог на гэтым слэме. Унесіце свае карэктывы. Чакаем бліскучага выступа выпускніка гэтай школы, аўтара кнігі «Акрамя» Паўла Капанскага. Не замирай. Скажи мне, что небесный огород больше за зямны, что там хопіць месца на ўсе памідоры і агуркі, на градку бульбы, что новый гатунак лёгка прышчэпіцца на старую яблыню. Скажи мне, что колонки там не замерзают, и целую ванну можно набрать одним махом. Скажи мне, что батоны на небе заўсёды свежие, здалёк пахнуть, свежеспеченные з нябесных пякарняў. Скажи мне, а я не поверу, что там может быть лепш. Растае свечка ў куце, разливается мором. 1, 2, 3. Восковая фигура. Не замирай. Акрамя зімы. Вынес смецце і задзяўбаўся жыць. Сеў на лаўку каля пад'езда, заслухаўся, як птушкі змагаюцца з надыходам зімы. Што на нас уплывае больш? Штодзённае ці выпадковае, імгненнае? Аднойчы мне распавялі, як жыў 60 год чалавек і ні ва што не верыў. Кідала яго жыццё па ўсім свеце, пакуль сярод суворых снягоў Сібіры не трапіў у царкву, дзе пабачыў малебен глуханямых. Яму адняло слых і мову, але дало веру. Як параўнаць нядзельную службу ў царкве з сапраўдным цудам, паўсядзённую любоў з нечаканым каханнем, цэлы сонечны дзень з палымянай заранкай, жыццё поўнае пачуццяў з выкананнем адной тваёй мроі. Мяне і мае словы з адной дзедавай усмешкай, адной бабулінай малітвай, адной матчынай слязой, адной ноччу, пакуль я не дома. Акрамя словаў, што за душою? Акрамя вынасу смецця, што наперадзе? Што наперадзе, акрамя зімы? Настаўнік. Навучы дрэва гарэць, кветку не вянуць, рэчку не выходзіць з берагоў. Навучы дождж маўчаць, час не рухацца, жывёлу не бегчы ад смерці. Што ж ты за настаўнік такі не можаш выканаць такіх звычайных патрабаванняў? Дзякуй. Апошнім вершам Паша ясна выразіў все, што думае пра мадэратара сённяшняга слэма. Мы гэта пачулі, але ці падтрымае гэтыя настроі аўдыторыя, не ведаю.
Галасуючы, кіруйцеся сэрцам, розумам і бескарыснай любоўю да Паўла Капанскага і Алёны Варанец. Алёна Варанец. Павел Капанскі. Лес рук, як кажуць настаўнікі ў школе. Баюся, вылет Паўла Капанскага адбудзецца не зараз. Адным вершам Павел Капанскі выклікаў наступны раунд. Зараз сыходзяцца ў двубое два настаўнікі школы маладога літаратара і літаратаркі. Уладзь Ленкевич. Уладзь Ленкевич! Я з Менску і лічу, што все павінны пісаць вершы пра Менск. Горад, як няёмкі блазан, што чапляецца ў транспарце. Горад, я цябе не слухаю і не гляджу, таксама мне пуста. Я занадта бачны, быццам літары на транспаранце, утаропіўся ў гумовую падлогу, змятую абцасамі. Музыка ў вушах з краіны падалей ад 0 кіламетра. Я тулюся на параненым сядзенні дэрмацінавым, каб подых не справакаваў яго ад шыбы рыкашэтам, я дыхаю сам у сябе. На справе, складкі наматаныя хусціны. Я столькі абутку абіў, аб чысціню яго вуліц, позіркі насельнікаў ды плітку на тратуары, але ніводнага следу ў ім не здолеў пакінуць. Гэта ён адбіўся у мяне на твары. Адчапіся, адыдзіся, адстань, а прыкралі мне твае абдымкі, кульгавая забудова сціскае клешчы. Абрыдла ўсеагульная млявасць ад тваіх старых фотаздымкаў. Ты не быў і не зробішся лепшым. До-ре-мінск, до-ре-мінск. На дзіва мажорна гучаць стамлёныя тралейбусы і трамваі, урываюцца ў гарадскі мікс, мяняючыся правадамі. Цябе не мусіць быць тут, не мусіць быць тут, ужо сотні разоў цябе ўрачыста хавалі. Міре досыць, скончыўся твой маршрут. Паабапал хор мінакоў, хаўтурную песню спявае. Бачыш цела ў труне, абабітай шоўкам. Гэта ты на старых паштоўках. А таксама я вечна малады і п'яны, і вось успаміны. Гляджу на сябе збоку, адчуваю гішпанскі сорам. Мне не хапае слыху, не хапае зроку, не хапае духу прызнаць, што я зноўку развучыўся пакланяцца зорам. Перабраў раз быў чужыя размовы, расплыліся адразу бы рассінхранізаваныя да кіно сабы. Ды калі скончыліся ўсе мажлівыя спосабы падняць на ногі мяне босага, удалося талацэ з 2 асобаў. Уключалі лекавыя гурты на ўвесь дачны кааператыў. Спрацавала толькі плацэба, Come Home, то бок гаворка пра першы альбом. І я слухаў скрозь непрытомнасць, тады дапамагло мне. А ты свае 17 помніш? А ты свае 17 помніш? Жыццё гучала як септакорд. Я дагэтуль як дзесяцікласнік мрою, нібы мяне ў голас чытаюць Артюр Рэмбо і Вальжына Морт. А зараз праплочана інтэграцыя. Купляйце ў Славы Кміта з 3-го шэрага кнігі Лысага Чэрапа. Баюся, яшчэ нішто сёння не выклікала такой падтрымкі, як, безумоўна, прадажная праплочаная паэзія. Уся надзея на тое, што добры гонар імя паэта і паэзіі уратуе Ігар Кулікоў. Прывітайма!
Наўгінінкай. Нішчымны дні, і сэрца на табамі. Не звыкла неяк дыхаць без прапіскі. Ты свой да першага другога слова ў краме, бо ліпне мова новая к зубам, нібы ірыскі. Тут дзеліцца адходы на 3 групы. І раніцай, пакуль яшчэ сабачы, то бок эмігранцкі холад, ідзеш з пакетамі, нявыспаны і сам з сабой грубы. А дома, што з вялікай літары, напэўна, зноў забіўся смеццепровад. Дзяжурны чорны кот перабягае сцежку выключна ў сваіх мэтах, бо твая няўдача і так заўжды з табой. Хутчэй сваю закончыць перабежку і зноў акоп нанятага жылля. Як плача падворак белымі вішнёвымі слязьмі. Мажліва, у гэтым нейкі знак ёсць, але наўрад ці. Раскіданы навокал, як папала, новыя дамы. Галоўнае дасці і не нарвацца зноў на здрасце. Адзінае, што радуе, прынамсі новы тэлефон, дакладна больш не загаворыць голасам спецслужбаў. Хаця, не, да нікому патрэбен ён. Лічыцьмем, што пакуль перамагае дружба. Палёгка накрывае паступова, як спірт, што прыяцель любіў кульнуць прад універам. Нішчымна дні без звыклага напружання. Палова на 8 ідзе ў замежжы гэтым сонечным і шэрым. І тут не прапхнуцца сям-там ад савецкіх рэштак, і тут яшчэ можна забыцца, калі ж ты жывеш так, выглядаеш жыццё дзе-нідзе на 70 нейкі там, найболей уедлівы ў наваколле заўсёды хлам. І тут ёсць свая серабранка да капрамонту, і тут не прайсці па мінулых дварах у слоту, ды куды іх па шчырасці ісці? 2 крамы, аптэка, тэц, плюс спальнае месца. Многа, усё. Конец. І тут ёсць пустыр, што падобен да нейкай зоны, і тут недапалкамі густа ўзыходзяць газоны, а начамі равуць пад акном на общепанятным для таго, каб усім напомніць, мы ўсюды, бля. І тут яшчэ шмат непатрэбнай быццю прасторы, і тут не бракуе такіх, што жывуць на паўторы, не мінулай эпохі, няхай сумны, але працяг, не цень, а сама яна у трыко і туфлях. Час гоіць усё, і Чарнобыль тупых імперый, да толькі распад іх ідзе шматбалючых серый, пакідаючы тут наваяз, а там ізатопы зла, і воблаку іхнім заўтра нагадвае НЛА. Нават баюся прадказаць вынік. Голуб пса з стракатах рукавоў праплочанай паэзіі. Альбо глыбока схаваны трусік у капелюшы вечных гуманітарных каштоўнасцяў. Першы выступоўца до, рэ, мі, фа, соль. Лянкевіч. Найбольш моцна пляскалі прадстаўнікі выдавецтва «Лысы чэреп». А цяпер ты, хто не павячэраў ці не напіўся півам, бо змарнаваў усе грошы на доўгачаканую дзюну, альбо валадара пярсцёнкаў, альбо барані, Божа, сярэднявечную паэзію. Ігар Кулікоў і вашы адзнакі. Нормально тут піва п'ецца, адчувальна. «11?» Я б 11-метровый прызначыў у браму музея вольнай Беларусі сёння. Апошні тандем перад перапынкам, паўфіналам і зашкалам вашых эмоцый. Давайте падтрымаем навучэнца школы, які не пабаяўся ўпершыню выйсці на сцэну. Усяго
добра забытага старога, што нанова робіцца новым. Выступоўца на нашым слэме Алесь Урублеўскі. Ну, вітаю. Давайте пачнем тады адразу з апошняга, што я пакуль напісаў. Так. Зараз будзе. Дякую. Так, добра. Ну што, пачынаем. У свеце без сонца, то бо без святла я быў, вандраваў, процьму з'яў, я відаў і кідаў скрыню памяці хісткай. Засталася, што ў чужым свеце, няблізкім. Спарахнела датла, што было да мяне, тут сатлелі жыцця абаронцы. І нясець у самоце, у вечнай журбе ветер снег разам з прахам бясконца. І нічога няма ў той прамёрзлай зямлі, і ніводнай не ўбачыш душы. За лісцю жа лунаюць маркотнай цішы, адно ветер няспынна галосіць, крычыць і заве. І заве, і заве, і наўкола мне дзіка раўлі. Я прастому імкнуўся, ішоў гару, каб увидзець за хмарамі полым зару. Але лёд разаў твар у веру, як канаў, узнімаўся і зноў рушыў цераз мароз, дзе няма і дарог, мусіў крочыць наўпрост. І насіла мяне гэтым светам ліхім, покуль сівер уцякаў, а я гнаўся за ім, шпарка. Нібы 10 вякоў, нібы жыццю людзёў, запар. Слышу вежу визжить, вискутень распас. Я узбился на вежу, гукаю отказ. Ветру клишу, мой ветру! Чому, браті, блукаєш пустечей? Чиї волі ти был суперречив, что тебе тут без солнца навечно снег разносить покинули у ресте? Ты живешь без життя, покараний за что? Чую скруху і жах, чую вий, чую єнк, ветер голосом лютим би той чоловік мне кугає не могла. Шукаю святло, ды нема його, і ти неправдивий. Я замяв уже самотні схили, і сховав я нямые могили, каб забыться, як мора бурлила. Негдась я пах дожджу разносил кветень древ и спевал свой напев, я сгубил, и теперь я воджу. Сам себе вокол тихого свету, і тебе я вимислив, ти бо не існуєш. Ти тут життя не уродить без лета. Скончив ён, знов завив, я розплющив зліпленые вочі. Серед сонця й дня, теплині й життя, старого часу боюся я ночі. Бо у світі без сонця і без святла був, як колькі мгнення у няболі. Там гудить смутний ветер, панує і мгла, і ніколи не буде там волі. Дякую. Як на мяне адзін з самых экспрэсіўных выступаў. Не забудьце пра гэта. Гэта пачынаецца ўціск мадэратарскі на публіку. А зараз абсалютны абранец размеркавальнага капелюша. Пакуль лёс быў з ім. А што з вашымі адзнакамі? Артур Камароўскі. Бачыш, зіма пакуль застаецца. Заставайся і ты. Будзем глядзець, як смаўжы разяўляюць смешна раты. За акном будзе падаць вада. З ніадкуль у нікуды. З ніадкуль у нікуды. Хочаш, будзем глядзець кіно. Альмадовара ці Кокто. Скура, у которой жыву, носіць штодзень паліто. Для ўсіх, акрамя цябе, я пакуль ніхто. Я пакуль ніхто. Хочаш, будзем ганяць варон, карміць галубоў з рукі. Нехта разумны прыдумаў, што 2 берагі ў ракі. Рыба спіць на левым баку, рыбе мрояцца рыбакі. Такія, як я і ты. Такія, як я і ты. Чуеш, плыве гаманкі праспект, у снежкі гуляе ноч. Зорка ўпадзе, загадаю цябе, толькі ты не суроч. Будзем маўчаць, падліваць чырвоны торас ці скотч. Сэрца дрыжыць, заматаю на скотч.
Калі б мы маглі пазбавіцца чалавечага, то вучыліся б жыць у дрэваў. Бамбука, кедра і эўкаліпта. Я б, напэўна, не так, як ты. Проста дана смела з верай у спорны дождж і бясконцасць лета, а неяк інакш. Мы б тады абдымаліся веццем сарамліва і няўмела, нібы нам 19, і наперадзе аніякіх зменаў і перашкод. Расці сабе, перашэптвайся, шапачы, падбірай пад сезон лісцё. Мы б тады былі побач даўжэй за жыццём. Ты паглядзеў на мяне праз кару, як я сплю. Я б не спаў. Вельмі ў тэму верш пра лета. Простымі словамі пра лета і лес, страказу над вадой, птушыныя спевы на адной з невядомых моў. Нашы целы, цэлыя і зруйнаваныя гарады, парослыя лебядой, зялёнае возера, рыбака і ягоны ўлоў. З рыбаю гаварыць пра дажджы, луску, водар сасны, дзьмухаўцоў, чагосьці яшчэ. Адкуль узялася, пайшла вада і куды пасля нас цячэ, як сустракаць жнівень, узводзіць пантон, калі ліпень красуе касачом пасярод травы. Лета стаіць, само сабе боства, само сабе пантэон, і правай рукою дзеліць зямлю на астравы. Дзякуй. Дзякуй, Артур, і дзякуй, Алесь. Мы подводим рысу, вы подводите рысу, а потым уступае у свае правы арыфметыка. Алесь Рублеўскі і вашы шматлікія адзнакі. Публіка паказвае кулачкі і розныя знакі. Не ведаю, што гэта. Добра гэта ці кепска. Зараз праверым. Чалавек, які 3 хвіліны дзеліўся з вамі самым тонкім, далікатным і паэтычным. Артур Камароўскі. А ці захочаце вы пачуць 4-ю, 5-ю і 6-ю хвіліну вершаў Артура Камароўскага? Я яшчэ да канца не ведаю. «14. Што ж, 12 выступаў мінула, а я скажу 2 фразы, якія ніякім чынам не звязаныя між сабою. За стенкой на часовой выставе под шклом выставленные, недопаленные у огни фальсификованные бюллетени выборов 2020 года, а неподкупная и математично деликатная Дарья Вашкевич, подличивая ваши баллы. Это был комплимент даже. Я не адышоў ад паэтычных выступаў, Дар'я Белькевич. Пакуль я уцекаю схаваць свой фейспалм, перад вами выступае запрошаны госць гэтага слэма, чалавек, які мае на гэта права, неаднаразовы пераможца беларускіх і міжнародных слэмаў, а яшчэ чалавек, якому здаралася выкладаць у школе маладых літаратараў. Віталь Рыжкоў. Я буду читать не свои тексты, буду читать тексты іншых слэмераў. Першы слэмер Андрей Радыёнаў. Адзінота – гэта лоб, на якім сіняк, альбо паліто з адарванымі гузікамі і швыдарок куцы.
З адзіноты можа пасмяяцца кожны мудак. Ды потым прыходзіць ноч і пусцеюць вуліцы. І з нейкага двара раздаецца крык: «Я пажартавала!» Гэта адзінота, ківаюць усе ахвоча. Не адзінокія тут толькі поўня ды нячыстых навала. І яшчэ, канешне, Олег, твая з дазволу сказаць творчасць. Пі, Олег, над халоднай чужынай гарыць агонь. Не ведаю, зорка гэта ці хуй яго ведае, што яшчэ. Не пытай, Олег, пі сваю родную абалонь. Не трэба, Олег, не вярэць маю рану ўшчэнт. Наркотыкі таксама не адзінота, Олег. І піва, Олег, не адзінота яно. І не адзінота жаданне пассаць на снег. Але вось калі пасраць на снег, тады так, таго, тады я згодны з табой, Олег. А плюнуць на снег гэта не адзінота, хлопча. Адзінота, калі ў натуры пасраць на снег і для паціркі скарыстаць тваю з дазволу сказаць творчасць. Эх, Олег, Олег, дзе тыя гады? Не трэба, Олег, не згадвай благое. Вы, канешне, разумееце, я жартую, сябры. Ці адзінота гэта? Спытайце Олега. Ён ведае, што гэта такое. Там бягуць дні і б'юць па пальцах лінейкай. Так хвіліны спяшаюцца і б'юць вярбовым дубчыкам па вачах. Там бяжыць Олег і б'е мне па дупе ногой, падганяючы мяне не ведаю куды. Па восеньскіх лугах бягуць барзыя маўкліва, сярод чырвоных балатоў узнікаюць гудкі цягнікоў імклівых, і штосьці яшчэ ўзнікае ў сярэдзіне рэдкалессяў. Кружыць ранішні снег, і машыны гудуць пад нябессі. А гэта я перакладаў амерыканскага чэмпіёна па слэмах, якога завуць Тэйлор Мэлі. Тут, ангельская не складаная, але асноўны прыкол у перакладзе, моя задума ў перакладзе, ён, скажем так, таксама сцябецца з удзельнікаў слэмаў. Я тут яшчэ пераклаў, пастараўся некаторыя інтанацыі беларускіх паэтаў. Я вам падкажу, актор бо я так сабе. Пачынаецца ўсё з Алеся спакойнага Алеся Сцяпановича Разанова, заканчивается ўсё Андреем Валерьевичем Хадановичем. Давайте паспрабуем. Верш называется «Я могу быть поэтом». Я думаю, я могу быть поэтом, бо я люблю апранацца ва ўсё чорнае. І я могу выдумляць абы што. Напрыклад, марксіст бярэ крэдыт у банку, Порш буксіруе запорожец, Нібарака пацягвае капучына з нацэленым у неба мезенцам. Я бачу паэтаў, што спяваюць песні ў сваіх вершах, без дай прычыны, адно дзеля факту, закаханых ва ўласныя галасы. Напрыканцы кожнага радка яны падвываюць, на кожным радку яны падвываюць, пакуль яны чытаюць і чытаюць. Глядзі, прапісных ісцінаў у прозе саромеюцца, у паэзіі іх нават яшчэ і падвываюць, бо яны надаюць прыхаванага сэнсу. Я разумею, пра што я кажу, і ты не тупі. І я не баюся абламацца, і я не баюся выкарыстаць адно лаянкавае слово, каб даць вам зразумець, што я на сур'ёзны паэт. І я не баюся таксама крычаць з напругай і доўгімі, драматычнымі паўзамі, поўнымі трывогі. І пакуль вы слухаеце, падвываць. І словы, рэдкія дзівосныя словы, памяркоўнасць, далькажык, выход. Выкарыстоўваць, каб нагадаць вам, я пісьменнік, жарыце мой філалагічны бруд. А напрыканцы прамаўляць мякка, навязліва пяшчотна, хоць і не без іроніі, каб скончыць раптоўна, шматзначна. Поднимите картки, просто проверим, ці не здранцвелі, не стаміліся ваши руки. Мне здаецца, слэмеры ў перакладзе са скрыпам, але прайшлі б у паўфінал. І толькі яны там і застаюцца, бо паўфінала у нашага слэма не будзе. Вы помните пра абпаленыя бюлетэні? Праз колькі хвілін прыйдуць ахоўнікі музея вольнай Беларусі, а ў іх свае правілы паэтычных слэмаў. Мы адразу пераходзім у фінал. У фінал праходзяць 5 паэтаў. Тыя, хто у іншай, лепшай, неабмежаванай Беларусі, дзе можна 25 гадзін у суткі чытаць вершы, абавязкова б сёння читали. Давайте по
дякуем, поклонимся, посвистим и что-нибудь хорошее пошлем на уздогон блескучим выступом. Игоря Куликова с 11 голосами. Тихану Чернікевичу, якому яшчэ пісаць пра большасць сённяшніх выступоўцаў. 13 балаў. Фрыдрыху Самотнаму, які 2 кнігі мае. 14. Валерии Волкогоновой, якая читала прыўкрасныя вершы, і што ў іх было кепскае? Вашыя нечулыя сэрцы. 14 балаў. Алена Воронец и 15 голосов. Уся Вейшнория проголосовала за Алену Воронец, але у Витебской области старанно фальсификовали. А вось Олесь Рублеўскі не прайшоў па іншых выбарчых акругах, але выступ был абсолютно блескучы и сабраў ваших 15 голосов Олесю Рублеўскі. А мы пераходзім да пяцёркі выступоўцаў і чарговасць ад найменшага голасу да найбольшага. А вы галасуеце, вы ж запомнілі ўсіх, праўда? Уже ведаеце, каго з кім параўноўваць. Адразу падымаеце адзнакі пасля чытання. Добра? Для вас чытае Олена Степаненко. Алена Степаненко змяніла сцэнічны касцюм. Выходзь так. Так нават круцей. Открутили назад, вы нічога не чулі, бо столькі ж сама... Не. Ілля Сініца, ці готовыя вы паказаць фэйрплэй і набраць некалькі дадатковых балаў прыгожым жэстам? Ілля Сініца. Першы з нашых 5 фіналістаў. Падрыхтавацца Алене. Бездомны. Як добра знікаць у туманнасці дня, раставаць між сузор'яў ліхтарняў, плысці ў паважным пошуме горада, забыўшыся на ўласнае імя, мову і месца, якое для прыліку звыкся называць радзімай. У пошуках такой крохкай драбязы ў гэтым свеце агромністых з'яваў, што і чырванееш міжволі, калі прагрукоча па мосце трамвай ці засумавалы спадарожнік раптам пачне размову. Спанталычаны, касмічны, бяздомны, азяблым ключом ты намацаеш ледзь заўважную шчыліну, і ўсе прадметы замруць у сполаху, удаючы, нібы так і не зварухнуліся, у слабым спадзеве, што канец канцом ты ўсё ж прызнаеш іх за ўласны дом. Самота моя, як дзіўна сплятаюцца рукі твае апошнімі днямі. Куды не паткніся, ці з кім не загавары, заўжды апынаюся ў тваіх абдымках. У водгуллі крокаў у пустых калідорах, у дзявочых няшчырых усмешках, у стосіку белай паперы пад ложкам я чую і бачу твае абяцанні. Таварышка, сваячка моя, нявестачка моя верная і нежаданая. Прайдзіце са мной пад руку, пад дажджом. Раскажы мне, як дзікім ваўком вые ўночы цягнік на радзіму. Сон прыяма. Глядзець на руіны, нібы прызнавацца сабе ў глыбока схаваным каханні. Хоць пахне вясною, вясна ўжо на гэтай траве гарэзаю босай не стане. Ахайнасць падмеценых пляцаў цяпер ашукаць не зможа падрэберны мускул, бо ўжо і самотнаму голаму воку відаць густая і зычная пустка.
Хоць шчэрацца цёплым святлом з-за адноўленых шыб, нутрыны мажных пабудоваў, не ўчуеш ніводнага голасу ты, ні душы не стрэнеш на вымытых сходах. Гадзіннік застыў на распісанай вежы і рукі раскінуў у апошнім абдымку. Ідзеш, і адно твае крокі гучаць па-над брукам. Замры і пачуеш, нібыта крычыць немаўля у чыіхсьці халодных руках і кліча няісную маму. Над спаленай трояй вісіць абыякавы сцяг, міргаюць неоны рэкламаў. Ілля Сініца, які зараз сапраўды прыгожа згуляў па правілах фаер-плэй, заплюшчвае вочы, каб не адразу усвядоміць шчасце лесу, бязмежнага лесу вашых пазітыўных адзнакаў. Адзнакі для Іллі. Дзве чорныя меткі ўзметнуліся ў руках прыўкрасных слухачак. 10? Олена Степаненко. Олена Степаненко, привет, привет. Слухайте, за такие аплодисменты нормальные слэмеры з ложка не устают. Отже, зараз буде криху інший контент, тому що це така от книжечка «Гіброїди. Вірші мирних, воєнних і постапокаліптичних часов». Анти Бредбері. У пункті ремонту телепортичних кабінок нейкий, сука, електромеханік здійснював кримінальний учинок, підмінивши китайським оригінальний валік. На виходні я збирався з сином у старожитну Грецію на юбілейні оргії. Але у виніку дзіва машина занесла нас у штурмований маскавітами Новгород. Гледячи у бойницю на отради агресорів, син сказав: «Тата, дай стрельнуть!» Відать, у дворі тусує з правильними балбесами. І як після гэтага у молодь не вірить. Бо був неровним і довгим, в очі горели от азарту і страху. Я стріляв ворогу у ноги. Син старався поцелить у сраки. Падчас ночной передышки, сидячи у мясцовай карчме, як гісторик чесно сказав оборонцам: «Вам кришка. Бачили б ви, як они там били мяне». Жонцы, конечно, схлусіў, маўляў, падчас оргії, скарыстався ўсім спектрам паслуг, а сын пасля падарожжа такого на чорным рынку набыў бластер і пару базук. Бо на вакацыі мае сур'ёзны план – вернуцца назад і змяніць лёс усходняй цывілізацыі. У слушным кірунку мысліць, пацан. Гэта ж карысней, чым па вуліцах шляцца. Ну тут я знайшла один ще хороший віршик. Ось він. Бар Апокаліпсіс. У цэне высокай лякарні гадзюшнік прыгожы стаяў. Там інтэлігенты бухалі і просты рабочую бухаў. Адных забіралі жонкі, другіх забіралі багі, а трэція проста згаралі нідзе ў сазор'і тугі. Авангардыста Олега і метафізіка Саню там неаднойчы білі удзельнікі розных кампаній. Часам туды прыходзіў міністр культуры Сергей, вядомы ў вузкіх колах эратаман і гей. Яшчэ там былі арабы, гэбрэі, п'яныя бабы, палешчукі, гуманоіды, слесары і андроіды, садысты, бамжы і геданісты і весёлыя кантрабандысты. Стаяў там сарцір незвычайны, у ім навіть дзверы былі. Мы памалым туды бегалі і па вялікімі шлі, каб потым з лёгкай душою і з песняю пад губой вярнуцца ў пакойчык цёмны на бітву з самім сабой. Гудзелі, як пчолы воіны, апошні растаў ледавік, народ прапіваў біткоіны і ўсё, да чаго прывык. Гады, як маторы шумелі, а блокі ў вырый плылі, і толькі сябры пахмелля побач заўжды былі. Гарэў у гары астэроід, апошні міргаў светафор. Незмушна і павольна усе мы летелі дазор. У хмельным тарнада кружлялі, пілі бы апошні раз, і некая дзевка без конца пытала:
А можна і мне да вас? А можно и мне до вас по-беларуску пытается Алена Степаненко у беларускай літаратуры. Хто не ацэніць, усю ноч мусіць у голас чытаць украінскую паэзію по-украінску. Это магло быць найкрашчым перажываннем вашага жыцця. Галасы за Сергея і Олену. Выдавец кнігі «Гіброіды» галасуе. А хто б не ацэніл гэты другі сёння праплачаны выступ? Колькі? 12. А цяпер слухаем, глядзім і ацэньваем Даніла Вашкевіча. Раз мы уже опынулись в такой ситуации, в культурной установе, музей, читаю верш про музей. Апошнія каханкі. Твоя далонь да маёй далоні. Я прыклеены і праклёны. Шлюць мне ўсе, хто не жадае верыць у праўдзівае каханне. Я ж толькі дакрануцца да цябе хачу, каб выданні потым павыходзілі пра тое, як становяцца датычным да мастацтва, так становяцца датычным да мастацтва. І мне пляваць, што нелегальна, каго на людзях за любоў асудзяць, той будзе дараваны і апраўданы ледзь бачным ценем ад запясця. Гэтак у спёку, у музейны холад, двайная асалода на цябе глядзець, але больш цягне дакрануцца насуперак законам для стриптызу і карцін. І дотык мой настолькі моцны, што гэта запісалі ў актывізм. Цяпер я тваёй рукі палітык і адбітак ад яе. Дякуем. Наступны важны верш. Слухайце пільна. Сабачы маніхвест з тлумачэннямі. Сабака – паняцце шырокае. Сабака можа быць вадкім. Тады сабаку можна незнарок выпіць. Калі ваш сабака вадкасць, звярніцеся да псіхатэрапеўта, каб пахваліцца. Калі ты хваліся камусьці, каму плоціш грошы, гэта ніяк не сорамна. Сабака можа быць колерам, кволым ці стракатым, лагодным ці тыгрыстым. Калі ваш сабака колер, напрыклад, рыжы, пакладзіце яго на палатно крамзолей, і будзе вам прыгожая карціна. Сабака мае быць правым, сабака мае права быць любой іншай жывёлай, і актыўна права гэта карыстае. Не дзівіцеся, калі ён дыхае агнём. Гэта значыць, цяпер ён дракон. А калі сабака скубе траву, значыць, ён больш не гаў-гаў, а му-му. Расейская класіка тут ні да чога. Калі сабака харчуецца чарвякамі, значыць, ён жывёла рыбак, а гэта на ўдачу. Калі сабаку можна завабіць сырамі, значыць, ён парыжанін, чалавек пэўнага кшталту, чужы грамадзянін. Яшчэ сабака можа быць каўбасой і яго кусаць тады. Сабака бывае розных адлегласцяў. Неймаверна доўгі і надзвычай блізкі сабака. Сабака вельмі любіць нюхаць, бо сабака гэта заўсёды не быў у чарзе ў школьнай сталоўцы. Сабака бывае розных гатункаў. Амстаф, ламбардор, харошы, пірог, сабака-цыган. І ўрэшце, сабака, вядома ж, верны сябрук, бо іх прыемны язык яшчэ лапамі часам так прыкольна. Час Даніла Вашкевіча скончыўся. Зрабіце лапамі так прыкольна, падыміце адзнакі. Лічы нават схаваныя за калоннымі адзнакі. 12. Ну а цяпер два самыя цынічныя выступоўцы, якія не саромеюцца нічога, не
іроніі, не романтычнай, лёгкай романтычнай прадажнасці, найлепшы у першым туры выпускнік і найлепшы настаўнік. У якім парядку запускаць? Выпускнік. Павел Капанскі. То бок зноў не было выбару у нас, да? Ладно. Не важно, в якім парадку запускаць. Кажаш і сам. Тэксты прачытаць яшчэ здолееш? Не ўпэўнены. Гоу. Мужчыны вяртаюцца дадому з рыбалкі, цвярозыя, з поўнымі торбамі рыбы. Деду, мы зробім гэтую краіну лепшай. Зменім код адсутнасці на код прысутнасці. Увядзем яго ампулай у самы мазжачок, і ён разліецца па падкорцы без шансаў на антыдоты. Дарэчы, аб дотах. Увядзем танкі ў вены на плошчу сэрца і ёбнем па сталінскіх забудовах, а потым спалім сябе перад кожным вокам, кожным акном, перад зачыненымі дзвярыма, перад мурамі і кратамі. І попел наш заб'е страўнікі катаў, і мова нашая стане у іх папярок горла. Деду! Дед жа, павёўшы вачыма, ціхенька так адкажа: якая краіна? Чыя мова? Якая мова? Чыя краіна? Прыйшоў час навучыць цябе лавіць рыбу, хаця б на донку. Я нібы бочка квасу. Жоўтая з чырвонымі плямамі. Адзіны аб'ект у сусвеце, на які не звяртаю ўвагі НАСА. Ля маго кранчыка сядзіць прадавачка гадоў 19. Яшчэ мроіла учора пра лакальныя рэвалюцыі на майданчыках, а сёння разлівае мяне забрадзілага ў страўнікі мінакоў і не думае ні аб чым іншым. Мне, калі ласка, 0,5 Капанскага. Ой, я б вам не раіла такое лайно. Ліпеліцкага ці хатняга? Ён жа, Капанскі, гэты вечнасцю бочты гадуецца. Там паляжыць, пазней перакуліцца, а бочка з месца не рухаецца. Стаіць тут на Францыска Скарыны, зрошчаная сімпатыя нейкай Марыны, што зараз у Польшчы. А ведаеце, што ён робіць, калі згадвае яе? Правільна, дрочыць. А ведаеце, чаму я сяджу і торгаю ягоны кранчык? Бо ён паабяцаў мне наліць вершаў у мой пластикавы стаканчык. А одно пытанне будзе толькі. Ці не твае рукі габлююць з майго драўлянага сэрца бяскрылых галубоў? Дзякуй. У вас есть шанец оценить сапраўдную паэзію. Павел Капанскі. Дима Строцаў галасуе так, што я... Трымайце. Дима галасуе так, што я разумею наступную пазіцыю выдавецтва Хохрот Мінск. 16 галасоў, і гэта бягучы лідар, я так разумею. Але ці дасць рады чалавек, які ў першым туры абышоў самога Паўла Капанскага? Першы тур яму не дапаможа, бо ўсё нахрен згарэла, усе пачынаюць з нуля. Ці вытрымае ваша любоў паэзію Уладзя Лінкевіча? Дзякуй, Андрэй. Сапраўды трэба быць вельмі спрактыкаваным, каб вытрымліваць маю паэзію. Дзякуй Паўлу, што ён лірычна закончыў, я працягнуў лірычным. Плошчу запоўнілі людзі ў форме, як галубы, якіх з рукі корміш. Прылеглыя вуліцы, парослыя як цвіллю, персанажамі ў цывільным. Варта глядзець праўдзе проста ў вочы. Наш горад некім падступна сурочаны. Варта глядзець праўдзе ў рожу, навокал увогуле непрыгожа.
Сяджу, чакаю, покуль нехта падкрадзецца вось-вось і мне затуліць вочы рукамі неўзаметку. Цёмна, цёпла вачніцам робіцца на мяжы другога і доўгага месяцаў восені. І я адмаўляюся адгадваць, хто гэта гэткі ў мяне за плячыма ў шчыльную амаль, каб рукі ад маіх вачэй, як мага даўжэй, не адымалі. Каб рукі ад маіх вачэй, як мага даўжэй, не адымалі. А цяпер вершык пра мяне хлопчыка, якому не хапае любові, але які здаўся, прайграў і ўсё такое. Калі яна набліжаецца, стаяць скаваныя, не заводзяцца аўто. Зледзянелыя птушкі падаюць, прабіваючы лабавое шкло. Рассыпаюцца пырскамі, пад нагамі, хрумсцяць пад коламі, пагатоў. Мы з табою смяяліся галасамі дзяцей у дварах закончаных школ. Не даляцеўшы да неба, смех застываў між галінаў і правадоў, нават апошніх паверхаў не дасягаў, быццам холад схапаў за хвост. А потым я дзеля жарту па дурасці прывязаў да ейнага экіпажу рукавы ўласнага паліто і мяне пацягнула ў невядомую поўнач проста да самага ранку на святло поўні у снежным кірунку, і яна ўзяла мяне ў свае карункі. Ад марозу занямела шчака, але я не захутаўся, падставіў другую, і толькі калі састыў амаль да нябожчыка, я зразумеў, гэта яна так цалуе. Хацеў быў адмовіцца, адгаварыцца, з абдоймаў вызваліцца, але замест слоў у галаве круцілася толькі табліца множання, бязглузды, халодны хлопчык, скрадзены і пераможаны. Я абмарозіў рукі аб вашае стаўленне. Апошні радок беспрэцэдэнтны маральны шантаж і псіхалагічны ўціск на тых, хто галасуе. Праявіце сваё стаўленне да паэзіі. Улад Ленкевич. Мы думали, что у нас будет 6 паўфіналістаў. У нас было 5 фіналістаў і ніводнага паўфіналіста, апроч перакладзеных слэмераў. Мы думали, что у нас будуць 3 пераможцы, але у нас 4 пераможцаў. Абсалютны фаварыт маіх сімпатый Ілля Сініца. Папляскайце, калі ласка, прыўкраснаму слэмеру. Мяркуйце самі, ці вартыя мае сімпатыі кніжак, якіх сёння не атрымлівае Ілля Сініца, але ён самы моцны фіналіст без кніг. Навошта ён сваю напіша лепшую. Пятае месца гэтага слэма. І гэта вельмі крута, як на першы слэмерскі выступ. 2/3 ці 2/3 з паловай. 4 у нас таксама няма. Кнігаю Владзіміра Нікляева. Ці будзе ён перакладацца на ўкраінскую мову, ніхто не ведае, але ганаруецца Олена Степаненка за прызавое месца на нашым стрэльцоўскім слэме. Цынічная перакладчыца адмовілася перакладаць на украінскую Владзіміра Нікляева. Сказала, гэта не мне, гэта Серожа. Алена Степаненко, прыўкрасная пераможца нашага слэму. Аўтар, у якога ёсць усё: любоў і паразуменне з сабакамі, уключанасць у варшаўскую тусоўку,
найлепшыя слэмеры ў якасці перакладчыка. Для поўнага шчасця такому прызёру слэма не хапае толькі Гінтараса Граяўскаса з яго іранічнай казкай пра рыцара і цмока. Даніил Вашкевич, бронзавы медаль нашага слэму. Чалавек, які паліглот, але не напісаў яшчэ ніводнага верша на літоўскай мове. Срэбны прызёр сённяшняга слэму Павел Капанскі. Я увесь слэм старанна заўзеў за Паўла, хоць з пераменным поспехам маскіраваў за цынізмам гэтае стаўленне. Ну, спачатку прадаўся лысаму чэрепу, потым паскардзіўся на далікатнае варшаўскае надвор'е. Чалавек, які ніколі не чытаў «Каласоў пад серпом» тваім Уладзіміра Караткевіча у непадцэнзурнай версіі. Уявіце сабе, якія слэмаўскія тэксты ён напіша, прачытаўшы гэтую кнігу. Абсалютны пераможца сёлетняга стрэльцоўскага слэму Улад Ленкевіч. Улад Ленкевич, пляскаем, свистим, кричим, запрашаем на бис, пакуль не понабегли. И давайте подякуем Дар'і Белькевич, якая як могла ратавала мою каструбаватую мадэрацыю. Гаспадыня размеркавальнага капелюша Дар'я Роскач. І шаноўныя гаспадары музея вольнай Беларусі, дзякуй, што трывалі нас, падтрымлівалі нас. Даруйце, калі ласка, за лёгкі посліск в часу, сказалі палякі. Мы да вас яшчэ прыедзем з фестывалямі і слэмамі. Добрые люди. Дякую за сёлетний фестиваль Стрельцова. Усе купляють книги видавцов, які